Meow. Meow. Так, всім вітанушки. Вітанушки Фоксі, Веселий Снайпер, Якомаз, Гіперактив, Дід Максим, Savage Bro. Всіх вітаю. Так. Ну, зараз троху погуляємо герою. Годину, може, троху менше. І пойдемо у цивілізацію з Марки. Так, зараз я ще поспробую ведміта спитати зараз. Не можу я дойдеться. Так. Питав. Туда. То есть, ну, что, Бекмеза. Файно, файно. Саме приємна музика. Ну, у героях чмуренна музика. Так. Примушуємо себе скоп. Угу. Ну так. Його не зберуся затрим. Это файно. Причем. Так. Ну, учора першы сцэнарый я скончыў, но просто как уже пачынаць все ж таки это самое. Новы сцэнар ад пачатку, ну, напэўна, яшчэ раз запусцім, што не дазволіць інакш. Не дазваляла захавацца на тым пачатку сцэнару, бо там же ж адразу ідзе паведамленне. Ось, так, ну, то бок, зараз чакаем маркі, патрошечку пагуляем. Так, праўкі апошнія я ўнёс, якія былі, як выявілася, трошечку памыліўся, раскідаў не той файл, ну, нібы сабраў тыя праўкі куды трэба. Захоўваў не туды. Так, арбалетка з караля. У ворага. Так. Угу, неяк ён так раскідаў. После тренировки. Ага. Ну, вось гэта добра, што трэніроўкамі займаешся. Усё ж такі здароўечка, як ні паглядзі. Рэч патрэбная. Так, каго адстрэліць? Так, давай Сквайра, монахи забей чемпиона. Еще вот давай. Ты у нас доспех давай. А ты. Давай. Не мод, не каменную скуру, давай мод свод на чемпиону. Так, яшчэ можна песню миру на монахаў. А, не бачу арбалетнікаў, зразумеў. Мем-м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 ем. Што яшчэ? Давай шпарка сюды. А, ну ладно, тады так. І ось так. Так, все, можем пропускать ходы. І зараз хуценька ось так. Ось, а вы що, чатик, як справы у вас? Ці чэмпіёнаў згубяў? Не. Ось, атрымліваецца, у нас сёння будзе пакрокавы вечар 4х, як вызначаюць стратэгіі падобнага кшталту. Пакрокавыя героі, цывілізацыя. Так, Эдміт пакуль маўчыць. Канешне, варта было загадзя спытаць, ну штось каточак, як заўсёды, не падумаў. Думкі ўсё не аб тым. Так. Воскрешение. Так, ну, прачытаю яшчэ раз, учора чытаў. Так, чытаў. Пасля палону Нормік сціх. Відавочна, ён заключыў такую ж угоду з Уортанам і чакаў, што яго працадаўца калі-небудзь стане каралём. Таму Александр адправіў Норміка ў вязніцу, размясціў гарнізон у залатых капальнях на выпадак любых будучых нападаў. Колькі б шляхта не спрачалася, не пратэставала супраць захопу шахт, яны нічога не маглі зрабіць, не напаўшы на Александра. Уортон не хацеў вайны, пакуль што. У яго не хапала войск. Аднак, калі мы ад'язджалі ад капалень, я заўважыў трывогу на твар Александра. Што здарылася, мой лорд? Золата і войскі не выйграюць гэтую вайну, Мілтон. Так, я ведаю. Чым даўжэй Уортон будзе там, тым больш людзей будуць яго слухаць. Неўзабаве за ім будуць усе шляхціцы Паледры. А потым што? спытаў я. А тады ў мяне нічога не будзе. Найлепшая зброя Уортона — ягоная хлусня. Я павінен давесці, што ён самазванец. Адамус, які ішоў за намі, уважліва слухаў, ішоў і уважліва слухаў, сказаў: «Лорд Лісандр, вам спатрэбіцца дапамога звонку, духоўная дапамога». Што вы маеце на ўвазе? Уортон можа быць адзіным чалавекам, які валодае неабходнымі вам ведамі, і ён дакладна вам нічога не скажа. Вам патрэбны хтосьці, хто можа раскрыць вам прыхаваныя сакрэты, хтосьці накшталт аракула світанку, сказаў Адамус. Так, яна даволі добрая, сказаў пра это сваім гучным барытонам. Я чуў, што яна прадказала расплату за гады да таго, як гэта здарылася. А, аракул світанку? задумліва спытаў мой лорд. Я ведаў, пра што ён думае. Пошук аракула звядзе нас з шляху. Нам давядзецца пакінуць Паледру, і Ортон абавязкова скарыстаецца такой магчымасцю. Александр зважыў свае шансы. Калі б ён вырашыў змагацца прама зараз, ён бы перамог, але таксама страціў бы павагу свайго народа. Дзе я магу знайсці гэтага аракула? нарэшце спытаў ён. Так, Лісандер. Мне тут троху правак трэба зараз хуценька. Што ў мяне тут дзесьці замест Лісандр ё Лісандер. Такога не павінна быць. Калі выйдзе мой разбор. Айсберг Урчан, я хочу, каб мы разбору айсберга паглядзелі стрымер на твіче. Можа, набяру аўдыторыю по-большему. Ну, я наконт тэрміну 4X чуў менавіта ў бок пакрокавых стратэгій. Ну, дзіўна. Просто стратэгіі рэальнага часу, стратэгіі, яны маюць асобнае пазначэнне RTS. Real Time Strategy. Дзе трэба explore, expand, exploit, exterminate. Дык а что такое, Элсевич, айсберг Форчан? Что это такое? Я вось учора не зусім то зразумеў. Так, зараз рэдактар мап адчыняем. Так, гэта у нас падзея на норміку, прайграе, эфекты, скрыпт. Так, теперь глядзім. Так, Лісандр. Так, ось Лісандр, Лісандр. Лісандр. Я яшчэ учора звярнуў увагу, но зараз пакольку перагульваю, паколькі вырашыў ужо падвыправіць. Так, усё, унёс праўкі. Погнали. A wise man once wrote, "Destiny Адзін мудры чалавек калісьці напісаў: «Лёс патрабуе ахвяр. Прынц, які хоча стаць каралём, павінен спачатку пераступіць праз труп уласнага бацькі». Я не разумеў, наколькі праўдзівым было гэтае сцвярджэнне, пакуль мы не пачалі шукаць аракул світанку. Цікава, чаго будуць каштаваць яе веды? Так, дабярыцеся да аракула світанку, выканаўшы ўсе выпрабаванні, якія яна пакінула Лісандру. Умова паразы — загубіць Лісандра і праэта. Складанасць мы пагульня для пачаткоўцаў. Пераходзіць Лісандр, праэта і два найбольш магутных героя з усімі іхнімі заклёнамі, навыкамі і досведам. Чакай. А, ну так, пераходзіце, там пазначэнне. Лісандр, праэт пяройдуць у наступны сцэнар. Усе вашы героі абмежаваны 25 узроўню. Тик, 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 тик. Сцэнар. Лісандр пакідае Паледру, каб знайсці таямнічы аракул світанку. Яна можа быць яго адзіным шансам давесці, што сэр Уортон самазванец. Але дзікая зямля, па якой ён зараз ступае, поўніцца розных небяспек, і да таго ж ён пакінуў большую частку свайго войска, каб абараніць сваё каралеўства. Ці зможа ён прабіцца праз розных зладзеяў і пачвар, сутыкаючыся з выпрабаваннямі аракула на ягоным шляху? Так. Я зразумеў, наколькі вялікай пагрозай быў сэр Уортон, калі толькі мы пакінулі межы Паледры. Лісандр сабраў невялікі атрад, бо толькі так яны маглі хутка рухацца. Святы клірык Адамус і яго ненажэрны памочнік праэта папрасілі дазволу пайсці з намі. Хоць мой лорд аддаў бы перавагу таму, каб пакінуць праэта, ён не мог адмовіць Адамусу ў просьбе. Нават тады я не верыў, што Лісандр сапраўды пакіне Паледру без нагляду, пакуль мы не пакінулі яе межы. «Ці падыходзіш зараз час для вашага ад'езду, мой лорд?» — спытаў я яго па дарозе. Не. Вам не трэба ісці, адпраўце мяне замест вас. Заставайцеся і абараняйце Паледру. Дзякуй за прапанову, Мілтон, але я мушу ісці. Я нічога не магу зрабіць Паледры, акрамя як чакаць непазбежнага. Уортон вядзе вайну ў словы і хлусне. Я не магу абараніць Паледру ад такой зброі. Гэта адзіны спосаб даць адпор. Але хто павядзе Паледру, падумаў я ўголас. Я даручыў сэру Дэймарку камандаванне войскамі Паледры, пакуль мяне няма. Відаць, давяраю яму і Паледру, сказаў Александр. Я спыніў коня. Але ж сэр Дэймарк — стрыечны брат радаводу Грыфонавага сэрца. Хіба ён не пойдзе за сэрам Уортонам? Вось у чым справа, Мілтон. Дэймарк добра ведаў прадстаўнікоў Грыфонавага сэрца і лічыць, што кароль Грыфонавага сэрца ніколі не меў бы пазашлюбнага дзіцяці. Ён ніколі не прыме, што ў Уортона кроў Грыфонавага сэрца, сказаў Александр. Я з гонарам усміхнуўся. Многія ў мінулым недаацэньвалі інтэлект Александра, мяркуючы, што ён быў ваенным камандзірам і не меў дастаткова інтэлекту для палітыкі. Але мой лорд ставіўся да прыдворнай палітыкі як да поля бою. Уортон змарнаваў бы тыдні, спрабуючы пераканаць Дэймарка аддаць краіну. Тым часам Лісандр змог бы знайсці спосаб выкрыць махлярства. Я ведаю, что такое форчан. Я не разумею, што спалучэнне айсберг і гэты самае і форчан. Было шмат мрачную. Мадэрацыя пасілілась на форчане, сур'ёзна. З форчану ўсё ж такі большасць мемаў розных пайшла. Нельга рабіць, што хочаш, капец. Ну, з іншага боку, ўжо даўным-даўно мінуў час іміджбордаў. Усім сумна вядомы двач, блядь, будь ён неладны. Дароўкі, дароўкі, відок. Дзякуй, дзякуй, наўзаем, наўзаем. Ось, у нас сёння трошачку герояў і вунь, з маркі пойдзем у цыву. Другі маркі. А ты што, ўжо скончыў? Халера, я толькі пачаў сцэнар, я думаю, ну ладно. Так, трэба ўсіх аб'яднаць. Угу. Я спытаў, карацей, у Алекса, у Эдміта. Ой, так, не, у Макса, у Эдміта, ну, Алекс, Макс сказалі, што не. Алекс не заняты. Макс просто не хоча. Ну, а Эдміт не адказаў. Чего ты покакал? А другая справа? Я быў там, калі лорд Лісандр шукаў у Адамуса мудрасці адносна таго, як знайсці аракула світанку. Пра это не запрасілі. Я заварыў і падаў ім гарбату, калі мой лорд спытаў: «Ці зможа гэты аракул мне дапамагчы?» «Якім чынам?» — спытаў Адамус. «Яна можа бачыць будучыню, так, ой, выбачце. Яна можа бачыць будучыню, так, але мне трэба ведаць мінулае. Сапраўднае пытанне ў тым, якая кроў цячэ ў жылах Уортона. Вы не разумееце, што такое аракул, лорд Лісандр. Гэта вельмі духоўная жанчына. Больш, чым я калі-небудзь бачыў». Больш, чым я калі-небудзь бачыў. Щось тут не так. Факты і мема, ну, змрочныя моманты, якія былі на форчан. Капец, я нават не думаў, што на форчане штось там змрочнае было. А не, ну з іншага боку, там же ж, божухна, ну, там і якая-нибудь чарнуха так званая могла быць спакойна. І всякое подобное. Тільки з роботи вийшов, далі по справах, тому що привітатися. Добре, добре. Ну, завітую пазней. Я був там, но я бачив на власні очі. О, дякую за стрик сьоме. Погуляй тоді до 20, зберемося, або можна істи починати. Угу. Ну, трошку пабегаем, просто каб ужо ў запісу. Просто я учора пачынаў гэты сцэнар, зараз думаў, вось паўгадзінкі пабегаем, каб ужо сцэнар быў пачаты, а зараз я яшчэ раз яго перапусціў, і трэці раз так рабіць я ўжо не хачу. Вельмі духоўная жанчына, самае духоўнае, што я калі-небудзь бачыў. Ну, щось тут не так. Менавіта што таксама не вельмі пасуе, падаецца. Было ўсё. Ну, так. Усё ж такі ананімнасць шмат чаго дазваляе. Ну, зараз, калі скажаш камусьці форчан, ўсё ж такі, падаецца, нават і гэтае самае. І не зразумеюць, ужо даўно той час мінуў. Мне падаецца, ўжо 10 год, як не актуальныя іміджборды. Можа, якое? Дзяды не ведаюць. Дарэчы. Гэта вельмі духоўная жанчына, больш якую не. Тут больш на самой справе. Бляха, а що ж я так тут промахаўся? Куды курсор падзеўся? О, дзякую. Так, зараз. Так, выпрабаванне. Гэта у нас размешчаная падзея. Як ты завешся? Beginning. О, лягічна. Так. Больш, чым я калі-небудзь бачыў. Ну, такая лухта, я щось. А як я гэта прапусціў то? Як я так? Найбольш духоўны, чым я калі-небудзь бачыў. Но, як у нас, ведаючы гэты самы праверку правапісу, там і вось на найдухоўнейшую будзе лаяцца, я ўпэўнены. Зараз паглянем. Так, дзе там? Ага. Найцудоўнейшую ён прапануе. Но мне падаецца, што тут не вельмі пасуе ўсё ж такі, чым калі небудзь бачу. Найбольш духоўная. Не, духоўная, таўталогія. А як яшчэ можна замяніць, які сінонім? Гэта рэдактар мап чацвёрты героя. Вельмі, ладно, няхай будзе гэта святая жанчына найбольш духоўная, чым калі-небудзь бачыла. Можа, так не. Дужа святая жанчына. Дужа. І гэта дужа святая жанчына, найбольш духоўная, чым я калі-небудзь бачыла. У жыцці, дадам яшчэ. Такое скругленне кутоў, так кажучы. Чуццёвыя. Ну, менавіта так, такім напісанні няма. Так, зараз. Чутлівы, вось. Чутлівы у нас я. Но чутлівы, тут же ж менавіта аб духоўнасці ідзе мова. Дарэчы, вітанчыкі, ценявік. Ценявік. Так, гэта дужа святая жанчына, найбольш духоўная, найбольш... Ха! Куды болей духоўная, чым я калі-небудзь бачыў. Не, ну уже зусім лухта, надта вялікая канструкцыя атрымліваецца. Самае лепшае пасуе. Но ўсё ж такі тут же ж ідзе, ну, лепшы, гэта вот такі агульны сэнс ідзе. А тут же ж менавіта вось аб гэтым святарстве, эзотэрыкі, духах, вось гэтым всем. Больш чым, найбольшае самае што? Ага. Найбольш духоўны. А я вось, дарэчы, не ведаў аб такім правіле. Аб такім правіле. Цікава. Ну, тады атрымліваецца больш. Просто я хочу пакінуць чым. Неяк яно нібы лепей выглядае. Найбольш духоўная з усіх, каго я калі-небудзь бачыў. Дарэчы. Так. Эть. Да и перасоўвайся. З усіх? Так, коска, напэўна. З пунктуацыяй у мяне дупа. Найбольш духоўная з усіх, каго я калі-небудзь бачыў. А навошта я праверку правісу зачыніў? Эх. Ну. Да, руки, да руки, пробай. З усіх, каго я калі-небудзь бачыў. Ну, ўсё ж такі мова яшчэ аб асобах ідзе, таму гэта, напэўна, менавіта каго тут будзе найлепшы варыянт. There can be only one. Альбо найболей. Ну, глядзі, я просто. Я так падазраю. Угу. Вось такі правапіс маркі. Вось тое, як я хацеў там перакладаць, якія варыянты пакідаць, ламаліся аб гэты правапіс. Разбураліся. Так, у жыцці пакіну. Гэта дужа святая жанчына, найбольш духоўная з усіх, каго я калі-небудзь бачыў у жыцці. Ладно, у жыцці ўдакладненне тут уже не патрэбнае. Это Егор і дароўкі, дароўкі, рады бачыць. Застанецца толькі адзін, яго імя Джон Сина. Дункан Максина. Ой, не. Не, ну так, Дункан Максина з радаводу. Не. Дункан Макджон з радаводу Сіна. Во, вось так можа. Фейк дарокі, дарокі. Я Іринка, я зламала обліковий запис Сміти Єгора і прийшла помститися тобі. А тепер іди та розвернися, я позаду тебе. У мене позаду по диван на стіні висить. Як ти там опинилася, Іринка, за що? І ти там під диваном. О, дід Максим, віншую з королевською бойкою. Так, все заховав. Серіал «Горец». Угу. Ну, до речі, так. Так, працягваем. Вельмі духоўная жанчына, чым калі-небудзь бачыў. Будучыня, мінулае, сучаснасць, усё гэта не мае сэнсу для чалавека за яе мудрасцю. Лісандр, здавалася, не разумеў, пра што казаў святар, як і я. Як плынь часу можа быць бессэнсоўнай. Адамус паклаў руку на руку Лісандра. Да что за говно-то, ё-моё? Свою руку на руку Лиссандра. Ай, божух, ну як я такія хібы тут понакидаў-то? Так, чакай, гэта не тое. А, это паводле часу размешчаныя beginning. А, не, это кампанія герояў чацвёртых. Просто я ж перакладаю яе і зараз глядзім на жывую, вось на жывую яно ўсё ж такі больш заўважаюцца тыя памылкі. А уж это дарокі, дарокі. Ого. Кампанія что героя. Так, ну пераклад яшчэ робіцца, яшчэ ў распрацоўцы. Так, і дальше адказ, дзе там паклаў сваю руку на руку Лісандра і сказаў. Духоўна, Лісандр. Так, чакай, а я яшчэ там хацеў кое-чаго выправіць. Так, Лісандр, здавалася, не разумеў, пра што казаў святар, як і я. Тут не пра скоску, тут давай асобны сказ зробім. Як і я. Ось. Так, духоўна, Лісандр, ты ўжо размаўляў з араклом світанку і ўжо ведаеш яе адказ. Яна сказала б табе, што ў тваім сэрцы і душы ты ведаеш, адкуль паходзіць кроў сэра Ортана. Калі я і быў збянтэжаны раней, то цяпер я быў яшчэ больш збянтэжаны. Ну ладно, прыпусцім. Я мог толькі ўявіць, што адчуваў Лісандр. Так, ты ўпэўнена? Так, о, тут же ж у нас куфра з досведам. Мапа невялічкая, але тут падзей хапляе. Так, а мы чатыры героя маем. Так, потым дадасца. Не. Тут не будзе дадавацца праз кампанію. Ну ладно. Под конец гэтай кампаніі просто ўсё войска будзе з герояў складацца. З павагі да аракула світанку толькі Лісандр, Адамус і я ўвайшлі ў вежу. Мы знайшлі яе пустое і ціхае, але без адзінай пылінкі ці бруду, быццам хтосьці прыходзіў кожны дзень, каб прыбрацца ў ёй. На вяршыні ціхага праходу стаяў каменны алтар. Лісандр павольна падышоў да яго, а мы з Адамусам стаялі збоку. Мы не ведалі, чаго чакаць. «Ёсць надпіс», — сказаў Лісандр, паказваючы на паверхню алтара. «Паглядзім, ці змагу я яго расшыфраваць», — сказаў Адамус. Але перш чым Адамус паспеў зрабіць крок, мой лорд сказаў: «Не, я магу яго прачытаць, гэта па-іерафійску». Потым ён прачытаў: «Да аракула світанку пройдуць толькі годныя духам. Каб прайсці выпрабаванне прагнасці, кіньце 10 тысяч золата ў сажалку». «Выпрабаванне», — сказаў Адамус. «Так», — няшчасным голасам адказаў Лісандр. «І я ўпэўнены, што гэта не апошні раз. Што гэта не апошняе». Зараз. Так, паведамленне з прапановай. Не апошняе, нібыта. Зараз. Угу. Так, яшчэ праўку ўнёс. Так, і скочым тут портал. Ну, досвед. Ваша здольнасць чароўнасці пераканала некаторых варожых істот далучыцца да вас. Вы прымеце новых рэкрутаў? Не, тролі нам, ну, ні на што не ўперліся. Так, ё масавая абарона ад хаосу? Нема. Што тады накласці? Так, пашкоджанне, давай. Ой, а я неяк раскідаў па-дурному іх. Трэба магаў пазаду трымаць, наперад Лісандра высунуць, ён жа ж у нас самы галоўны ваяр. Будзе огляд монохрому дивана. А я ж пропустил. В сенсі монохрома. Чому? Замаскавалася пад диван. Так, щось не пропускав. Ні. Коли останній грав в четверті героя. Ну, ось, можа, будзе нагода перапрайсці з беларусізатарам. Я адносна хутка планую ранні рэліз, но там будуць перакладзены кампаніі толькі асноўнай гульні. А пагуляць у герояў, а бо я ж іх перакладаю, то бок я ж увесь гэты час і займаюся іхнім перакладам. І зараз просто на живую редактуру робім. Ну, яны і ў Гогі прадаюцца, тыя чацвёртыя героі. У мяне вось гогаўская версія тут. Над гогаўскай версіяй я і працую. Драйв-тест, так. А ты не ведаў, Мета Егор? Я з пачатку лета гэтым займаюся. Чаму у нас было шмат стрымоў з праглядам там розных грымаў, звышнатуралаў, Эліусаў, гісторыі качак і гэтак далей. Бо я ў гэты час адначасова займаўся перакладам. Ось. Пакуль там пераклаў усю базу гульні, пераклаў рэдактар мап, потым кампаніі, ну вось кампаніі асноўнай гульні, у іх вельмі шмат тэксту. Ось амаль большая частка восені пайшла. Я просто не фанат герояў. Ну, чацвёртыя, яны так асобна ідуць ад трэціх, яны як асобная гульня хутчэй. Бо яны надта адрозніваюцца, яна больш адчуваецца як РПГ на самой справе, калі праходзіць кампанія. Пятая. Но пятые, нагадываю. А кто там распрацоўшчык у пятых? А, так, добра. А, што тут робім? Што тут робім? Это кто? О, оборона Артхауса. Так, ты у нас что накладешь? Давай благословление. Ты мені уже подобалося. Ага, ну ось. Ну просто не ўсе ведаюць, хто распрацоўшчык, часцей за ўсё. Часто адкрыю вочы. Открываю вочы на гэты момант. Калі мова ідзе аб пятых. Сапраўдныя героі скончыліся на чацвёртых. Менавіта арыгінальны распрацоўшчык, які быў. Ну, я ўжо шмат разоў тут казаў, што у актуальныя часы я гуляўся ў трэці, падабалася вельмі, потым выйшлі чацвёрты, я іх не зразумеў. А праз пэўны час я, ну, даволі доўгі час, я паспрабаваў чацвёртых, і я вельмі ацаніў, і ўсё. Для мяне трэці памерлі, чацвёрты просто каханне. Не ўсе ж расейцы. Гэта так падаецца. Ну, з іншага, можна прапусціць, што Нівал яны даўным-даўно это самае ўжо не існуюць, як тая кампанія. Але ну ўсё адно. Я не памятаю, у якім яны там годзе распаліся. Мне ад Нівалу падабаліся гэтыя самыя серыя лодаў. Асабліва там «Праклятыя землі», ну і другія лоды. Яшчэ нават да мюнхенскай прамовы Пуціна. Ну, просто калі ўжо скасоўваць, это ўжо паўмеры інакш. А, чакай, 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 гэта ж дзе святы крык? Гэта ж істота смерці. Халера, а чаму? Чаму досі я ж колькі гільдый магаў аббегаў, і няма святых слоў, святого слова, святого крыку ва ўсіх. У херня. Дзе абарона ад смерці? А, ва ўсіх іх клас плады, но у іх і так є абарона ад смерці. Таму толькі Лісандр атрымаў. Так, зараз трэба паглядзець, што там па заклёнах такое. Чаму не ў Сані, но няма атакуючых заклёнаў. А як так? У мяне было так: раз, два, три, чатыры, пять, шесть, семь. Семь гарадоў на мінулай мапе было, і ў жодным не было ні святого слова, ні святого крыка. Толькі у праэта ёсць гэты заклён. Вон у Махалова. Так. Ну, давай про это. Крыкни яшчэ раз. Так, а гэта хто у нас так добра стреляе? Аделаида, а Саня у нас такая себе. А не, норм. Што я глядзеў, штрафы былі ў кагосьці з іх. Ці можа, то пра это было? Так, ну тут купы золотом. Так, а ў яе няма абароны ад хаосу. Чакай, малітва пашкоджанні таксама павялічвае. Угу. А на самой справе навошта? А, не. Іншыя ж страляюць. Наш героя. Але моцы волата няма. Так, цэлі, якія знаходзяцца пад дзеяннем абароны ад хаосу, атрымліваюць 50 супраціўлення магіі хаоса, іх абарона ў бліжнім і дальнім баі, просто што належыць хаосу, павялічана на 50. Ну, атакі ніякай няма, просто я хацеў пабыць гэты момант праверыць. Я вось з-за таго, што калісьці мне падабались серыі гэтых халодаў, дневал папоўз у тую памойку, так званую сметнік, які зваўся Голод Онлайн, які быў аналагам Вову, вось гэта адзіны доўгі досвед з ММО. Ой, такая халера. Зараз прыгадую просто, як пакуты, ну я в дупу. Ты. Лодыш на що увогуле ММО. І ж самі ММО, вось тыя моманты. Калі ў гільды збіраемся ў рэйд, вось у пэўны час, туды-сюды, потым яшчэ там нейкія абавязкі, вось гэта ўсё. Ой. Жах. Але вось наколькі ведаю, во ўжо ж зараз цяпер ёсць затое гэты аўтаматычны збор. Я не ведаю, ці на рэйды ён працуе, ці не. Чакай, а якога тут узроўню гільді... Ой, магія прыроды? Нібы другого. Та херня ў любым выпадку. Эх, щось там накладаць. Ай, дайте просто расстраляем і ўсё. Ману марнаваць. Але з іншага боку яны аднаўляюцца хутка. Іх же ж амаль усіх тут непагана з магіяй. Давайте молитву. Яшчэ благословление. Где оно? А, перакрыли. Не, больш буйны отряд. Ну ладно. Найвялікшым. Так, стрелки свой конец, это уведомление у нас я. Трэба яшчэ звяртаць увагу на артэфакты, якія яшчэ не падымаў з глеба. Там же ж на кожнае асобнае паведамленне ідзе. Всё тое, што ўжо праглядалі, я уже не зачитываю. Трэба заплатить 10 тысяч золотых, каб прайсці. У нас уже 25 тысяч. Непагана там збегалі. І на гэтую прыгоду сышоў тыдзень. Мы паднеслі мяшкі з золатам да краю сцяны і па адным скінулі іх унутр. Яны з цяжкім плюхам зніклі ў чорных глыбінях сажалкі. Я памятаю, як падумаў, што шкада выкідваць столькі багацця. Гэта золата можна было б выкарыстаць на аплату вялікай колькасці войска. Праз некалькі секунд пасля таго, як Лісандра кінуў апошні мяшок, брама вежы павольна адчынілася. Та ну що ты 10 тысяч. Мы калі на папярэднім сцэнарыі мне давялося там круціць час, каб усе дасяглі максімальнага ўзроўню. У нас там 2,5 мільёны было. Звычайна Лісандру камфортна толькі калі перад ім ё мэта, а калі трэба чагосьці дасягнуць. І ён не з тых, хто можа доўга сядзець, склаўшы рукі. Аднак нешта ў выпрабаваннях аракула, здаецца, яго турбуе. Ён усё часцей хоча пабыць у самоце. Самоце. Самотнасці, самоце. Так, чакай. Так, Эдміт адказаў, я не зможа. Так. Самоце, самоце, самоце. Так, ну самота. А, мне старнік патрэбны. Куды я папоўз яго? Да что с переключением раскладок? Бяры, перетыкается туды, туды-сюды само. А, можа, яшчэ старнік щось задумаўся, давай. Ну, у мяне ў галаве украінскі варыянт на самаце. Ну, местные, кім чым самоце, все так, все так. У мяне вока зачапілася. Ён усё часцей хоча пабыць у самоце, а калі ён не адзін або не займаецца войскам, ён гадзінамі сам насам размаўляе з Адамасам. Я б спытаў, што яго турбуе, але Лісандр таксама чалавек, які не любіць назойлівых распытванняў. Нават калі ён апрануты ў даспехі, ён падобны на невядомага рыцара, укрытага металічным шаломам. Але я не вінавачу яго пасля таго жыцця, якое ён пражыў. Я ведаю Лісандра вельмі доўга, і часам ён адкрываўся мне. Аднойчы ён прызнаўся, што быў сіратой, але ён не адзін у гэтым свеце. Дзесьці там у Лісандра ёсць браты і сёстры, два браты і дзве сястры, і ён ніколі не губляе надзеі, што калі-небудзь знойдзе іх. Я думаю, што калі б ён толькі змог выканаць гэтую місію і аднавіць сваю сям'ю, ён бы стаў тым чалавекам, якім ён з'яўляецца ў глыбіні душы. Угу. Дякую, дякую, Маркі. Все ж таки арыгінальныя кампаніі, такія цудоўныя гісторыі, ну, у сэнсе, добра распісаныя, прыдуманыя, ну, прыгожыя. І цераз гэта вось таксама цікава гуляць чацвёрты героя. Так, гэта у нас зноў стварэнне хаоса. Ням-ням-ням-ням. Ну, давай веселость. А, о. Мінатаўры тут цікавыя, у іх ё асаблівасць, што яны могуць блакаваць у 50, ну, у палове выпадкаў цалкам блакаваць увесь урон. Все пашкоджанні. Толькі магію не могуць. Што ты маеш шанец самкам заблокаваць любую атаку бліжняга або дальняга бою, або атаку па плошчы. Ну, на дзіва я пакуль трапляю. Так, давай-ка молитву. Давай благословление. Хе, жоднага блокавання не было. А ніводнага. Так, зноў вельмі няўдачлівы. Страціць свой конец. Так, адзін за адным Саня, Александр, Праэт і Аделаіда спаборнічаюць з трэнерам, навучаюць паляпшаць сваю атаку. Так, зноў малітва. Зноў благаслаўленне. Ну, тыгры даволі хуткія. Давай-ка абарону ад прыроды. Ну, ўсё, страляем. Падчас паходаў Лісандр часта еў разам з салдатамі. Гэта давала яму магчымасць сачыць за іх паводзінамі і здароўем. Таму мінулай ночы мы сядзелі каля аднаго з вогнішчаў, чакаючы, пакуль прасмажыцца дзік, калі падышоў Праэта з кубкам у руцэ. «Гэты дзік яшчэ не гатовы», — добразычліва праравеў ён. «Не, але, здаецца, у цябе ёсць фора ў выпіўцы», — рэзка адказаў Лісандр. Гэта мусіла было адбыцца. Я добра ведаў, што мой лорд не ўхвальвае паводзіны святара. «Нават не фора, лорд Лісандр. Здаецца, я не пераставаў піць з мінулай ночы». Мужчыны засмяяліся разам з Праэта. Ім падабаўся вялікі мужчына, хоць ён і быў святаром. Лісандр нахмурыўся, спрабуючы астудзіць свой гнеў дзеля іх. Ладно, нар. Праэта сеў побач са мной і паспрабаваў перадаць збан Лісандру, але мой лорд праігнараваў яго. Каб пазбегнуць далейшай канфрантацыі, я схапіў яго і перакінуў аднаму з мужчын. У Праэта, мабыць, засталося яшчэ крыху розуму. Засталася яшчэ крыху розуму, бо не настойваў. Ён адкінуўся на зямлю, заклаў рукі за галаву і гучна дрыгнуў. Дароўкі, дароўкі, злунарэш. Гарна карона, дзякую, дзякую. Вялікая карона? Ну, гэта вянец. Ён надта вялікі. Я вырашыў. Так, ды хто-небудзь ведае, чаму з усімі гэтымі аракуламі заўсёды так цяжка? Я аднойчы спрабаваў знайсці аднаго, і ён прымусіў мяне блукаць па замёрзлых гарах і ў сырых падзямеллях у пошуках таго, чаго, як мне здаецца, ніколі не існавала, — восклікнуў Праэта. Многія салдаты шматзначна кіўнулі. Мой лорд раптам устаў на ногі і сказаў: «З улікам таго, як ты сябе паводзіш, клірык, не дзіўна, што ты не знайшоў гэтага аракула». Лісандр пайшоў прэч, не паеўчы. Маім абавязкам было ісці за ім. Я ўсё яшчэ чуў, як Праэта працягвае размову. «Можна падумаць, што з усёй сваёй мудрасцю аракул з радасцю падзеліцца так, з усёй сваёй мудрасцю аракул з радасцю падзеліцца ею з усімі. Але не». Так, потому что з усёй сваёй. Не, ну, добра. Добра. Што у мяне нешта пераклікаецца трошку украінска, усіе, вось гэта ўсё трошку блытае мяне. Так, не тое, каб мне трэба крыжакі тут, но просто дзеля досведу. Зараз хуценька іх нацягнем. Что не хочу цягаць, абцяжарваць атрад войскамі, будуць запавольваць мяне. Быў самы ранак, я збіраў ваду для ранішняй гарбаты майго гаспадара, калі ўбачыў Адамаса, які шпацыраваў па лагера. «А, можа, магу чым дапамагчы, сэр?» — спытаў я ў яго. «О, добры збраяносец, не. Я ўжо ў тым узросце, калі сплю ўсё менш і менш. Я думаў, што прагулка разагрэе маю кроў. Гэтыя доўгія маршы моцна вымотваюць косці». Я прызвычаіўся, лорд Лісандр рэдка застаецца надоўга на адным месцы, нават у мірны час. Так, на жаль, ён такі неспакойны. Я чуў пра тое, як ён перасоўваецца, сочыць за кожнай часткай паледры. «Табе, напэўна, цяжка», — сказаў Адамас. Вядома, не. Праведзены час з Лісандрам. Лісандрам. Гаўно. Так, гэта які дзень? 2, 5. Падзеі паводле часу. Чакае. Бесперапынная. Так. Так, лорд Лісандр. Дзесьці я бачу яшчэ такі ж самы быў. А, не. Та не дубляваўся гэты тэкст. Так, я прызвычаіўся. Лорд Лісандр рэдка застаецца надоўга на адным месцы, нават у мірны час. Так, на жаль, ён такі неспакойны. Я чуў пра тое, як ён перасоўваецца, сочыцца за кожнай часткай палетры. Табе, напэўна, цяжка. Вядома, не. Праведзены час з Лісандрам быў цудоўным. Зброяносец не можа прасіць большага. А як наконт сям'і? У цябе ёсць жонка, дзеці? Я пакруціў галавой. Праўда, больш. Так, чакай, гэта праўда. Трэба падвыправіць. Зраблю асобны сказ. Так, гэта праўда. Большасць мужчын майго ўзросту былі жанатыя і мелі некалькі дзяцей. Магчыма, нават некалькі дзяцей, магчыма, нават пару дзяцей, якія набліжаліся да сталага ўзросту. Мне заставалася ўсяго некалькі гадоў да 40-годдзя. Калі б я занадта доўга чакаў, я б стаў занадта старым для дзяцей. Для сям'і, давайте-ка я выправлю. Нейкая лухта. Так, тут хапляе тэксту. Но насамрэч, на самой справе гэта і добра, бо тут цікава ўсё напісана, і сюжэтна, і так далей. Я вось калі нарэшце ацаніў чацвёрты героя, я ж гэтае самае пачаў чытаць і захапіўся вельмі. Так, занадта старым, каб мець сям'ю. Ці для сям'і. Калі б я занадта доўга чакаў, я б стаў занадта старым, надта старым, каб заводзіць сям'ю. А вось у нашым-то сярэднявеччы 40 гэта ж было ўжо такі узрост старога. Вообще недоўга ж жылі ў той час. Ўжо і не да дзяцей там падобна было. Так, але потым я падумала пра лорд Александр. Да што адбываецца-то? Адкуль столькі памылак у гэтым тэксце? Я ж. Ай, божухна. Ну ладно, на самой справе гэта проста першая кампанія, якую я пачынаў перакладаць. Таму тут, конечно, не зусім уважліва можа. Не кожны жыва до 25. Но і на самой справе то там-то і сем'і заводзілі за тыя гады, за якія зараз даюць 10 год. Не, яна не ўзляцела цераз тое, што і усе чакалі паўтарэння таго, што ўжо было. З невялічкімі паляпшэннямі. Вось, а гульня развінулася значна далей. Гульня стала больш падобная да РПГ. Ну, а тэксты гэта ўжо ж кампанія. Цябе ж ніхто не прымушае гуляць у кампаніі, але я раю, бо тут ўсё ж такі цікавыя тэксты. Так, але потым я падумаў лорда Лісандра. Так, захаваў, захаваў. Яму было 28, і здавалася, ён зусім не цікавіўся шлюбам ці дзецьмі. Няўжо мы так адданыя сваёй прафесіі, што адмовіліся ад любых думак пра сямейнае жыццё? Магчыма, я калі-небудзь ажанюся, калі ў мяне будзе час, сказала я. Да што за гаўно, адкуль? Мілтон раптоўна змяніў стаць, пол. Ах, божа. «Калі гэта будзе?» — спытаў Адамус. «Ты ведаеш?» Я не ведаў і не хацеў пра гэта гаварыць, таму я папрасіў прабачэння і пакінуў святара шпацыраваць далей. Ты чытаў бульку нарэшце. Была арыентацыя. Ну, улічваюць, што ён... Чакай, гэта... Я ж націснуў. О, я казаў, ён дубляваўся, гэты тэкст, курва. І мне зараз трэба знайсці, дзе ён хаваецца. Гаўно. Один А, один. Падчас пахода. Так, гэта пачынаецца з «Быў самы ранак». А дзе оно? Паводле часу. А, во. Ну ты холера, а. Навошта яны два гэтых зрабілі? TXT. Так, проверка правопису. Зараз яшчэ хуценька праверу. Там яшчэ я подумала. Не, ну зараз просто паўтарыўся гэты самы тэкст. Так, чатик, хтосьці хоча ўжо ў шостую цыву? Мы, напэўна, ўжо зараз і будзем збірацца. А, так, да мяне праведзем час з Лісандрам быў цудоўным. Я ж змяняў это. 28, здалося. Ага, добра. Так, подумал про лорда Александра, 28. Ага. Хуэлібриса, напэўна, выправілі гэты момант з тым, што тут дублюецца. Але правяраць потым яшчэ кампаніі асобна. Ой, ё-маё. Які шпацыраваў. Так. Подумала, подумала. Ну, одно совпадение тут выправленное. Ну, просто, это я скажу, вось про дубляваная падзея. Зараз я выведу. Так. Гэта её бесперапынная падзея зараз. Чакай, а я тут щось выправіў быў. Лісандра я выправіў. Тады... Вось так. Я спадзяюсь, тут тое зноў не праскочыла з пытальнікамі. Ну, бывае так. Так. Вось, гэта бесперапынная падзея. І её падзеі паводле часу. Вось гэта тое ж самае, літаральна, той же самы тэкст. Якога ляду яны дубляваныя тут, я не ведаю. Бач, трейл на Total War, Medieval. Там тупо нифига не показало, что-то. Не, я не гулял, я не тямлю. Это... Ну, жодної не гулял. Так, я ж хацеў, дарэчы, пачатак квесту ў вежы паглядзець. Ну, з іншага боку, ён у любым выпадку павінен будзе з'явіцца. Ну да ладно. Мне зараз на самой справе ўсё адно, калі гэта. Больш часу змарную на пошукі, нічога страшнага, наадварот лепей, бо пачвары стануць мацней, а я больш досведу атрымаю. Так. Ні ў кого ніякіх. О! Краще дае, да. Союзная істота наносит на 50% больш шкоды дальнімі атакамі ворагам 4 узроўня. Ну, гэта да істот тычыцца, гэта не тычыцца да герояў. Я ведаю, што вядомы гэта самае. У бліжнім баі на 13 займае абедзве рукі. І без штрафаў хіба? Мне падавалася, павінен быў быць штраф. Так, 3 да абароны, 3 да атакі. А, не. Атаку героя ў бліжнім баі на 8, змяншае яго хуткасць на 1. Не, тады усім па доўгаму мячу. За мой кошт. Так, я не памятаю, каму я там тыя арбалеты даваў. Няхай будуць ва ўсіх. А, не, один лишний. А, не, якая розніца? Прошу Давіда, ідзе ў дупу, я ж не буду зараз істот браць. Тут War 3 по знижці був оце, але там навіть знижка самовражаюча. А, ага. Архетип, іншою з цукерочками. Так. Три крышталікі. Мы падышлі яшчэ да адной мы, ой, так, мы падышлі да яшчэ адной вежы аракула і хутка яе абшукалі. Гэта будзе ваше другое выпрабаванне, лорд Лісандр, папярэдзіў Адамус, калі мы увайшлі. Будзем спадзявацца, што яно не будзе каштаваць столькі ж, колькі папярэдняе, сказаў я. Мой дарагі збраяносец, яно, напэўна, будзе каштаваць даражэй, заўважыў Адамус. Лісандр кіўнуў і прачытаў надпіс на алтары на вяршыні вежы. Значыць, яна хоча, каб я прынёс сюды меч багоў, сказаў Лісандр. Такім чынам, аддаць зброю, якая можа даць вам сілу перамагчы ворагам, сказаў Адамус. Я трымаў язык за зубамі, але патрабаванні аракула станавіліся смешнымі. Каму яна была патрэбна, калі ў іх было золата, ад якога адмовіўся Лісандр, і да таго ж меч багоў? А ў каго ў іх, я хер яго ведае, тут не. Так, было патрэбна, калі б у іх было золата. Калі б! Во! Я зразумеў, што трэба. Так, всё, праўку ўнёс. Адзін шлях прайсці, гэта прынесці сюды меч багоў. Добра. Так, чакайце, а што ў мяне па досведу? 8800. Ну, тут, наколькі я памятаю, тут немагчыма на такой маленькай мапе атрымаць максімальны ўзровень, які тут па абмежаванню ідзе. Хіба што таксама праскіпаць шмат часу і без з'явіўшыся істот. Але можна перабольшыць і ў выніку увогуле іх не здолаць. О, 42 минотавры, 48 медуз. Это добра. Так, ну что, оборона от хаоса? Не, молитва. Ой, медузы, ой, волнина. Медузы доволі паскудная рэч, яны могуць ваншотнуць просто. З пэўным шансам. Ну, чым больш, тым вышэй шанец, конечно. Ну, яшчэ залежыць ад здароўя суперніка той шанец. І ад колькасці саміх медуз. Пры атацы істоты са здольнасці каменнага позірку маюць шанец, які залічаць сілы істот, пераўтварыць пэўную колькасць ворагаў на камень, тым самым забіваючы іх. Так, ну давай тады абарона ад хаоса. Што я тут яшчэ магу? Шкада, няма масавай фартуны. Дадатковая абарона была б. Што накласць? Так, удар змяі няма сэнсу на Лісандр накладаць. Ну, давай яму моц волата дадзем. А што? А чаму яны падышлі, а не пачалі страляць? Пі, дзіўныя мядузы тыя. Ага. Тым не больш схаваліся за мінатаўрамі. Ой. Тут добра працуе ўсё ж такі перакрыццё, вось яны проста кампутар тут узяў, перакрыў тых, абараніў медуз ад стрэлаў. Ну, що такая сабе, звісно, дуже шрифты маленькія. Дык я ж зачитываю ўсё роўна. Мне самому некаторыя моманты цяжка чытаць зараз. Ну, тут уже просто ніяк ты асабліва нічога ты не зробіш. Это уже сама гульня. Вось гэта мне зусім цяжка чытаць, бо ён тут рукапісны вось. Я бачыў, на што здольныя самаўпэўненыя фанатыкі, і пачуваюся спакайней, ведаючы, што маю супраць іх абарону. Можна, але якось. Ну, можна, конечно, ну, просто. Можна. Це правда. На самой справе. Ну, яно просто не тое, каб тая раздзяляльнасць зрабіць лепей тыя шрыфты. Там же ж уже піксель тады паўпаўзае. Так, што па досведу? Ух ты ж, ё, я толькі 1000 набіў тут. Так, ну, давай. Ой, тут уже такія шрифты паплаўленыя стаюць. Ну, дарэчы, ўсё ж такі нібы лепей. Але, ну, выява не такая ўжо прыгожая. Фідбэк. Ну, я ведаю. Ну, тут асабліва ты нічога ты не зробіш. Так, Scale NX. Чакай. А, о! Я праз врапер там. Зараз. Выява маштабавання. Ось. Не, так трошечку размыто. Сау. Та ж херня. Scale X, X, Q. Ну, вось гэта нібы няблага. Ой, не, ты шо? Але тэкст стае такой гаўнінай, та ты шо? А. Так, а які я першы глядзеў? Не-не-не. Заклинальника. Так, ну карацей, тут лепшы стае тады вось гэты варыянт. А інтэрпаляцыя гэта што? Эрметычная, кубічная. Лінейная. Нібы лінейная лепей. Ланцуж. Ланцуж. Не. Тады давай лінейную. 800 на 600, трошачку паблытаў там. 800 на 600, не, 640 на 480 ідзе. 800 на 600, 1024 на 768. Я ж вельмі ж доўгі час трывалы гуляў вось на тых разрозненнях, раздзяляльнасцях, божа. Ну, нібы падцягнуў выяву, можа, зараз вам палепей будзе. Але не, тэкст. Не, щось балючае. Герметычная. Лічная. Ланцуж яшчэ горш стае. Тут размытая вельмі. Супер Игл. Ось гэта. Не, ну падразмыта. Размыта. Пять. Дык у мяне зараз акенцы это. Вось. Вось, у мяне зараз акенцы выбраная. Я ў не гуляюся тут з гэтым самым. Ну, толькі так атрымліваецца. Больш тут нічога няма. А, рэндэрер яшчэ. Аўтаматычны GL3. Что это? Раньше не выбирается, только автоматично. Только автоматично. Висенк. Я от тут і ў рапер ты той пераклаў, выпхнуў адсюль балацяна. Але падмяніў ангельска. Ну, толькі вось так тады. Трэба яшчэ вялікі тэкст, напэўна, зараз знайсці. Ну, маю на ўвазе паведамленне, тады пабачым. Ой, не, неяк не падабаецца мне, як тут выглядаюць істоты на мапе. Трэба просто браць манітор стары, это самое, 1024 на 768 і на ім гуляць. Так, іфрыты зараз будуць хадзіць. У іх мараль. Ну, давай абарону адразу. Да. А ў іх вельмі балючы вогненны шчыт. Огненный щит наносит пашкоджанне ад огня любому, хто атакуе цель у бліжнім баям. Всім вядомым яшчэ з трэціх герояў это шчыт, асаблівасць. Так, давай молитву. Что? А, кошмары хотели накласці страх на гэтых самых, на Лісандра, і прасралі ўсю ману. Цудоўна. Так, ну давай небесную броню. Так, Александр уже стрелял. Чаму медузы падыходзяць? Яны могуць спакойна страляць з вялікай адлегласці. Няўжо ім тут такая страла патрэбная? Роўная. Ладно, всё, вось, короче, не буду париться. Не морочиться. Что еще накласть? Давай благословление. Так, ну ладно, давайте потрошечки тут отстрелить. А что я надалей подходить? Ну что, турель ты медуза? Що той комп'ютер робить? Херню повну. О, поблокував. А і все. Больш маны змарнаваў, чым біўся. 4700. Ну, давядзецца потым тады вяртацца да дрэваведаў. Так, калі вы дакранаеце да святыні магіі, да гэтай святыні магіі, вы адчуваеце, як энергія хутка праходзіць праз ваша цела, пакідаючы вас са слабымі каленямі. Вы разумееце, што спачатку трэба вывучыць навык прасунутай магіі парадку. Так, кашмара. Вы кладзеце рукі на святыню, але яе магічная энергія праходзіць праз ваша цела, вы разумееце, што ўжо валодаеце гэтым ведам. А у іх є кніг заклёна, ну, то бок яны могуць проста ў любы момант сваю ходу на класе страха, які два хады будзе трываць на ворагу. Як меч магу апыніўся пасярод поля? Вы глядзіце ўверх, цікавячыся, ці не з'яўляецца гэтая легендарная зброя падарункам нябёсаў. Калі так, то чаму менавіта вы былі абраны? Мне падаецца, кашмары. А, чакай, кашмары былі ці то у вог версія трэціх герояў. Ці можа, яшчэ ў нейкай мадыфікацыі. Да, руки да руки, блядь. Нам трэба прайсці праз браму. Ну так. О, бля. Так, мы тут уже другі сцэнар ганяем, патрошку ўпраўляем дадатковую хібі. Ну так яно ўсё ж таки наглядней ідзе. Так уже не першы дзень. Вось здесь. Вось як я выйшаў з блэкауту, вось прыкладна тады і пачалі там амаль што кожны дзень заходзім у герою, там патрошку щось робім. Лісандр падышоў да алтара адзін, каб аддаць магутны меч багоў. Я стаяў звонку з астатнімі, калі брама вежы з рыпам адчынілася. Мой лорд спусціўся па лесвіцы з выразам разгубленасці на твары. Ён азірнуўся, убачыў, што шлях перад ім цяпер адкрыты, і паціснуў плячыма. Адамус, ты маеш уяўленне, колькі такіх выпрабаванняў мяне прымусіць вытрымаць аракул світанку, спытаў ён. Стары святар сказаў: «Калі мая інфармацыя правільная, яшчэ два. Тады давайте пачнем». Лісандр сеў на коня і павёў нас наперад. О, так. Ну, зноў. А, настаўнік зноў. Так, гэта я зачытваў. Так, что тут не накласть? Да может, просто стрелять-то, ё. Такая дробязь. Эй, волки сами забьются. А яны нават не добегли. Так, мы перамаглі свайго ворага. А каму хуткасці дадаць? Ой, так, чакай. Так, у Сани 6, Александр 7. Про это 9 аж на. А, и у Аделаиды 9. Ну, можна Сані даць. Плюс 2 ідзе. А, абарона, хутчэй за ўсё, да Лісандры, але давайте паглянем. Так, 49, 49, 69, 23. Про это трэба браць. Так, і па мане што у каго? 53, 13, 89, 79. Саня бярэ няхай. Так, божухна, на кой ляд мне гэты воз руды? Ай. Лепей бы досвед. Ага, так, напад. Атака дакладней. Так, 47, 73, 41, 51. Так, 41. Про это тогда. Так, усім плюс да хуткасці. Саня, Александр, про это і Аделаида трэніруюцца з некаторымі новымі наймітамі і даведваюцца, што гэтыя людзі робяць акцэнт на хуткасці рэакцыі, а не насилия. Пасля шэрагу заняткаў іх хуткасць у баі паляпшаецца. А, я гэта уже зачытваў. Так, ладно. У, эльфы. Але 52 это не аб чым тут. Так, про это зараз першае, ага. Так, ладно, давай природу. Давай молитву. Давай что? Давай напаскудим. А, не напаскудим. Не подосром. Эй, давай благословление, все. А может, и щит варто было дать. Чё, эльфа взяли, открыли. Ну и дурни. Дурень, дакладней, той компьютер. О, там однорог. Однороги. Кис-кис-кис мяу. Ага. 2500. О, ну дарэчы, зараз аднарогу заб'ем, можна збегаць да дрэваведа. О, а ось тут прыемна. Так, давай массовая оборона от природы. Молитва вядома. Дзе яна? Давай, напэўна, радасць. Весялосць. Так, фейки могут напаскудить. А подрезать крыло у меня нема, мне не заклена. Порядок. Порядок у нас про это. Але першы ўзровень мае. Угу. Так, першае. Ну ладно, давай однорогу, каб не засляпілі. Ага, фейкам яшчэ пашанцавала. Але яны ўсё роўна зараз могуць взять і камусьці перакрыць стральбу. Да неяк не хапляе мне, конечно, заклёна. Душим так потроху. А, ну зараз Лісандр заб'е. А тут уже і однорогу дадушим. Ай, крыціўся. А у мяне і запаволення тут нема. Што у мяне ад магіі парадку я? Размыццё, перамяшчэнне, трапнасць. Да, фігня ўсё. Можна вось так тут трошечку падасраць. Давай, стреляй. Нават не дайшлі. А дзе ўзровень? 874 досвід. Да курва! Эх. Так, кажуць, што варварскі бог вайны калісьці абмываў свае паранні ў гэтай крыніцы. З таго часу кожны, хто п'е яе ваду, атрымлівае часовае павелічэнне пашкоджання ў баі. Так, гэта ў нас хуткасць. Каму зараз дакінуць? 9 у нас Саня мае, Александр 8. Но по-добраму. Трэба, каб першыя хадзілі ўсё ж такі чараўнікі. Таму Саня. Па мане таксама Сані трэба дадаць. Так, посах святого Ранана. Далёкі агонь прыводзіць вас да адзінокага палаючага будынка. Вы адразу ж кідаецеся ў сярэдзіну і бачыце на падлозе старога святара, ахопленага дымам. Вы выцягваеце яго вонкі, але ўжо запозна ратаваць яго дом. Калі мужчына адчыняў, ён пакруціў галавой. Гэта было месца, дзе лечыць, але цяпер яго няма. Няма! Гэта знак. Калі ласка, возьміце гэта, кажа ён, перадаючы вам посах святого Ранана. Выкарыстоўвайце яго з розумам. Так, і гэта да магіі жыцця там щось. Падвоіць эфект усіх лячэбных заклёнаў. Пасля бою адраджае 20% усіх забітых істот. Дробы заўсёды акругляюцца ў меншы бок. Займае абедзве рукі. Вось атрымліваецца, можна разагнаць да 75% тое адраджэнне. Дзякуючы посаху і анку. Так, оборона 49, 29. Про это бера. Так, далее атака 47, 73, 47, 51. Нет, давайте Лиссандру гэтым разам. І жыццёвай сілы. Некаторыя лічаць, што гэтая крыніца забірае сваю сілу з глыбіні зямлі. Калі вы купаеце ў яе нечаканай цёплай вадзе, яна прасякае вашыя поры, даючы часовае павелічэнне здароўя. Ну, павінна тут быць мяне 800 досведу якраз таки павінны дабіць. Давай. Да ці той благословление, а вот. Перакрыў ваўку. Ну ладно. Ладно, теперь можно в сатыру устрэліць, ваўку добить іншае. Грандмайстерскі бой. Не, зачакай, давай ты даб'еш все ж таки магію жыцця. Так, усё, Лісандр у нас будзе з імунітэтам да магіі. Пра это таксама пятую, цяпер мае пяты ўзровень магіі жыцця. Так, ты у нас можаш уже паляпшаць бой. Так, і вяртаемся да дрэва ведаў. Так, галіны гэтага велізарнага старажытнага дрэва хістаюцца ўзад і ўперад, нават калі няма ветру. І раптам вы чуеце бесцялесны голас. Калі вы прыйшлі паведаць дрэва, пакладзіце 2500 золата ў глебу пад ім. Так, 10 тысяч сюды, па ўзроўню 7, 1800 досведу дало. Так, Саня, паладын 20 ўзроўню. Майстэрская стральба, добра. Тю-ху-ху-ху-ху-ху. Ну, бяры лідарства. Што могу сказаць? Лепей бы, канешне, выведка зараз выпала. Т, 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 Т. Ну, давай стральбу, хуя. Так, и Аделаида, давай стральбу бярэ. Так, а я не зразумела, маркі. Ты тут ці не тут? А? Я щось загуляўся. Думаў, мяне тут пад дупу пхнуць. Абвяшчаюць гэта месца месяцам істоты сатыр. А, о, погнали. А, ну дык я думаю, ты напішаш. Так, ну добра, я тады зараз патрошку запускаю гульню, але ну, 5 хвілін звычайных. Дзесь там на кавы, гарбаты, вось гэта ўсё. Я просто. Выбач. Всё, зараз тады. Так. Ну, всё. Так. Так, Civilization. А мне чамусьці Twitch прапануе першую тут выбраць. 135 фолловеров. Пиши. Да ё-моё. 6. Угу. А ты что, на стрым запусціш? Ты маеш на ўвазе просто гульню? Так, зараз катэгорыі на ютубе. Плейс. Да ё, а на кой? Божухна. Цікавыя катэгорыі на ютубе. Sid Meier's Civilization Platinum Edition, New Frontier Pass, Антология, Антология Upgrade, просто Sid Meier's Civilization 6 и Expansion Bundle. На кой ляд столькі? Что там, здурелі ці то что? Нейкі стрым OBS нават няма на компіку. А, Рыбы. Я, напэўна, ну, карацей, я, як заўсёды, жаночы персанаж, па-першае. Хутчэй за ўсё, будзе зноў ебіпет. Це ще не запустити стрим. Спала під тебе. Ну, добре, що поспала. Ось. Так, запускаю ту циву, каб хоць нейкі гук быў. І адыходжу. В тишине сидели. Да божухна, ну можна неяк пропускать-то гэтыя застаўкі-то? Усё, хутка вярнуся. Так, всё, на месцы. Зараз буду залятаць у Discord, а пакуль невялічкая аб'ява. Там у пані Беляш сёння гадавіна афілейту. Заскочце павіншаваць. Ой, чакайце, не так. А як? Выбачце, не той шаутаут. Не так пишется. Холера! Так, Марки, здоров. Вітаю. Чуєш мене? Так, чую. Як нормально чуєш? Чи не дуже? Нормально? А, да ніби добре чую. Все? Так. Ну заебись, тоді все добре. Так, що я тобі хочу сказати? Я зараз налажу гульню. Нам треба з тобою доєднатися на якусь брилу Епікус Гейм, щоб хутчей можна було один одного знайти. Так, зараз. Треба Угу, дякую, Фуксі. Неяк відчинити ти епік. Этим сраным епіку один одного знайти. Я завсёды охуєнно працює. Слухай, Хі-хі. скинь мені, будь ласка, у приват Дискорда свой ТГ. Я махав кожен раз просто Дискорд зв'язуватися. Так? Подбешиває. Ага. Зараз, хвилинку. Так, я тебе покуль що даю. А як я не пам'ятаю, воно про зник ніби зараз можна просто додавати. Ну, ніби так. Добро. Зараз я тобі у Discord кину. Особисте кину нікнейм Епіка. Это у меня таки Епік. Ти кажеш, Телеграм. А, мне Фоксі скине. Фоксі скине твою. Мои поширить это. У меня там ще дагэтуль застався мой это, типа Светки Марки. Дагэтуль застався мой ТГ-канал. Ага. На їм 14 підписників. От-та-та. От-та-та. Сидять, блядь, чекають, блядь, покуль вовк, блядь, повернеться з лісу. Так. Чи буде щось тут буде. Ой. А, трошки жерло чомусь. Так, Search Friends. Ну-кась. Зараз А, ні. А, вот, додать. Ну-кась. Так, я кинул запит. Та керувати друзями. Add friends. Accept friends. Магербет. Так, ось, тепер ти єсть. Найс. Тепер я можу зачинити епік ніби, та? Та. Ну, ніби так. Так. Ой, що за хуйня? Роздають некие дропси там прям. Ну ладно, нормально. Гэта як позначиться, не хвалюсь. Так, Добре. я тепер зараз я гульню налажую. Угу. Так. Так. Так, чатик, заскочце да пані Беляш, павіншуйце з гадавінай афілейту. О має. О має. О має. Треба повіншувати. Все так. Угу. І ад мяне таксама. Я просто ведаючы, як у мяне Firefox адчыняе каналы падчас стрымоў, я махаў. Куды заходзіць? Так, о має. Так, ну ніби хай буде так. Чи ні, чи хай. Ну ні. Отак. Мабуть. Угу. Так, окей, это так. Зараз я потроху створю нам катку. Угу. І. Угу. Та ніби все. Та ніби все. Подтвердить уставлення. У меня, до речі, у меня ж на польській там, я не ведаю, як у тебе. А, я беларусізатор усталяваў. А у меня, не, ладно, не сенс, нема. Так, мне теперь треба неяк тебе додать. Тепер, гляди, як додається. Тебе трэба праз зайсці в другую, типу, даяднацца лакальна праз інтэрнэт і знайсці гульню по коду гры. Так, По добра. коду гульні там я цябе як яе скапіяваць? А, клікнуць, каб скапіяваць. О, нібы спрацавала. Так, і цяпер, о, і вось гэта код гульні, по якой трэба знайсці праз інтэрнэтаўскі это. Зараз я пагляджу, як ты там на стрыме гэта робіш. Я просто код не палю, я схаваў. А, то, ну, насамрэч, а што не паліць? Яна прыватная, по коду толькі даяднацца могуць. Ну, дык, типу, по код, падлучэнне о. гульцоў. Патрабуецца дадатковы кантэнт, які не быў вам набыты ці усталяваны. Кантэнт дадатак Rise and Fall, дадатак Gathering Storm. Я думаў, у цябе версіі. А у тебя ваніла? Ну, тая, што ў Epic раздавалася, то і её. А, так у меня Дякую, дякую, також, Нет, чекай, у меня також в. А я так? Так, чекай, а что тогда у тебя? Чего у тебя нема? Ты мне скажи, какие у тебя. Ты у меня стоит типа Gathering Storm, а у тебя что? Sid Meier's Civilization? Так, зараз я. Что у Як тебя есть? Боже, як на старонку-то зайсці, оно не дазваляе падчас гульні, ці то што, не разумею. Тебе можа ваніла і толькі некалькі ёсць дадаткаў, не? Ну, напісана ў мяне адзін аддон і ўсё, а я не магу зайсці нават на старонку паглядзець. А Що там? Театр. Бля, а что тады? А что я тады могу зрабіць? А ты не можаш іх адключыць неяк, гэтыя дадаткі? Это пераствараць толькі. Зараз я пераствару. Мне типа а-ля Gathering Storm. Так, давай-ка я гульню пакуль зачыню. Rise of the Fall ці щось такое, Gathering Storm. Зараз я яшчэ. Шторму няма. Тебе нема стандарт. Что стандартные? Мне просто бы зразумець, як у тебе можа называцца. Пачакай, а давай это покажи, паспрабуй тады сам стварыць. Покажи, что у тебе будзе пісаць типу зверху там. Зараз, зараз, чакай, я ўсё ж таки хочу на старонку гульні зайсці. Да ты куды гэтая кропка знікае-то? Ой, боже, бесіць мяне. Эпік гаўна! Я не запускаў гульню, ідзі тут! Петру. Запусти. А! Ну, это сумна, что якщо у тебе не хапае. Як так атрымалася? Тоді не А, я не могу на старонку задзірнуць, бо гэты контент не доступны. Та, яно ж не это, блядь. Ну, я давай, что Ну. зробім? Мне Ну, я буду блядь, я ж не зроблю, як по назві. Руки вот, так. Добра, а Я ты просто що? хочу асабліва сам стварыць, каб, ну, там цікавей было. А можаш як зрабіць? Блядь, ці пра стрым глядзець? Покажи мне. Мне трэба хочу тады даведацца, якой у тебя ўвогуле аддон ёсць. Да, Ты будзеш адкуль ствараць звоню? зараз. Давай так. Сеткавая гульня, ціскай, я буду глядзець, що у тебя інтэрнэт. І з самого нізу стварай. Ну, Справа. Зараз погляжу, что ты. Вот, стандартные правила у тебя, вот там, где стандартные правила, натисни, покажи мне. Выше, это покажи. Стандартные пираты, червоная смерть, кавалерия, гарматы, святое место, сторожа, супер, сусветная термоядерная война. Нихуя себе. Так, ну тады атрымліваецца, что у тебя есть пираты, нібы зверху самое новейшее, что ёсць, то бок я могу стварыць пиратаў сам. А, чакай, не, пираты, гэта ж, блядь, просто режимы сраные. А понаціскай, я зараз понаціскай на іх на чырвоную смерть, это просто режимы, мабыць, так? Яшчэ Ну, понаціскай, умовы покажи, перамогі. що тут. Пірати, Ага. Королевская битва. Ага. А, ну, А, ну, это все. Усё фігня. Так, ну, тады засобы, стандартныя засобы. Добра, я тады ствараю стандартныя засобы. Зараз я паспадзяюся, што будзе тое, што я хачу. А, чакай, дадатковы кантэнт. Ну-ка, усталяваны афіцыйны кантэнт, кантэнт, створаны супольнасцю. Так. М-м-м-м. Яшчэ не ўсё перакладзена. На жаль, беларусізатар на балацяную ставіцца, таму. Ну, не трэба, не трэба. Не рабі памылку, не рабі. Не, нават не думай. Так, а я що? Не рабі памылку, нават не думай. Так, окей, добра, тады я зараз створу стандартную праз вось ТТТ. Бачым, як атрымаецца. І табе тады адразу даяднаю. Толькі, на жаль, будзе проста Добра. Збіраемся. Гарадоў, дзяржава будзе не дужа. Але. Та ніби. Ну, праз інтэрнэт, вось. Так. Так, разам. Так, ну да. Так, всё, я тебе скидаю код. Кидаю тебе код. Код, код. А, чакай, што, ну, ён скапіваўся адзін і той ж. Так, вось. Так, і цяпер. То што ты? О, найс. То. Так, у цябе што ёсць па ўвогуле хлопчыкам, ціпочкам, за каго ты можаш гуляць, цікава? Так, Аляксандр, Амбіорикс. Ну, ты там хацеў за жаночага персанажа штось там. Ну так, тут штось Клеопатру. не ўсе ё. Брытанія Ну, ё. да. Там і так і будзе. Добра, то кажы, за каго ты будзеш, а я там асабіста тады пад это. Ну, якщо ти за жіночого, то нам повинен нам супротивник у выглядзе Траяна. Дорос. Ты штось яно тут часткова не перакладзена. Есть Ядвіга. Ну, які. Польшча, Ядвіга. А ти можеш там це, типу, за її? От мені цікаво, ти напишеш щось. А, ні, типа. А, ага, брак готов. Ага, ні, ну та, ти можеш, то нормально. Мае больш всього одну Там сусідку. чогось не хапае, а щось є, я зрозумів. Вырабляе культурны захоп суседніх клетак пасля будавання вайсковага лагера ці форта на дружалюбнай тэрыторыі. Адна вочка вайсковага курсу прыбегучых. Ой. За Британію не раджу гулять, тому забей. Ну, я схільны, канешне, да Клеопатры. Ну так бери, що хочеш. Я тады, типу, оберу, каб каля тебе было. Ці ж такі Егіпет, каточки шанаваліся. Так, Я за султана то можу пойти каля тебе буду. Аравійці. А цікаво, взяти контент недосяжний, тобто ти не можеш його побачити. Колеры гэтай Добре. цывілізацыі занадта падобныя на колеры іншай цывілізацыі. Калі хочаце, абярыце іншы каляровы схем. А, типу, ну, Халеры папярэджанні пайшлі. Попереджую, що ти можеш бути посланий у дупу зі своїм кольором. Так, ось так. А, у нас ще є додаткові хлопчуки. Два слоты яшчэ я. Зараз я тебе, ну, типу, так скажу. Гэта, як што, аля з гістарычнай шасці мапы. То бок, ты будзеш за сваім вясёлым Егіпеце. Ага. Так, я зараз. То бок сапраўдны свет. Та, ну амаль ён, типа, будзе абмежаны троху. Так, я тады падбіраю зараз персоў. Дзесьці тут яшчэ павінен быць. А, не, не то. Так шанавалі, і звыш захоплівалі прывязныя О, хорош. точку для сваёй брані. Шо? Так, нам трэбен, каб Была. Ты, всё, ты абраў, та? Ты там на Мгм. этом, всё, будзеш Егіпетам. Добра, тады дамовілісь, у нас тады будзе. А 6-2 апошніх не можна там, дзе гатова. Не, Такая можна, колькасць можна. гульцоў не падтрымліваецца. Не, яна будзе працаваць нормально, забей. Это такие, это рофл. Так, Грэцыя будзе. Мне просто цікава, ли у тебя будзе працаваць вось тое, што я аля беру. Тады. А, не, я могу, типу, тады яно працуе. Угу. Культурны, навуковы, рэлігійная фігня. Лепш такого тады. А я абраў, та, ёсць. Ёсць. А цікава, а ёсць тут тады магчымасць гуляць за асманаў у гэтым варыянце? Штось я не бачу ні да дупы. Ну, дзіўна, што тут такая колькасць не тое, каб дастатковая. Ну, пофіг, добра, я тады буду за Саладзіна. Так, і тады тут поставим аля Угу. Так, склад. Культурныя, навуковыя, я перамогі па ачках. Ага. 500 ходов. Я нібы гатовы. Можам спрабаваць. Давай. Так, я тут кольары зраблю. А што, з якім колерам тады яно падобна? О! Ну што, спрабуем? Ну так. Ну, поехали. Што тут атрымаецца па мапе? Я папярэджваю, што я буду блізка, тож я трохі ад цябе адбягу, каб табе па развіццю не ты. Буду займаць там трохі месца іншае. Але дзіўна, што типу аля для ванілы не зрабілі, ну, типу, ёсць Рым, а чаму Візантію не зрабіць ну, вось этой ванільнай такой? Бо чамусь Візантію магу толькі там абіраць у В дадатках. іншым рэжыме. Ну та, сам типу нібы там можна, калі сам пачынаеш, выпадкова Візантія знікае, чамусь нельга яе браць, як загуляць за яе, ну, то дзіўна троху працуе. Нібы у мяне все аддоны ёсць, але пры гэтым я іх всімі карыстацца не магу. У мяне была там версія троху падломаная, базованая на ванільнай, і у мяне там всё было, всё працавала. Потым я просто забраў тое, што типу это, я меркаваў, што там будзе також усё. Прям усё-усё. А тут атрымліваецца, што, ну, не ўсё, і яшчэ, блин, па сетцы, калі гуляеш, яшчэ і не ўсё яшчэ і ўзяць можна, хоць там і ва ўсіх нібы бывае ўсе версіі. Ну, дзіўна троху, як яны гэта рабілі. Але Ну, абы набывайце DLC. Ну, типу того. Оба! Вітаю! Ага, здорово. Вось, мы прям блізка атрымліваецца будзем. Но я адбегу ад цябе, не хвалюйся, можаш дзесьці тут якраз і пачынаць. Тебе бавовны дофига, бачиш? Ну так, шкода, що не пустиня. Бавовна і рис. Бавовна і рис. Прапаную трошку лівейше подалі. Ой, да Ти ладно. починав. Ну ладно. Ну, я прапанаваў бы троху просто левейше, каб у тебе больше месца было для этого. Для пабудовы новых гарадоў. Ну, малы куды-небудзь яшчэ. Тады ў той бок буду прасоўвацца. Ага, што не так. Парожні, так. Памятаеш, што мапа гістарычная. Прыкладна памятаеш, як выглядае сусвет? З геаграфіяй у мяне даволі кепска было. Бля. Ну, А. всё, будзеш вырашаць. Ход пропусти. Так, зараз. Я просто не абраў яшчэ, так, даследаванне, астралогія. А, Ці яшчэ. добра. Зараз буду паштурхоўваць адзін на. Ну ты што там пахадзіў? Мы ніяк, калі збірались там разам, там 4-5, было весело месцамі. Але калі пачынаюць хадзіць усе адначасова, то там, бля. А, блин, слухай, тут нібы абмежанне на ход ёсць, ці што? А, Я его ну, не прыбраў. Бля, я Ну, его, мабыць, не 40. прыбраў. Ну, яно нібы тады атрымліваецца аўтаматычна. Дзівіось, чакае. Можа, у наладах? Гришка на Нил подобное. Можа. Сарацыны былі там же, дзе, дарэчы. Ну, прабавім щось з кірачкамі. Можа, рэстартануць, калі тады гэтым самым, што абмежаванне па ходзе яшчэ 40 секунд, ну, то такое. А я не памятаю просто, дзе тады яна зменьваецца. Ну, давай, секунд, давай. Ну, давай яшчэ лепей раз. рэстартанем, но. Так, давай я пагляджу. Просто ў меню галоўнае выходзіць. Зараз пагляджу. Пакуль далёка не дасталіся, каб потым не крыўда была. Ну да, будзе потым, можа, душна. Троху за этим. Так, стандартная гра. ТТ. Так. Та-та-та. Так. Мгм. І з хлопцамі гулялі, там не было абмежавання па часу. Ну, яно неяк аўтаматычна штось сабралось, так дзіўна, што, ну, так бралось, насамрэч. Тож, бежим, бежим, бежим. Окей. Зараз пагляджу. Завтра будзеш на гусю? Завтра поеду это. А, так, ты ж казаў, то хіба що моўчкі, так. Мгм. Борьба, блин. Божухна, бачу і адкрытыя лобі, бачу. Ну та, там багато було. Блин, я не можу зрозуміти, де тут тоді. Приватне. Жаўнера или ўладу ў арабскім Егіпце. Так, я ствараю, зараз собі дам Точка з адукацыі кепска. Нейк такі. Створив код на заходь, поки що я Фактаў не ведаў. Угу. пошукаю, де тут воно. Чи треба це трошки зрозуміти, ну, як по-польську гучить. Это моя Клеопатра. А, вот, таймер без таймера. Стандартны таймер зноў з'явіўся. Дынамічны таймер. Динамічно що значиться? Ну, неяк ён ці хуткі або падлаштоўвацца будзе ці неяк так. Так, А што давай вось просто без гэта? таймеру. Без таймеру. Ну ось це я брав, то воно то. Угу. Так. Ну ось воно ніби так і було, чому воно. Не, да. Дивно. А якщо ось так оберу? Ну, не змянілася нічога без таймера. То можа просто, ну, менавіта таймер. Я не бачу. Ну, карацей, без таймера ўсё добра, напэўна. Окей, добре, тоді ось так. Окей, тоді ось так. А. А. Так. Вось нібы тут няма, то не павінна быць таймера. Окей. Добра, так, окей. 30 гігоў, 20. Ну хіба што ў цябе з дадаткамі. Зараз я паабіраю цепочку. Раскажу дакладна. 18 і 3. 18 гігоў. Ну, чистая версия. Угу. Так, хто тут яшчэ, каго я там набіраў? Світло звела. Сумно. Сумно. Що на всю ночь? А 500 ходов не мало? Ну, їх до хрена. Ну, да ніби, ну, я не повинна обмежувати. А, ну то бок можна буде протягнути, да. А, ну так, там же ж було. Хочете гулять далі? Это на тур. Ну, ты пока что погляди, може, все ж таки я щось там проглакав. Я когось ще обирав і забув кого. А. Ніби Бріто. Ніби. А давай. Давай зробимо так. Отак от. Как було веселее. Окей, добре, я тоді беру те ж саме. Окей. Угу. І перевіряю ще раз. Типу, нема обмеження на вечірню туру. Раз, стандартне, т-т-т, старожитність. Таймер прибери. Просто. Ходи. Не, мені Ігор і каже, таймер прибери, ну я гляжу таймер без таймера. Ну, ніби таймера нема. Ми ж якраз таки його рестартуємо. Ці він десь застався, Так. ці що? Не, не Не бачу. повинно бути. Ліміт ходов по хуткості гульні. Это як? У левом куте у тебя. В лівому куті. Давай я погляжу, як у тебе це виглядає. А, это мой на стриму. А на что прибирать? Это розыгрыш цукерок. Что годину цукерки хтось виграє. А, ёлки-палки. А, боже. Окей, добре. Тоді. Вже більш за год існує. Весь час це працює. Ну давай, спробуємо заново. Мгм. Я сподіваюся, що. Ніби, ну, нема там. Я не ведаю, чому воно в яким чином там таймер з'явився. Я зовсім створав таким чином і нічого не було. А тут воно бац і. Ну, Ну, дивная добре. холера. Та-да-та. From the first stirrings of life beneath water to the great beasts of the snow, Не заважав. Ну, ось так ось. you have come far. А ён там быў увесь гэты час. West on towards the stars. Сфінкс, унікальнае паляпшэнне, і што ж ты даеш? But you are cunning and full of Де? У Клеопатри? Ну так. charm. Там. Так, на тых самых месцах. Просто по левому боку у мяне пустыня, там нічога няма. Куды мне там адыходзіць, а раката тут не тое кам далёка. Проста па клеткам я маю на ўвазе, што якшчо па клеткам, то ты будзеш там троху. Ну, пофіг, глядзі і сам рабі ўсё, я табе нічога не кажу. Не, ну проста каля ракі трэба ж у любым выпадку сяліцца. Ну, можаш. Ты можаш прама на бавоўне засяліцца, вось гэта, якая ў цябе пад бокам, і тады ты аўтаматычна апрацуеш гэтую клетку. Табе не Ну, трэба плюс будзе яе яшчэ апрацоўваць. Ну, плюс тут яшчэ прыбярэжны горад, якраз такі бераг таксама непагана, бо некаторыя цуды патрабуюць. Ну, глядзі сам глядзі. Рабі там, дзе рабіў, усё. Я Ну, табе напэўна, нічога. так. Літаральна Егіпет. Вспоминаю географию, да. Это літаральна Егіпет, да. Літаральна ён. Но Ну, никто не захотел знать. столица. Ракедет. Ну, столица нібы не там знаходзіцца. А, дарэчы, ты можаш яе пераіменаваць. Ведаеш, што там гістарычны, які горад быў? Ведаеш? Я табе кажу, у каточка з адукацыяй не ўсё так добра, як вы думаеце. На гэта месца, дзе ты стварыў горад, Александрыя знаходзілася раней. Калісьці. Ну, ты прыкладна па гісторыі, що браць. Не, ну можа, назва-то змянялася. Ну, Александрыю разбурылі, яна больш не існуе даўно. Ну што, ты ходзіш? А, ну, О, ну нібы няма. Усё, абмежавання няма. Угу. Так, во, цудоўна. Так, а руіны ж тут Добра. як у пятай было, і ўжо гэта ўсё. Та, бывае такое, та. Ёсць сэнс пабегаць, паглядзець. Пабегаць, паглядзець трошкі ёсць сэнсу. Збор законаў, дысцыпліна, вайсковая справа. Я ўжо забыўся, як у гэтую шостую гуляць, ты ё. Я трошкі раблю фору, я адбегу падалей, каб там, якшчо і цябе не заважаць, і я хачу трошкі ў іншым месцы пасяліцца. Самае смешное будзе зараз, я там напарусь на когось, і яны мяне заб'юць. І ўсё, скончыцца гульня. Там типа Сірыя, там дзесьці справа ад мяне. Там ёсць. А барбары ёсць? Та, ёсць. Я, ну, нават Вось на ёсць, барбару типа, можна ляцець. Ёсць нават барбарыянскі, это, типу, мод, яны ствараюць паселішча. Прям такія, якія можна там наймаць у ім. Типочков, типу, яны могуць там развівацца, типу, нейкім чынам. Ну, такое, умоўнасць. Выведнікі варварскія. Ё. Што там уже знайшоў? Выведнікаў барбарскіх. Ну, у пятых такой не было. А, о, я табор іх не знайшоў, халера. Адразу блізка будуць. Ой, як у пятых яны набрыдалі, ты ё-моё, тыя барбары. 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 Бля, и это. А не, я не Тяжкий выдаю, барбары. конечно. Не выдае прайсці. Так, даследаванне. Пу-пу-пу. Добра. Пу-пу-пу-пу. Дзіўна, што больш яшчэ нікога няма, хто бы хацеў. Блин, со мной там, ну, типа, былі раней там хлопцы суполкі з Евелхарта, то там нібы, ну, былі, але, ну, такое, іх зваць, клікаць, яны нібы, ну, навряд ли пойдут. Ну, я запытаў трох хлопцаў, ніхто не захацеў. Не, забылись на такую имбу. Что, ты ходишь там? Мгм. Ну, я, конечно. Я проста думаў там над тым даследаваннямі. Щось воно, конечно, не ўсё перакладзена месяц. Ну, так, Нельга падмяняць ангельскую. Такое. А что там, прям из российской типа нібы? Ну, яно Пераклад. падмяняе балацяную. А, мех. Та ж самая гісторыя з пятай. На жаль. Але там цікавы пераклад на пятай, бо там Трашкевіца, больш такія старажытныя словы, там, напрыклад, не медь, а спіж і усялякую такого кшталту. Хтосьці спіж, а хтосьці не спіж. Хі, ха-ха, хі, хі, ху-ха-ха. Хі-хі, ху-ху, ха-ха, ху-ху. Ось вам хі-хі, ху-ха. А, сацыяльны інстытут, ё. Для будаўнікам будаваць сфінкса, унікальны для Егіпта. Плюс один веры, один культуры, один прэстыжа. Плюс два веры, калі пабудаваны поруч з дзівам света. Балоне ракі. Міжнародны гандаль. Так. Подумать. Ну, Зараз слышь, тады. Зараз бы подумать. Палітычны курс. Ой, ё, я забыўся об этом. А ён табе нагадае ўсё адно. Ага. Не хвалюйся. Ён табе нагадае. Это либо ему варвара. Добра. Дарэчы, па дыпламатыі нібы можна. А не, нібы нам не дасць. А, гэта мяжа мапы, ёперна. Дзе? Ці што? Дзе мяжа? Дзе Ніжэй. мяжа? На поўнач. Ніжэй, ну та, там прям чакаю, прям унізе. Та, там ёсць мяжа мапы. Ё, а ў пятай проста яно пераходзіла да гары, ўсё. Это дзіўна, конечно. Не, так, не, проста гэта ўвесь, ну, уся мапа. То бок там яна да нізу, да пэўнага месца Афрыкі і ўсё. Типу там ж мапа ўся астатняя ж далей, вверху будзе. Не, ну я маю на ўвазе, што ў пятым у гэтым сэнсе лепей, бо там усё ж таки земная куля якраз таки прадуманая, то бок ты спускаешься ўніз і з гары з'яўляешся. Гэта типу Средиземное море. Окей. Так, Робін Гоген, зараз з каралеўскай бойкай. подумаю, як мне зрабіць лепш. Што я тут пабудуюсь, Так, як што я Вера. пабудуюсь. Панскае судно да ежы. Піраміды хачу. Окей. Так, а колькі там будаўнікі каштуюць? Дзе там набыць клетку, набыць за золата. 100. Ага. Так, Веран, погнали. Есть еще Humankind в эпику. А я не памятаю, раздавалі яго калісьці ці не. Я ось пачынаў быў той Humankind, і з аднаго боку цікава, але з іншага неяк зусім незвычна пасля цывы. Там трошачку ўсё ж такі інакшыся. І баі ты ось такія больш хітрыя, мудрыя, Мені больш. мудраелістыя. Мне учора сябра закінуў інфу, што пачалі працу над, ну, збіраюцца пачынаць працу над медыявалам трэцім, типа там Total War 3 медыявал, аля там быў моя любимая старая гульня медыяваль Total War. Ну, у Будуць, чатик типа, сёння аля ось пісалі наконт трэцюю гэтага, частку. але я ў Total War Трэцюю чутно не частку. А, моя улюбленая гульня старенькая. А, у мяне мае быць, ну, трэба будзе паглянуць потым. Що ти кажеш? Казав забрати. А, А, гэта аб Humankind, тое, што аналаг цывы калісьці выходзіў. Ну, щось таке. Зараз там купу всілякого, блін, пане тоді. Ну, там різні old, щось там, old world і так далі, всілякого. Там. Купа гамна розного існує. Так, зараз ми щось оберемо. Так, пирамиды. Ух ты ж, я маю 8 ходов. Так, Племянное селище, что это? О, будаўніка знайшоў. Та ты ж. У меня есть А. пантеон. Спадзяюся, пантеон. Ха-ха-ха. Мне выпадкова так атрымалось пантеон атрымаць. Я паграбіў село. Паграбіў село, мне вяру дала. Абрабаваў. Ну, паграбіў, так. Вёскі абнёс. Боже, жах які. Вось там пасля каго каровы абасраныя ты, ну. Ну, то, блин. Ну, што зробіш? Не, у мяне няма Humankind чамусьці. Можа, яно просто было недаступнае да у Беларусі. Так, а табе я магу штосьці. Я табе магу надаслаць якуюсь. А, у цябе нічога няма. Так, добра, не сэнс тут. Я меркаваў. Можна, типу, аля як што сяброўства, а это, то мы будзем, типу, бачыць там адзін аднаго межы, то там. А, Да, хорошо. прадстаўніцтва адчыніць. Гэта ўсё. Ну, прадстаўніцтва — это ты пабачыш, дзе моя сталіца, ты зараз вам не бачыш, дзе моя сталіца. Дзесь там, на ўсходзе. Need to interstream ideas, winter drops, fest and new sponsorship oops, are here. New sponsorship opportunities and exclusive drops Ну, што? available now. Що? Ти чудненька халера прийшла. А, ну так, така ж саме. Там якісь емотки якісь нові І з'являються, додаються. І світу старожитного світу і античності. А, мне не трэба нават міжнародны гандаль чыніць, каб працоўную павіннасць адчыніць. Так. Ну, ладно. З тобі так. Ну, я, ну, чамусьці так ходзяць з затрымкай, ты націскаю там па клетцы. Ну, стаіць, щось думае. Може, Можа, інтернет? ад пінгу? Можа. Може, ну, може бути пінг, так. Може залежить від пінгу. Капец, у пакрокавай гульні ад пінгу пакутваюць. Гэта наступны ўзровень просто інтэрнэту. Що це у тебе там это? Ну, якась дивно себе поводит твой интернет. Так, наступны ход. Грабую другое село. Пограбил другое село, дали еще одного разведника. Це Не, ну найс. вы паглядзіце на гэтага грабаўніка. Капец. Жахікі. Граблю все, нормально, нормально. Ну, мені подобається, нормально. Каточак тут сабе будуе, кано, ну, не карацей, у нейкі эканамічны шаг, щось выведкай займаецца. Зараз ми визнаємо іслам, чекай. А, гэта шмат чаго тлумачыць. Скоро з'явиться іслам. Ролплей пайшоў, я зразумеў. А ти думав? Я знайшов Сірію. Вітаю. Апельсина? Сірію, персу. Так, а тут ён? Я щось не бачу, падаецца. Перси? Перси? Не, апельсины. А, ё, апельсины, цитрусовые. І ось цитруси справа, там десь Мгм. там тебе. Слева. Хомяк, здоров, здоров. Что, у меня досі нема обводнення. Пращники, ё-моё. Ти там это, рихтуй армію, бо, блядь, у тебе там барбаріни під боком, зараз тебе і будуть это, сраку мотику тебе. Сраку на мотику. Ну, ось барбарські ГТ. Будуть тебе натягувати. Боже, да колькі гэты свіран будзе будавацца? Ну, пэўны час. А, ёсць. Я просто хочу бавоўну альбо. Не, у любым выпадку патрэбна абвадненне тэхналогіі, каб усё ж такі і бавоўну ўзяць, і піпісіны. Так, трэба залежыць ад этого, што ты там. Всё залежыць ад таго, як ты будзеш вывучаць тэхналогіі. Та я піраміды хачу, я таму ў першы бок туды пайшоў. Ну, вядома, навука і. Так, і дарэмна я гэта яму сказаў, ён зараз будзе піраміды будаваць. Піраміды. А дзе? У Егіпце? Якія піраміды? Будзе ніякіх, няма ніякіх пірамідаў. Зараз. Для выгода, блядь. Адзіны. 29 ходов на гэты цуд свету, та ты шо? Ну та, нармальна. Ты лепш войскі трымай, блядь. Бо зараз табе дупу Доўга, доўга ўсё будуецца. Парэжуць сраку табе, ну, если будзеш. А як тут расставіць грамадзян? А, во, бач. Можна. Ну, Я знайшоў. Яна аўтаматычна непагана выставляе. Тож можаш проста прыярытэты справа та рабіць, або забаронкі, вось якраз то, як ты робіш. А можна, типа, лапкамі паставіць прям на пэўнае месца, але, ну, не раджу. Типа, проста пастаў так аўтаматычна Ну, на што. 6 на вытворчасць нібы і не ўплывае. 3 сем'і ўсё роўна. Тое ж Ну, у цябе самае. няма, бо у цябе клетак няма на вытворчасць. У цябе вакол А, бачу, вытворчасці бачу. не хапае. То бок Колькі? табе трэба клеткі вось з этой вытворчасцю, яны якраз такі на раўнінах знізу ад цябе. Я разумею. 25. Это Эх, одна шкада. асабістая складнасць Егіпета, там, ну, табе трэба знайсці, якім чынам падвысіць сваю выпрацоўку. Там у дрэве развіцця ёсць шлях на этой, выпрацоўчы клетку, типа выпрацоўчы этой. А, чакай. А, не, ёсць. Не ведаю, як у цябе там па-беларуску, но там яно ідзе як гэта дзялянка выпрацоўчая. Яна там дзесь у дрэве, яна далёка, але, ну, на яе трэба ісці, якщо ты хочаш у якийсь час, каб табе хапала выпрацоўкі. Але у Боже, цябе ну, а палепей? А палепей оно не можа стаць, у мяне там ферма. Ці не? Я і забыўся, што тут трэба пэўныя клеткі на тыя цуды. Халера, влада навукі. Што ты будуеш? Піраміды это? А, не, это. Света. Этерменко. Ну, это Так каля много. мора пхай там, табе хапае этой Чатыры жратвы. ежы, ну ладно. Вось хуяр, та, там і всё, нармальна табе, пофігу. Няма праблем. Табе вакол клетак з жратвой до хрена, у цябе яшчэ мора ёсць. Так што нічога ты там не страціш, якщо ты там клетку троху. Ялинки, вони Перебудуєш, ці вимкнули. А, в сенсі новогоднє. А хто делал ключ? В тым сэнсе, што там у вас у горадзе на плошчы ўключылі ялінку, а святла ні ў кого няма. Бля, Дзе? что за пиздец? Ну. Прабавім, што з каралеўскай бойкай. Дакладна падключана. Асаднікаў яшчэ б набіць, а? Ты ходишь? Ну, у мяне напісана: «Пачакайце». Бля. А что Прапаную надо? скласці Ну, дэкларацыю пра сяброўства паміж вашымі цывілізацыямі. А ну я прапусціў. Я табе запрапанаваў. Я націскаю, нічога не адбываецца. А, во. Рады паведаміць свету, што нас яднае наша сяброўства. О. Ты сапраўды нейкі пінг. Я проста націскаю там і чакай. Ага. Ну, мабыць, ёсць трошкі. Ёсць. Згоден. Ялинки? В кожному районі? О, як. Де клонство? Ну, лепей ти замість тих ялинок сапраўды проста вось неяк буде когось энергію на асвятленне. Ёсць. Та не то, каб там у асвятленні тут справа грошы, блядь, што на што вытрачаюцца. Вось што. Я Не, такого. блядь. Меня месцамі там зараз здзіўляе, блядь, гэта вся, асабліва там з гэтымі а-ля мирными угодами, блядь, там пиздец, якась такая история. Сорамна глядзець, блядь. Ты агент Краснов, блядь, там. Так, слухай, а рудня, яна просто на клетку з вытворчасці не стане. Та яе трэба будаваць на этом. Ну, на камні і чымсьці падобным. Та, на пагорках. Табе, ну, ёсць сэнс гандлёвыя шляхі рабіць унутры дзяржавы, то бок будуй Гарады. Дадатковыя гарады і кідаеш паміж імі гандлёвыя шляхі і такім чынам падвышаеш выпрацоўку, то бок там это такі асабісты прикол можна зрабіць, типа, калі у тебе не хапае выпрацоўкі, это вось займацца. Это, як кажуць, это яйки лизать. Нам замест Там першай сабе вымкнулася говорить. пятая. Да. Вся хата охолола. Ну, это трында, Хорошо. конечно. І зараз атрымліваецца, некалькі гадзін было з таго святла, і ўсё ў выніку. І нават не прагрэлася нічога. Мах. 60D. Плюс гарадоў на 15. Ё-моё. Плюс 2 житла. Ай. Якая дичь, Куды з якая тымі пірамідамі папус наперад, ты, ё-моё, трэба было абвадненне. Ладно. Дзе там пірамід? Яшчэ няма піраміда. Ну, ты так, нема. А ты варвараў Ну, я тэхналогію. Не, я просто выведкай займаюся. Ну. Ну ты глядзі, яны зараз прыцягнуць да цябе чатыры атряды, і ты смактанеш. Папярэджваю. Далёка, Ну. далёка не гоняй воинов своих и поставь их лепш похилиться. Ну, фловы пожадана так, но я просто знайшоў нібы мясцовасць, куды яшчэ можна асяліць. Ну, конечно, Сломалось только ніжэй 50. У тебя ніжэй ты можешь поселиться, ты еще направо не пайшоў, не паглядзеў, что у тебя справа знаходзіцца. Пабег чамусьці налево ў пустэлю, справа у тебя есть еще делянки. Я хацеў есть руіны дальше. пашукаць, я вось і бегаю і шукаю. А, ну там не то, как это типа ля сёлы. Ну, у тебя снизу, ну, может, где есть сёлы, я не ведаю. Ну, ось хачу і будзе знайсці. Я три села знайшоў. Так, а ты І ўсе абрабаваў, так? Та. Есть. Жах. Світла не було з 9:30 ранку. Чакай, а гэты паселішча ты маеш на ўвазе, гэты замест руін ідзе? Просто я штосьці падобнае знаходзіў. Та. Ой, а я знайшоў. О, тут каменне. О. Так, яшчэ 2 хвіліны да абваднення. Я зараз зраблю такую пакость. Зараз зраблю пакость. Опа-па. Ну, я пакуль нічога не пабачыў. Я зрабіў пакость. І задаволены які. Та, там перс цягнуў этих поселенцаў, як спиздил. А, ты іх захапіў? О! Ну, дык, а хіба не абвясцілася вайна адразу? Не? Обвестилась, да, пришлось А. повоевать, атрымацца. Будет все, война, война, пачалася война. Пу-пу-пу. Не, ну, раней інакше не жылі, ну, типа, Ну, та. Только это, War Forever. Починається бойка. Зараз будем. Так, мені треба якогось железа працювати. Що таке? Ты вытворчасці, але не маракі. Воно. Нема ракет? Що? А, ну, Ракі. Нема ракі. Ракі? В сенсі, Ён уже каля ракет. города. Не, я тое, што я знайшоў. А, Ти ж каля рэчкі якраз пабудаваны. То. Ну, я так. Ну, я проста ўсё ж такі гляжу яшчэ, куды можна будзе падацца. А, ну там злева рэчак не будзе, у цябе толькі справа. Там па рэчцы, па Нілу. Ну, У тады я Афрыцы ўсё каля ж. берага. Ну, логічна. Та не абавязкова каля рэчкі, што ты ўжо пачынаеш? Це такое, умоўнасць трохі. З рэчкай. Пригляну. Ты галоўнае, ну, якшчо шукае, табе лепш займаць вось гэты прастор, тыпу, які ў цябе зараз ёсць. Там на 2-3 гарады ўжо на гэтай мясцовасці можна трымаць. Вон, пабудуй сектар газа ад справа ад сябе. Можаш газу пабудаваць. Знойдзеш Іерусалім, там Іерусалім справа якраз табе знаходзіцца. Эх, Што гаўнякоў-то? Покі пачынае ядерную праграму. Тут я яшчэ і рэчкі шукаю. Ядравая праграма пачынаецца. Так. Чакай, Локі зараз стрыміць, што, гуляю цыву ці што? Цыву-то не гуляў ніби на стрымах? Я не бачу. Дзе вы? А Локі зараз стрыміць? Ну, вось мне Егор піша за Локі. А. Локі пачынае ядзерна. А, можа, ён не, можа, ён мяне зблытаў з Локі, я ж не Локі. Можа. Це Егор ужо і забыўся, блин, як я это. Гучыш. Я як гучу, блин, да. Зусім ужо забыўся. Забыліся на мяне. Як Беляш казала, я ведаю, што ты стрымер, бо мне казалі, што ты стрымер. Але доказаў няма. Ну, у сэнсе, ёсць это, кліпы застались, там штось ёсць, якісь кліпчыкі. І ці я ўсе выдаліў, не памятаю. Можа, штось і ёсць. Як гэта падклалі доказы. Ты націснуў? А, ну, пінг, пінг, Напарніка пераблытаў. пінг, пінг. Ой, трэба ж Похож. пахнуть. А, ці чакай, а колькі асаднікі каштуюць? 160. Эге. Так, Так, висячие огороды. Висячие Бля. огороды. Бля. Ну, що там за гукі такі відбуваються, бля. Та, ні. Може, то Марк там. А, ні, я б, наверное, перебив. Та, перебито. Ну як ти мог, як ти мог? Взяв, перебито мені звуки. Сум. Сум. Журба. Так, а чекай, що мені тоді? Навуку хрен з її з наукою. Навіщо нам наука, коли є релігія? Несумяшчальныя рэчы. З релігії. Так, ну, я мяркую, нам трэба ці то железо апрацоўваць. Што лепей, сцены ці железо, блин? Ну, железо. Мяркуеш? Ну, у перспектыве мечнікі, ўсё это. Можа, і ёсць. Но мечнікі потым, это пакуль што будзе коп'я. Нам, бля, ну і сцены. Ладно, добра, давай, да. Ты, мабыць, правы, хай будзе. Хай будзе спачатку было слова. От. Так. Глядзі, блядь, на перса съебывае ад мяне. Трымаў пиздюлину. І съебывае, блядь. Ну что, нормально? Все добре? Прийшов тут це такий, блин, это, разумник. Хотел меня это. Что ты думал, я что, я буду это? Слабенький якийсь? Будеш тут сам собі будуватися потихую. Говнё, говнё. Чакай, а што, ад Не, культуры межы не павялічваюцца? Межы Там павялічваюцца горада ад яго там, чакай, ад тэхналогій там штось такое, ці ад ежы штось такое. Ад ежы. Павялічваецца тэрыторыя. У мяне, напрыклад, ёсць пантэон, які я паставіў пантэон, які мне дапамагае хутчэй это, я это буду, ну, типу, як це сказаць? У мяне гарады хутчэй растуць. Ой, не збірай нас ніколи. Приперлися, приперлися варвары. Ну, я уже набыл варваров. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. И что там, до хера? Типа трошки. Ну, будет. пакуль. О, уже все починається. Зараз буде другий исход, ті перші там, які він там. Їду. Ну все. Збігуть у Єрусалим якраз. З 9 до 10, до 10, з 5 до 9. Ну, такое. Так, я мабуть, Ну, тобі принаймні, ніби недовго Може, я відносно. до тебе гандльовий шлях, може, проведу. Ого. Якщо мені хопить, этот, там, тут першопочаткові гандльові шляхи не так далеко ходять. Мгм. Так, край железа, зелений млин. І животворчість. М-м-м. Па-па-па, па-па-па, па-па-па-па-па-па. Мене чомусь заїла ось эта мелодія з Зельди. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. Да, я у Зельду не гуляв. Пам-пам-пам. Та я також не гуляв, просто я ведаю, що я Мгм. глушить. Это, просто трошки глядел, есть же прям фаны, прям. А ти чув на стриму не так давно, там, день, ну, дня два тому була уга-уга бам-бам. Ну, шо, это, не, это Фокси там щось видурняв, не? Ну, это просто песня, ти ще, напевно, пісню саму не чув. Не, все, а, ти про пісню, не, чув, я пам'ятаю. Ну, І мені гэты гурт сподобався, алло, я потім гурт гэты додав собі, і слухаю зараз їх пісні, коротше. ти ще кліпи погляді, там де такі пришпільні. Ну, я не таке, у кринжовий бок і переготать, так. Ну, там смешно, так и там песни у перекладе смешные. Там есть песня про пиццу Маргариту, пицца, пицца, пицца Маргарита. Яшчэ йо про енергетики, ти White Monster. Я там поглядів. Ну, ось, я кажу, що там веселуха. Раз, два. Раз, два. А ну геть з моєї плантації. Лунати. Ковалок. Боже, ну зараз же ж зламає, ну, розбурить. Так, які, чекай, загаду. А, ой! Так, місце. Будовник. Так, що я тобі скажу? Я побудував другий город. Ну, я б, може, зараз би і не збирав на осадників, але... Курва, я спалив плантацію. Собака, говна. На, тримай, на, тримай. На тобі за піпісіни. О, я можу до тебе гандльовий шлях накерувати. Добре. На тебе пойде гандльовий шлях. Я йому худі кишеня. Він що? О, пришпільно. А як? А где вони тобі розмішані, що ти їх не могла знайти? Піпісінове мстя. Ну! Так, все, я з ним помирився. Війна була хуткою. Пиздец. Поселенцев избег. Нормально. Мы вирішили все хутенько. А як відремонтувати плантацію? А, я бачу, знайшов. Ремонтує тільки твої ти. Ну так, Хто так. будує, Ну так. Я просто глядів на будівництво і таки думаю, не бачу тої кнопки, а потім побачу, що є ремонт. Той, хто за це, той будує. Далеко я Ремонтує. від одного. А, о. Так, якщо я збігаю в туалет, ти почекаєш трохи, бо Та, мені та. трохи треба. Покекать. Зараз прибегу. Ход одразу пропущу. І прибегу. Додатково 25, сука, меньше веры. Так. Дароки, Олег. Вот я. Ну, я вось. А, дарэчы, так. Дякую, ты, Егор, я щось не подумал. Забыўся. А яны мне не, щось не продавали, не прапанавалі гэтае самае пахадзіць. Маневр, войсковая справа. Это у кавалерии старожитных свету и античности. Не, войсковая, да, не. Эволюцию ЗРВ. Зрадницкую псину. Па-першае, я не ведаю, дзе ён там сядзіць. Па-другое, у мяне войска амаль што няма. Я это самае ж сяджу, у асноўным займаюсь пакуль больш усялякімі эканамічнымі адбудоўкамі і падобнымі рэчамі. Так, будаўнікі. Ты што, ўсё межы не павялічваюцца? Ну, раней оно было праз культуру. А, не, павялічылася. Вау, адчынілася тут. Чакай, а тут толькі ежа. У мяне два будаўніцтва ё. Ну, давай тут ферму і адбудуем. Даследаванне. Працоўка бронзы, стральба з луку. Грошы. Мне б яшчэ рыбалоўскую лодку зрабіць. Рыбацкае судно. Так, піраміда, бронза. Ладно, трэба закрываць усе гэтыя тэхналогіі пачатковыя. Там просто стральбу з луку пакуль зробім. Так, маркі пакуль ходзяць, я, можа, пайду паднаўлю каву ў такім-то выпадку. Божа, мне яшчэ адныя барбары пруцца. Ну, вядома, вядома. Всё говно пайшло. Так, я пакуль ношу. I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number 45s, one with cheese, and a large soda. Я на месцы. Ты тут? Что там? Я на месцы. Я тебя только не чую. Что, Граэль? А на стриме меня чуваць? А меня чуваць там? А, да, чуваць, это правда. Все, я это. Волк захапіў стрим. Захапіў стрим. Я пакуль што буду ходить. Пакуль гэта магу сабе дазволіць. А то я штосьці, блин, з'еў, і мне троху трусіць. В туалет. Спадзяюся, я больше не пабегу. Але мы нікуды. Чую? А, всё добра. Але это, мы ж нікуды не спяшаемся. Я завтра на працу не трэба, а паеду я завтра ў абедню, тож хапае у нас часу. Ну што, ты сталіцу так і не перайменаваў? Зуй, доброго. Yes. Это. Перайменовуй сталіцу ў Александрыю, што ты сидишь? Трэба гістарычны, каб было ўсё, гістарычна. На гістарычнай мапе это, гуляем. Не. Не. Тебе ще повинен з'явитися Каїр і так далі. Та-та-та, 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 та-та-та-та-та. Тут ж, до речі, ще є чат. Чат є. О, могу купить мужиков у этого, у компьютера. Угу. Цікаво. Можна хлопца купить. Ну что а ты куда дышал? Я просто не шел. Ты что, пока штовал? Шавермы? Блин, а сколько ты ведаешь? Так и было. Я ел это. Я ел шаурму якраз. А, тьфу, блин, я только что сполохался, подумал, что я неправильно поставил вот эти городы свои, я теперь гляжу, что не, ніби нормально. Ніби нормально. Теперь это арабская назва Александрии. Да? Ну окей. Там, та й Александрію там знищили амаль. Типа, може, там каля руїнів вони потім обновили. Мужиков так і запишу. Набиваю мужиков. А, ну та. Ось. Тож. Може, як хочу, перейменовувати. Ось, я про що, я про що, я про що? А, да, я хотів каточку сказати, що йому якраз має сенс там а-ля налево розвиватися, там далі купа територій, які ніхто не заселює. А я тут буду справа потроху. Красти, красти, красти. Все выграбаваць. Так, апошняе я не пачуў. А, ведаем мы аднаго Александра, і дзіўна, ён яшчэ свае паселішчы не гэты сам. Ён есть. Не, я не за того кажу, що Не за то. твоё гэтае самае. А, ну, Александрія. Мгм. Ну добре. Окей. То еще македонский, да, хотел сказать. Македонский хлоп. Так, Так, Сфінкс, культура, вера. А, не. Ежи, не. Давай ежу. Так, ну треба може з барбаріянами пойти потрындзить. Трохи, до речі, ніби это, пінг нормалізувався. Ніби так. А ти висячі сади будуєш, я так розумію. Ні, я нічого не буду. Серйозно. Ну так. Я ще нічого особливо такого не буду. Ну зараз я погляжу. Ну 10 ходов я їх можу подобати. Ну так, это буду. Ну, будуєш, короче. Так, Мгм. буду будувати. Угу. Вже пришесть, треба красти, красти, красти. Там то. 13 треба будувати. 10, за Може, я 10 йому ходов. Ну, може, я запитав. Ну, що ти запитав? Сам запитав, сам. Ну. То треба будувати 13. О! А! Крыш поржать. Шо? Варвары переходных поселенцев. А, У. Бусіць табе, ну, капец. А? Кого? Бусіць цябе атрымліваецца. Ну, зараз пода, пойду заберу. Вони забрали у його поселенців ще одні. Ой, хорош. Ну все, треба йти. Ой, шчасціць гэтаму ваўку. Треба йти забирати. Ну, комедія, ну, комедія. Так, чекай туди. Так, А, ну, інстытут. нормально. Культури. А, Наступна станція — Інститут культури. Олігархія, Антична республіка. Та-та-та-та-та. Політичний курс. Это так не щастить этому хлопчуку. Який сум. А дзе шчасце, дарэчы? Паказчык шчасця. Щастя як? А вот задовольнение. Типа яно каля города твоего. Злева. І з'являється, якщо яно дрэннае. А у тебе я не ведаю. А, недастаткова, бачыш. Що Ну, недостатково, да. то треба. Давядзецца гульні і забаўкі рабіць. Яны там ці поля падніжаюцца ад колькасці жыхароў, так далей, там ёсць пэўны скейл паказнік. Блин, варвара дупа. Іх там сапраўды до хрена. А, подвышение. Ё-моё. Не диво, что ён его. Блин. Не диво, что ему погано, бляха. О, курда, он зараз може ёбнуть моих. Ладно. Ось так зробимо. О, асаднікі, так, чакай. Нарэшце я нам буду будаваць яшчэ адзін горад. Буду будовать, буду, буду будовать. Буду. Буду. Нарешті будувати. Так, а у мене, ага. Зірвати. О, піраміди у мене з'явились, можна. Але я на 15 ходов, дохуя. Не то, як б хотілося. Два завершаны дзівы свету. Невядомы гулец скончыў будаўніцтва Стоунхеджа. А, ну, это, блин, хтось і там. Хтось і там. Вы скончылі будоўлю дзівы свету. Блядь, як гэта вымаўляць? Это Минанаки. У перекладі якась не вельми. Не? Це нормально в перекладі. Та норм. Ніби там так, водяний млин, кампус, заповідник. Технологія. Технологія. Блін, ні, треба это. Щось я это. Там варвары ще злева, ой, зверху от меня з'явилися, блин, их тут до фени. Дофіге їх. Треба всіх пиздить. У тебя як? Ти вже побився з ним? Не, я тут бараню пакуль потрошечку. Тут свято ти вже побудував якісь вони, я бачу. А, Ну. поставив, обороняєшся. О. Ну добре. А що ви червоне усе? Став у прийом. Приймаєш. Это. А, это осадники, ё. Так, дошло. Мгм. Так, выведники Те могут саме. захопляться, не могут. Не, да. Знов пінгує троху. Ну, я чекаю твій ход. Зараз. А, ну, може воно ніяк так і пінгує. А ще може пінгувати може від моєго інтернету. Може. Може. Я думаю. Так, бавовна, драться, побач я. Таке ми. Угу. Може залежить ще від моєго інтернету. Угу. Я тут проста яшчэ асобна дадаткова там дропсы збіраю. Скорно Ну, мне социальный пакуль што институт. піша, што ты яшчэ ходзіш. Так. Я проста пакуль. Ну, добра. Я ж націснуў прабел. Што ты чакаеш загаду, калі? А, о, доўга думала. Вырашала, хоча рабіць ці не хоча. А ты ўжо бачыш жалеза на мапе ў сябе, цікава? Ці ты яшчэ не вывучыў ту тэхналогію? А, да нібы вывучыў, зараз пагляну Я там. проста табе зараз падкажу. Не, я не вывучыў. Не вывучыў. У цябе Вывучыў. Знізу бачыш два месцы вось пад збожжа, та? Дзве дзялянкі са збожжам знізу. Каля рэчкі. Вось справа ад правай другой дзялянкі клетка з жалезам будзе. Прям справа ад яе, правая наступная. Ну, трэці горад буду будаваць здесь напрыканцы мапы То, тогда. што ж там дзесь, то, што там, глядзі, будзе у цябе. Жалеза будзе. Прымаю. Прабаем щось з цукерачкамі. Так, я чакаю загаду. Так, давайце лячыцеся. Будаўнікі чакаюць. А, божухна, а навошта я? Ладно, не. Давайце асаднікаў бараніце лепей. Туды-сюды збегаў. Ой. Так, гульні і забаўкі. 8 ходов, ё. Турызму заход, плюс 2 ад гарадоў. Што, турызм? Нікога сабе. Ну, ёсць, ён потым якісь момант там будзе з'яўляцца з яго сэнс. Пакуль што Можа, што адсюда? такое. Да. Турызм, а купа чого там і ад сценаў, і ад всялякай там лабуды, тож. Двойчы за пары яшчэ і каралеўская бойка. Так не бывае. Бывае, бывае. Рандом ён. Рандом такі рандом. Інакше не скажеш. Так. Ну, вот. Щось написано. Ну. Божухна, А, зразумеў. што вы так тупіць-то? А-оу. Што, вход? А, не, это подтупливает, ладно. А, зразумеў, добра. Щось- Да, мій телефон. Так, а мне хтось кудись напісаў. То ты мне ў Телеграм напісаў? А, ну так. Пазнач, вось я ОТГ, мне точно не фокусировал. От зараз я собі пришлю туди своє. Это ж у мяне стыкер-пак цяпер є. Так у мене також. Ага. Зараз додам сюди. Угу. Відео. Так, даследаванне. Все як має бути. Угу. Є стикер-пак і пак-стік. І пак стикера. Дае два жалеза. Джебель Баркал. Это что, цуд ці что? А, дзіва свету, так. Дыры ва ўсіх гарадах на адлегласць да 6. А, это говно. Стайня. Плюс вытворчасці. Ну, што там? Да цябе амаль што мой караван даехаў, але ты яго яшчэ не бачыш. Ну, пакуль не. Ён там на суседняй клетцы, якую ты якраз і не бачыш. Каля бавоўны. Будаўнікі. Так, а вы да асаднікаў бяжыце. Божухна ж. Пінг 3000. 5000. Так, а што Ну. там зноў? Я намагаюся да асаднікаў ваяраў прасунуць, але яны щось думаюць, думаюць. Думаю. Угу. Ну ідзі. Бесіш мяне. Не чакай загаду. Не. Ладно, можа, гэта ад таго, што ў мяне это, я зараз, ну, типа, не буду згортваць. Можа, таго, што я згортваю гульню, мне. Падаецца, што быць, так. не? Так, Так? яно так і є. Ну, Мгм. всё, Ты тогда вось я- разгарнуў, і яно гэта. Яно просралось, да? Ну добра, всё. Можа, того, што я падгартаю, то яно это пачынае троху тупіць. Дарэчы, можа, гульню захаваць ужо? Ну, могу. Записать гру. Нехен. Збудаваўся. Запісаў. Угу. Я могу як сабе записать, так і ты можаш сам записать, дарэчы. А, Типа, калі сейвіш, типа сейв можна рабіць на двух боках. Таке захаванне. Так, а я ж націснуў. А, во. Угу. Ну, што, Можа, пойдём? каб табе не перашкаджала гэтае самае згортванне, не разгортванне, у цябе гульня на ўвесь Не, экран ідзе? Ну, весь. Ну, не, забей, нормально всё. Я просто Дык зрабі не акно буду. без рамкі, і тады будзе хутчэй за ўсё на фоне яно працаваць. Да не, я не хочу. Нормально. Ну, як ведаеш. Всё гаразд. Всё гаразд. Так, я знайшоў типов, якіх яны спіздзілі у перса. Якіх яшчэ не отобрал. Яны там. Мінуў тэрмін сяброўства. Тэрмін дзеяння вашай дэкларацыі пра сяброўства з Ну, маркі Вольф мінуў. Скончилось сяброўства. Я вось у меня О, я бачу твой караван. Ага. Амаль прыйшоў. Оха. Ты можешь мне запрапанаваць эту ж якуюсь там а-ля дыпламацыю, дыпламатычны сувязь, дыпламатычны звязок. О-ля-ля. Блин, у меня, блин, разведники як пайшлі кудысьці бегаць. Сорокоматыка кудысьці уже збеглі ўверх. А там тэрыторыю я грыбу Алібабу. Мгм. Да. Да. Так я не ведаю, дарэчы, тут нібы ў гэтай версіі няма вось гэтай штукі а-ля, што будуць бунтавацца гарады, якія далёка, типу няма тут такой лаяліці тушкі. Бунтавацца? Да. Ну так, тут ёсць могуць збунтавацца типу гарады. Но гэта ў наступных там а-ля версіях. А, Не ў мгм. Ну, папярэдніх такого не бачу. Так, Ну, у тебя просто этого нету, як його DLC, мабуть, немає. Напэўна. Так. Так, а што, да Трэба капейнікаў не сіну даваць. палепшыць? Ніяк. Ваяроў тых. Копейников? Ну, Ты, мабуть, может. нібы ўжо, Не, можа, да. жалеза патрэбнае. Там полепшуюцца звычайныя ваяры да меч. Да мечнікаў, напэўна, ну так. Да, і ну, яшчэ. А просто гэта асобная ветка развіцця. Мгм, ну так. Гэтыя копейнікі, яны іншыя развіваюцца троху. Прям. Ходзяць чуткі, што Аравія пераходзіць ад старажытных свету да антычнасці. Пі-пі-пі. Знішчыць. Так, а що знішчаю барбаріанські эти? Табор. Не. Піраміды так кепска стаюць. Ну А. что, це я не там, где хотел? Угу. О, я знайшов ще один город державу. Тут є виробництво, та що ж ти будеш робити-то? Эх, ладно. Не. А трэба было ў левы бок, напэўна. Я не туды глядзеў. Ладно, давай тады в адзін момент. Я табе магу штось цікавае запрапанаваць. Штось той караван усё не даедзе ніяк. Та, трэба ж ход прапусціць, зараз даедзе. А мне ўжо трэба будаваць эти порты. По мору трэба сплаўляцца. О, піраміды за 9 ходов. Ну, ўжо і так сады збудаваў. Так у тебя два цуды, блин, у меня только одно, ты что? Які два? Один. У тебя два цуда, в сенсе, там вообще другое щось будується, не? Не. Ось. А, зникло. Ти там будував якийсь суд, і тебе ну, хтось типу будував, і воно у тебе знищилось, не добудувалося. Побачив це? Ну так. Ну, це ні. А, ти огородика ти будував? Ай, ти срака, ну ти що ти? Ну ти срак, я зрозумів, це зрозумів, добре. Ну добре. Добудував? Добудував, так? Молодець, ну ти молодчина, ну ти молодець. Аля придумав, гляди на нього. Ну то, блін, ти, ну то та. Ну то та. Бля, де тут поставить так, как було зручно? Ой, бля. Буде не дуже, не дуже, не дуже, не дуже. Якщо тут також не дуже. Угу. Ну ладно, тоді тут побудуємо. Так, знайшов ще один барбарінський клан. Окей. Срака. Нападают на меня. Говнюки. Не, только не забивай. Ах ты с... Блин, я мне прашников добил. Срань. Все. Так. Добудував, та, ти кажеш? Добудував, да? Збирається. Стільки ходов пропустив, стільки ходов пропустив. Майкл, здоровки, здоровки. А хоть бы добудовать ранее за меня. Вот ты, блин. І застану Ось себе ми. десь пірамід. Выгадал, гляди. Что ты хотел зробить? А, и не соромно. А, і не соромно. І нічого не каже, ні, каб не політ, бля, який хитрий дуб. А, ну, непогано, Майкл. А ти що як? Ну, не бачили. Що у тебе ж новенького? Ще учоба весь час займає. А, Скайграджана. Ну что, добегли до... Все, и побег мой караван от тебе подали. Світло тільки врубила. Зрозумів, зрозумів. Ага, все, піраміди почав будувати там. Записав. Записав. А ні, Я ще не ні, ти клітки набив. Ні, Не ну, глядя, що блін. рим. Я би будував, блін, те, що потрібно. Ні, він піраміди будує, блін. Ну, зовсім уже подурив. Не хватає житла. Опа! Опа-опа, знову йдуть поселенці. Опа! Та йо. А блин, только они теперь идут за этими, с копейниками. Блин, ну все, ну это война. Ну это война. Здається, это война. Треба якісь. А, блін, докладно, я дурник. Треба спочатку это подобудувати. Щось ти мене на вуклю трохи просіло. Угу. Кашников просто куплю. Хай стоять. Да клетку заберу. Мгм. Так як з учоби якось? Там ж уже неўзабаве навагодні адпачынак. О, ты холера такая. Ага. Под прикриттям прашників піздує вверх. Ага. Я його побачу. Ось срань. Гляди на його. Там узровень прашников на вот высокий уже. Але у меня лукари есть. Ах ты, скотиняка, гляди, блядь. Ну, все ж таки усадил свое гамно. Бля. Гамно. Гамно дурно. Ну все, треба. Що я тобі скажу? Треба ВРО робити. Не тільки. І тарани тут якісь, і ще щось. Блін, купа всього хочеться насамперед побудувати. Військову базу було б непогано. Угу. Але нам треба. Хлопчики у трусиках нам потрібні. Больш хлопчиків у трусиках треба. Щоб хлопчики у трусиках это, йшли і это, знаходили это, про що порозмовлять. Хотя, чекай, подумаю. Якщо він тут побудувався. Раз, два. Раз, два. Не, срака, блін, я не, ну, вельми приємно побудував. Раз, два. Так. Раз, два. Раз, два. Говном. Раз, два, три. Блін, ну та, ну три клітки, якщо так тільки. Ті вже ладно, хрен з їм. Подумать. Він прям побудував не вельми класно, прям под бок. Скотина. Може, все ж таки не знищать його? Треба подумати. Так. А. Пакуль мы думаем, трэба зрабіць. А, блин, порты. Ну ладно, хаця. А, не, у меня коней няма. Здаецца, у меня тут коней няма ніякіх. Ладно, добра, не будем уже з ним воевать. Можа, все ж таки. Я это. Можа, мы неяк дамовімся з ним. Ты походил? Ну так. Я не походил. Алло, гульня, будь ласка. Ну, мяне піша, пачакайце. Ну та-та-та, ён пінгануў просто троху. Троху пінганула. Калі ўжо іх хоста пінгуе, штосьці новенькае. Не, у мяне Хіба що сервер. Просто якась есть там затримка просто. Троху за это. Пу-пум. Хотя, давай я еще посельников зроблю. Осадники назовутся. Подселенцы. Подселенцы. Хлопчики вот с трусиками. У руках. Той, хто тримає трусики в руках, той вельми розумний чоловік. Це не так просто. Ну что там? Я тебя чекаю. Ну, я ну там думаю. Міркую, вирішаю, що зробити. Ну, що ти вирішив зробити? Я сподіваюся, щось это. Щось непогане, приємне. Да у мяне тут напады барбараў. Я казав. Я тобі казав. Ну. Гульня. Угу, все, нормально. Спрацювало. Ты що ж ти будеш робити-то? Ну, я сподіваюся, щось адекватне. Альбо вельми незвичайне. Блин, меня чуть это. А, до речі, до тебе вже приплывала галера этих Греции. Ніби не. Ще ні, тебе не бачно этих хульцов справа зверху ще додатково, окрім мене. А, цікаво. Горга доплыла тільки до мене, ти мене слышиш? Там близько до тебе, то бок яна повинна зараз на гэтым ходзе, мабыць, подплысці уже. Військова катапульта. Отож, шлях гандлю. Ага, я розумію, шлях гандльовий шлях. Ну, тут городы-то не могут стрелять. Могуть, якщо побудувати мури. Там такого замолчания-то Что было. Ну, вот теперь, ну, якщо мури будуєш, то можеш. Все логично, логично. Все вельми логично. Fuck the logic. Так, ну я адразу скіпаю ход. О, тебе няма што рабіць? Ну, Що ви- мяне горад у аблозе. Таму. А, скончылись добрыя ідэі. Так, ну давай, сяброўства тады табе. Можа, я табе падыду, дапамагу. Я магу табе. А, вось Грэцкая імперыя. Та не трэба, не трэба. Патроху адбіваюся. Яны ўжо пайшлі. Яны ўжо пайшлі. З табой пазнаём. Штось цябе з'ядае троху. Я кажу, пайшлі да цябе ўжо знаёміцца мае капейнікі. Ага. Ага. Еще у меня есть лукари. Могу еще лукарей, кстати, да цябе накіраваць. Абарончых будынкаў. Та не Так, а трэба, не што трэба. Я знаёміцца? Не трэба? разбярусь. А можа, усё ж такі трэба? Так, ладно. Пляц. Так, а што, палітычны курс, не? Не Ну, якщо прапаную. будеш, Не, вообще. калі вывучыш. Думаю, ну. Два амбасадоры пасля пабудовы дзіва свету, у тым ліку Апеннына ў гэтым горадзе. Шэдэўр, гаўно нейкае. Так. Цэнтр камедыі, забаўляльны комплекс. Ну, давай тады. Палкамі заб'ем. Так. Ай, кампус Б. Спадзяюся, не каточка. Вырашылі палкамі. Не, Вы з ладно, гэтым будую асцярожны. кампус. А божухна, і звычайныя будынкі патрабуюць. Та ты бесіш мяне. Не. Трэба кудысьці выбіраць, куды ставіць. Так, зараз бы падумаць, як зрабіць мне лепей. Ну, дзеды, гэта щось надта складанае. Бонус знижки вибітних людей, бонус за будування. Ага, не вообще. Ну, ё-моё. Але аўтакраты. Не. А у тебя уже шлях адчыніўся? У меня еще только один ход. Я потом буду абіраць. Я бачу, на этом от тебе на один ход. Чаму вы аўтакраты і Спазняюсь. бонус за будаванне дзіву свету? Несправядліва. Ну, тыпу, Ну так. Манументы будаваць лягчэй, калі ты сказаў, зрабілі. Це вельмі проста. А што там потым будзе? Зніжкі на золото, давера. Говно. Треба бы подумать. Что я тут, Задоволення. Тут буде? To your yields for each government plaza building, diplomat quarter building, and palace in the city. Yields, что такое yields? Else? Yields. Else? Яшчэ? Ні? Да забей, забей, забей. У меня с английской такое себе. Эй, Ну что, ты там вырашыў уже? Да вырашаю. Да, там давай, давай. Там хуценька, хуценька. Ладно, говно ты. Отбирай уже свою автократию любимую, что ты уже начинаешь. Так. Не обирай автократию. Ладно, Коли цуда вырашаю. хочется На, дай подвойный. набудаваць. Адразу будуеш аўтакратыю. Абіраеш. Держава. Ладно, пакуль ты вырашаеш, зараз я от это выкіну смець. Старажытнага свету і антычнасці. Ладно, пакуль няхай будзе. Так, тут там якога загадачка. Ну, що ти чекаєш, загаду-то? Давай, бі. Ну що ти там? Ну, ніби. І що? Ну, так і що ти обрав? Ну, що? Суди. Що ще можна обрати? Ну, В таким-то стані. самі живем при їй. Ось. Знайомого чорта, називається. А хуй так болюче ты прилетела-то, а? Ага. Так, будаўнікі. Чакайце. Боже, проект так зараз. А я не зразумеў, я ж ставіў не было. А, не ставіў. А до житла, ну давай. Ой, я пропустил эту самую декларацию зараз. Ага. Ну, ты там угоду. Ну, ты там такое неприкметное, что ты, коли ты миссию какую-нибудь накіроўваеш, не звертаю увагі. Не заўсёды. А, зразумела, як заўсёды стрымер-бот адляцеў. Ну, ён просто выдае памылку, але пакуль не пацвердзіш памылку, ён працуе. Мудрагелістая херня. Грецкая империя, Гарга. Ну що, вже Римську імперію? А, грецьку? Ну так, они ж тут проплыли. Угу. Будете грати якусь. А ти пропонуєш в сенсі разом? То бок так само хочеш з Лунарич? З нами? Во що? У ЦИУ? Ну, Во що? Ну, з Лунарич питає на концеве. І він може зараз, який сейф ми гуляємо, може доєднатися. Якщо ми запишемо, перезайдемо, він може приєднатися за якусь з держав, які вже у нас тут є. Не, Але, ну, йому треба буде гуляти за те, що там уже набудував Ну так. шиї. Зараз було повідомлення, там Грецька імперія заснував релігію, я прочитав не синтоїзм, а сатанізм. Ну, так-то у них там эллинизм повинен быть, а не... Ну что ж они так помиляются знову. Хто повинен бути? Эллинизм. Это поганський пантеон Древньої. Ну, от именно як мела на увазі вже просто як культуру стала культура еллінізму. Але в цілому, типа, я там аля подобные ж пантеоны были у Римской империи потом. Вони культуру Древньої Греції на себе прийняли. Адукаційний Давай. стрим. Перейняли. Ну так. Блін, що зробити цікаво? Ніби треба і військових не треба було побудувати. Де мені їх так посунуть пригоже. Треба диск купити, пам'яті нема. А, ой, як я тебе розумію, Золнарич. Я тебе розумію. Так. Та-та-та-та-там, та-та-там. А ти там що обрав? У який уровень? Я? Угу. У меня республика классичная. Та ти що? Да. Без нового житла? Так. Там поезія. Я думаю, Гуліц скончив будовлю храма Махабодхі. Будовлю Ападане. Варга пропонує скласти домову. Що ти хочеш? Право проходу. Мгм. Я пропусти хочу, она За по-моему, один. не может плавать только по мелкому. И, мабуть, хоче пропусти мимо твоей столицы. Не хвалює. Буде там сидеть. А? А? Ось такий сусід. Ось такий Но. сусід. Блін. Бонус Не дай такого. Що? Дорогачу кажу. Що? Рогачу чи драгачу, що? Рогачу Не просто. А, ну Просто добре. проготав. Мне почулося. Тоді отримлюється. Ах ти скот. Я клетку специально купил. Мне наперед. От курва. Ну все. Не, все ж таки, бля, не. Все, я это. Все ж таки в войне быть. Я не хотел с ним воевать. Але он просто зробив те, що йому нельзя було робити. Ну, зробив те, що йому нельзя було робити. Я прорахував спеціально під город. Ага, Там яны було нас нормально. вымусили. Ага. Да куды арбалетчики? Ёперная ж мать. А за Польшу гуляешь? За Польщу. Чому? Ні. Ну, там є Польща, до речі, типу. Якщо я хочу приєднатися, я можу почати за Польщу. Не-не-не, Що? это ты говорил. А. Казав. Так а хто казав там хоче приєднатися? Зелена? Так я написав, треба диск купити, пам'яті нема. А, Ага. так, блін, а висвободи трохи, що ти вже. Не можеш висвободити трохи місця під таку класну гульню? Зачиняєш кордони. А, все, дійшло. Ох, ніхуя. Тут варвари роблять біду. Там варвари Єрусалим грабують. Але у їх Гэта Газа. Гэта варвары Газа. Ну да, отримлюється там. Я тебе нагадую, що ти можеш побудувати газу. Справа якраз от себе, там у тебя есть место, можешь побудовать. Все, варваров знищили. Опа! Ах ты гандон. И он веде этих посельников знов. Ой, блядь. Мені треба війська. Нема сенсу тут ось стосувати в этом місці. Мені треба все ж таки війська. А, бля, у меня. А я мяркую, што за хурма? Колькі каштуе? 40. А, не, нармальна, мне павінна быць. Можна зараз. Абмяркуем. О, майстэрня. Толькі я тады зря веду сваіх капейнікаў. Пу-пу-пу-пу-пу. Каго б я мог набыць? Піш. Трэба капейнікаў назад весці цябе. Мэ. Ну, я, скоріш за ўсё, разумею, куды ён зараз іх павядзе, гэтых пасяленцаў. Асаднікаў. Але я не могу ему дозволить, блин, тут гладить. Ой, не могу. Ён мяне змушвае зрабіць спецыяльную военную супраць яго. Супраць Бактры. Здаецца, гэтага горада існаваць скора не будзе. Не будзе яго на мапе. Ну так, всё. Ён мяне пачуў, бля. Так, слухай, так что у тебя есть железо? Пакуль не. А. Я тебе могу запрапанаваць межы адчыненыя. Так. Навошта? Ну, каб якщо можна было проходить. Так, у горле. Ага. Мне дзесь трэба жалеза знайсці. Самому патрэбна. Самому. Пакуль. Да і там ёсць жалеза, а працуй. Я? Ну, мяне проста мяжы там няма. А, Можна па-за мяжы. А да мяжы ну, там трэба а, ну ты далёка пабудаваўся, я табе казаў, трэба было разрахаваць, дзе пабудаваць было б лепш. Трэба было горад трошкі правей табе будаваць проста. Так. Так, а што? Які загад? А, Я зараз подумаю. То мне трэба. Блин, лукарей якісь трэба будаваць. Ці не? Ці няма сэнсу мне з гэтых лукарей зараз. Пенікаў. Так, мне павінен прыйсці назад да хаты тип. Блин. Вось дылема. Не, мне зараз лепш якихось лукарей атрымаць. Добра. Ваяры суды. Ну, бля, ну ён охуел. Всё. Ну, ему срака. Я не, я это. Ходзяць чуткі, што Аравія аб'яўляе вайну Персіі. Чуткі спраўдзілись. Это всё сапраўды. Это всё адбываецца на наши вочы. То бок дзесь там у цябе Персія. Вайна прыйшла. А, ну ты ж казаў. Я казаў. Перс будзе атрымліваць па дупе. Будзе атрымліваць па дупе. Нефиг тут лазить. Будуйся дзесьці в іншым месцы. Я спецыяльна. Підрахував, як побудувати город. Щоб було зручно. А він все одно впіхнув свою дупу. І думав, що я зглотну это. А ви ж хрен тебе. Я не зглотну. Тебе буде. Не, я такое не проглыну. Будет тебе срака. Так, окей. Треба подумати. Ще один город десь будануть. Так, а як тут зробити тоді? Зверху тут не вельми хочеться будувати, тож. А, яно і не може плавати, вміє ще де. Окей, добре. Так, пробач, мені трошки треба часу. То я мені. Купу всього треба робити вже. Відбувається певні речі на наші очі. Ну, можна їх просто будувати, просто ходити де десь. Не до будівництва чогось там корисного, а на виски. Ні, ось тут побудуємо. Та-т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 а. Ну, ось тут Сіран, коли збудується, ну, довго будується, падла. Будемо розбудувати. Довго. Якщо на тебе нападають варвари, тобі треба було мури вже давно побудувати. Тебе там Ну, ось. Даєш перевагу. Іншим трошки речам. Це Так. Так, знайшов якесь село. О, ніхуя. Я А не дороги тут тільки хотів. каравани прокладаються як? Так, дороги прокладають тільки пройшедші каравани. Тому має сенс перші каравани будувати поміж городами, як кучей. А потім вже там. Ну, якийсь момент там тими шляхами все буде прям моцно розвито. Засіяно, але. Типу, Ой-ой. що? Рейд. Рейд? О, вітаю, хто Мгм. там? Хто там? Якутки. Один. А, одні якутки прибігли. Понюхать, що у нас тут відбувається. У нас відбувається Якутки, Бой. вітаншки. Дякую за рейд. Вітаншки рейдерам. За життя О, ви як? Арабської імперії. Як у справи? Ні, я якутку питаюся. Як справи? Віку, як мається. Так, трошки пора значиться. І так, Пантеон. Ух ти ж. Творчество Оце сторони тільки діва зараз старожитного з'явився. світу. Угу. У, хтось спозняється на пантеон. У, Болот Моцно хватит спозняєшся. баллонах рек. О, О, я могу еще купить, але ну ладно, не буду. Месца, вайсковы лагер. Так. Петра. Ты собака. Кто собака? Я собака? Ты? Не. Не спрабавалі ўпэўніць, што мне не патрэбны OnlyFans. Где собака? Опа-па. Не тое, каб атрымалася. Ого, вось так навіны. Вам потрібен OnlyFans? Ого. Ось це поворот. А для чого? Можете малюнки виставляти? Digital артисти періодично роблять собі OnlyFans, це є такий зараз тренд, каб робити там просто малюнки. Ох, ніхуя, що відбувається. Лесаводы. Грэцыя пераходзіць Лесаводы? ты ж да сярэднявечча. Да куды ўжо сярэднявечча-то? У сэнсе? У кого? Грэцыя. Питання у... А, ну так. Нормально. А то яны добре придумали. Абарончых будынкаў да абароназдольнасці. Ага, ну давай. Давай, всесвітове місце. Блін. Я раз якусь штуку зробив. Якусь эту одинку військову придбав, і тепер я это... Гульню гатавалі. Ага. Добре. Потихо. Стало складані. Журнал. Ну, я там оформление потрошку роблю, я там сегодня просто довелося там фон виразати. Переробив там ще бекграунд, щось там. А, шильди додам сьогодні і буду робити другую сцену, ось яку я там чернетку скидав. Такого кшталту. Ну, там уже просто поперемещать, там може ще трохи додати, там вже не так довго повинно бути. Я ось думаю, одної шильди, напевно, хопіць там під ім'я і ХВ. З іншого боку, треба ж і пожадане і расу, і кляс. Ці зробити дві нейкі. Ох, охуенно, мне мечников дал. Кайфу. Сюды. А у тебе ж железа нема, они ж со штрафом будут. А я купил у варваров мечников. Со штрафом чого? У сенсі варварів набив, это як? Ну, натисни на варварский ты, клан, и там есть другий варіант придбати своїх одинку військову. Ти можеш придбати своїх військову одинку і потім її з ними ж воювати. Пришпил. Логічні варвари. Все як має бути. Правильно. Так, дякую ще раз за рейд, куточки. Доброго відпочинку. Ну, добраніч, отримується. Дякую. Так, дослідчі гранти. Ага. Зрозуміло. Йоме. Аналоги. Для бесплатной технологии нема, серьезно. Ты говно. Безкоштовної технології? А ти заслужує? Да я ж больше это, на 25. Яка бібліотека там, звичайно, давала гэта саме безплатну технологію. Ні. Давала. Тепер такого нема. Ну, п'ята, я ж кажу, п'ята це. Ну так. Ну, я кажу, що тепер такого нема. Ну тут нема, да. Так, а що я Так, знаєш? що Треба це тобі вилічувати. Так, старажытныя сцены няхай будуюцца, ну ўсё, хутка. З тымі барбарамі-то разбяромся. Мне падабаецца, як тут гарады так разбудоўваюцца, цікава выглядаюць месцамі. Но там-то яно аўтаматычна ідзе, а тут яшчэ клеткі выбірае, працаўнікі знікаюць. Я вось гэта неяк не вельмі-то вабіў шосты ЦВ. Хех. Ну, можа быць, можа быць. Да куды? Ой, адкуль тебе уже мечнік? Иди ты нахер, варвар гаўністы. Сука. Я тебя познакомил со своими мечниками. Ну, приперся тут, а ты ж паскуда такая, ну. Вітаю, вітаю. Душнила, Барбара. А? Ой, жах. А что не жах? А, Пельня. Але лясоў у мяне не тое, каб бля. Ну, у тебя там больше промысловые магчымыя цэнтры знаходзяцца справа. Тебе там справа. Трэба неяк падыходзіць до этого пытання. У меня тут война отбывается, а ты это. Ну, у мяне вайна толькі варварская. Так это варвары. С варварами воюем. Вот это. Это ты, конечно, сам себе выгоду. Войну. Так. Я могу еще троху веры скрасти, а хурниць. А мне трэба гэта? А ці мне трэба гэта? Та, я знищу трошки ще. Папярэджанне. Что? Иди нахер. В сенсі, я там, може, ці сяброў якогось, ти кажеш, іди нахер. Да и не, это не ты, Гарганик. А, не. Ну ладно. Блин, Гаргона со мной теперь дрянно носится. Ну ладно, ничего. Нихуя себе 22 натуры, иди ты в дупу. У меня только прибутку, ну, не, ну, весь прибуток хочешь отобрать у меня за китов. Придурела всем выгодова. Ну ты что такое кажешь? Помся за 50. Но, як тебе сказать? Ты прихуевшие варвары тут. Блин, варвары, ну не нападайте. А, Не, ну все мне одних. Теперь варвары на меня. Ба. Это такое, не Ни треба, одному не одних. треба. Терпеть. Блин. Курва. А я не это. А я не там это. Хай поміж собой там воюють. Там зверху над ними варвари, і знизу тут я пробіг такі. Это, не соромлюся. Прибіг тут. Прийшов порозмовляти з ними обоє. Я вам розповіду про Іслам. Трошки. Хочете послухати? Блин, у меня еще территории желтые такие, типа. Я не только прям люблю желтый колер, ну, Ён такі, зато адметны. На мапе прям, як што, жоўтым колерам усё будзе замазана, то будзе. Хаця тут такая мапа, можа, і хрен будзе відно, бачна. Ну, пакуль у мяне непрыемнасці. Сюды сведкі маркі. Што? Ну, Фоксі кажа. Дарэчы, уключылі святло? Що там чати знову оживилися? Блін, срака мотика, ён прыбег. Херово. А. І кутки, що з кришками. Я ж заряджаюсь. Добре. Перс тут это. Это, ну, ён не такое адчуванне, што ён не вельмі яму падабаецца, што адбываецца. Ну, чаму гэта? Ну, щось я, ну, не, ну, мабыць, ну, не трэба было б, ну, сябе так паводзіць, на што ён разлічваў? Ну, блин, ну, сам вінны, мне здаецца. Дупа, мотыка дупа. Так, у мяне. Фаербанк, ну так, Ні. цудоўная рэч. А так дык якой адключылі-то? Помнік, помнік, помнік. Цябе ўсе вінны. З 8 до 12. Ага, Не, ну, толькі я першы. Не, ну а что я, на что я разлічваў? Вось хто забоіцца, вось хто забоіцца. У меня толькі эти ваяры, блин, не. А, яны прынеслі свой сінтаізм у Иерусалим. Лоў. У Иерусалим так ось. сінтаізм. Сінтаізм. Сатанізм. Ось это поворот. А, ён збег этими дупами своими. Так, чакай, я ж націснуў стрелять. А, во. Ну, хуль ты не стреляешь? Ці зноў пінгуе? Павінен страляць. Што з гэтай дальнабойнай атакай горада? Там я направо націскацца павінен. Та я ўжо і той, і той. Некалькі разоў. Так, цягнемуем. Нізкі доўга, сярэдненькі доўга. Недоўга, а пэўны час. А, Патрэбен пэўны час. Каб падрыхтавацца. Ай, трэба было перавесці праз раку і набыць новых. Ладно. Ай, Па-па-па-па-па-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Пам-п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 ам. Пум-пум-пум-пум-пум. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. А, ну, хтосьці мой Іерусалім крадзе. Ты там дыпламатаў у Іерусалім накіроўваеш, прызнавайся. Не. Я нават не знаёмлю з ім. Іерусалім ты яго не бачыш? Не. Я на здароўкі. Рады бачыць. Справы. Дзякуй за біцік, дзякуй за падтрымку. Мяу. Праўда, ты яго не бачыш? Дзіўна. Так у мяне выведка даўно спынілася. У Ну, мяне тут свае прыгоды. што я табе хачу сказаць? Сумна быць з табою, сумна, мабыць. Ось так, вы ж чуеце, чат? Адбылося. Я табе казаў, падрыхтуйся, забей іх, а ты пабег ваярамі сваімі нюхаць там штось. Трэба было адразу Ну, так шукаў руіны, я ж казаў. Ну, а знайшоў ну, і штось іншае. Знайшоў на дупу сваю этих Прыгоды. Прыгоды, та забыў слова. Не гавкай мені на кота, но. Ну, націснуў правай, божах, ну штось так херово працуе гэтая штука. Ага. Отстрел. Да, там ёсць пэўныя моманты з калі ну, страляеш з города, прабач, я ікну. Трошкі ікну. Ой. Ух, ни хрена себе. Угу. Так, добра, з гэтым усё зразумела. А, мне што, жалеза дало? Ага. Цікава. Я адкудсьці з'явілася жалеза. Добра, Фоксі. Чакаем. Мне нібы жалеза дало. Горад дзяржава, ці што? Слова, Прикол. слова. Петра. 14 ход. 14 ходов такое себе. Ладно, не до І промысловай клеткі, і зоны. клеткі трэба было папрацоўваць. 45 Стрып. Дзякую. Воу. Воу. Мгм. Там же давно арбалетчики штурмують, як я впевнений, нема ще мечники прийшли. Ну так, мечнику то я мог би зробити, каб я до железа достався. Так не даєш, падла, бо я у выніку набываю войскі замест таго, каб асаднікаў новых. Табе. Не, я разбяруся. Ну, ты разбирайся. Прынцыповы каток. Кажа, разберэцца. Ну, блин. Ну, разбирайся. А я тады пабудую. Муры адбудаваў. Троху Трэба неяк. табе этих. Хаця я ж не бачу, я ж стрым не гляжу, дарэчы. Я не бачу, што ты там будуеш. Персі від мене заразився чи що? Та чому? Сам таки був. Іншим часом, коли на щось те саме. А, зациклився, дик і що? Дуже упертость працює. Упертость. Ох, ніхуя у тебе там. Ну так, мені вельми все весело. Перная ж маці, якога ляду у гэтых барбараў развіццё лепей, чым будь у кого? Жах. Табе можа грошай даць. Та не трэба. Тыпу, табе пералічыць магу там пэўную суму, якшчо табе трэба. Не трэба. Ты не хочаш. Не трэба. Там разбярэшся. Мгм. Так, націснуў левую. А, ўсё ж таки левые. Ці не, гэта арбалетнікі былі. Ці горад быў. Я не разумею. Хто гэта стрэліла зараз? Ну, штосьці ж было. Мгм. Феадалізм. Будаўнікі атрымаюць на два дзеянні больш. Ёма. Так, бонус суседства для главны плюс 100. Тауда, Масандара. Звяз з лідарам, абвешчаным сябрам. Хаўруснікі не могуць абвяшчаць свой адзін вайну адзін аднаму. Мерытакратыя, эканоміка. З раён. Та щось усё херня. Антыкавалерыйскіх юніта. Довольно в городах с гарнизоном. Ладно, тогда держслужбу. Так я ж выбрал. Что ты мне снова прапануеш? Хуйня! Не тупи. А ты прыняў адчыненыя межы? Пэўна, прыняў быў. Не, даўно было. Нібы прапанова знікла, тож. Тады, атрымліваецца, павінен быў прыняць. Ну, я з персам разбяруся, то я табе прыйду дапамогу, як што. Да не трэба! Разбяруся з гэтым Не. усім гаўном. Ну, так это, а калі табе Гэта упартасць. будаваць ядравыя боегалоўкі, калі табе барбарія по дупе дает? Лупцуюць Разбяруся. Лупцуюць крапівой, а ты крычыш: «Не трэба, не трэба». Так, я подвысить, калі уже походили, не могу, ага. Ну, не на. Муры я збудаваў, патроху, патроху моя. Всё. Опа. Я знайшоў Александра. Привет, Александр. Угу. А дзе? Лепшэнне. А, што іншыя былі. Ладно, нічога, нічога. Што дзе? Куды дзе? Чаго дзе? Дзе? Угу. Мдзе? Мдзе. Хотел сказать. Мдзе хотел сказать. Ну, патроху адстрэльваюся. Блин, трошкі памыліўся, ладно, не сэнс. Так. Пабудаваць у горадзе муры. Так, добра, адна у мяне ёсць. А, во, зробім ось так. Опа-па. Што цікава. Воу. Ереван там як павёў сваіх ваяроў разведваць тэрыторыю, то я ўжо там это выпадкова пачаў бачыць частку карты на ўсходзе. Мапу. Мапу бачню. Так. Ах ты ж курва. Ни хрена себе он кидае. Блин, закидывае моцна. Ну, все, когда обстрелу падла. Так, ходим ремонтовать. Так, я ніби войну. Я войну ніби скончыў. Амаль. Ну так, я лічу, што я зараз скончу войну. І. Ну, я эту трубку просто возьму и. Бух. Бубух. Все. Тут наука. Да, тоді сюди промисловий район треба. Так, добре, все. Я навоювався. Я навоювався. І що? Так, ти кажеш, тобі там допомога треба. Я сказаў, што не трэба. Бач, паглядзі на стрыму, бачыш варвараў? Зараз погляжу. Ти їх не бачиш, а вони є. А, блин, все уже ни хрена ти знищив. Ну я. Фіга ти. Їх було до хрена. Вони подурели там за цим? Непогано. Аравія захапіла страчаны горад. Гэта які? Я його знищу. А. Ну, ён мне это, ён пабудаваў хату мне прям под бок. Ну все, я яе знішчу нахуй. За гэтага вайна і была. Я поэтому и пошел. А чому ти його не захопив? А мне ён не патрэбен, ён там незручна знаходзіцца. Ён, ну, я не супраць, чтоб ён там развіваўся ў гэтым накірунку, хай развіваецца. Я типа, мне наадварот падабаецца, калі там это, ну, компік там развіваецца на пэўную там, ну, штосьці робіць цікавае паглядзець, але, ну, якщо ён вось так вот развіваецца мне под бок, то мне такое не трэба. Ну, ён тут зноў гэтых типоў якіх вядзе насамрэч. Можа, все ж таки зараз ён зноў атрымае пасраць, я не ведаю. Побачым. Так. Помнік пабудаваць Тимуры. Ладно, пускай хай помнік пабудуецца. Бля, глядзі на яго. І ён усё ж павёў гэтую сраку. Я яму мір, а ён вядзе, блядь. Нормально. Ён хоча ўсё ж таки зноў атрымаць. У меня такое адчуванне, што ён не зразумеў. Ён чагосьці не зразумеў. Що, ти розібрався два? Потроху разбираемся. Чи що потрібна допомога? Да не трэба! Кажу ж, сам разбяруся. Ну, не разумееш, што гэта пытанне прынцыпу, а? Блін. Ну. Окей. Як ти з'ївся на їх? Ну так. Ніхуя себе, у Єрусалиму вже є ватники. Я пачуў ватнікі. Ватники, так. Ватники. У мене троху не вельмі атрымліваецца вымаўляць. Ватники, так. Не, я не над добавлением я подумал. Ну ладно. Ну да, те саме. Такая у меня армия, блин, атрымалася великая. Застаецца цяпер толькі это. Троху расстосоўваць яе. По розным пруфкам. Так, а где, блин, я тут здесь у центральной. Ось тут на центральних пруфках ніби бачу. Були села ще. А тепер їх тут нема. Мех. Ну, вже кораблі якісь побудувати. А то щось это. Ти живий? Ти де? Угу. Міркую, що зробити? Ну так. З'їсти кошачий корм чи щось інше? Ну. А, ну там сапраўды там ватнікі ўжо ту супраць сябе. Охурметь. Мгм. А колькі у тебя два городы? Ну так. Ну, еще. Зразумела. Что ты заморхал-то, ну? Спробуй тут вибудуйся. Такими-то нападниками. Мгм. У нього, блін, такі непогані войски, у нього якісь є это, а-ля пельтати якісь, чи що це таке. І вони коп'ями кидаються, і при этом ну, використовуються як копійники. Погано. Погано. Институт. Права, монархія. Ісуса довіряє тобі. Ісуса довіряю тобі. Окей, Вона- я феодалізм потребую, зрозуміло. Традиції морські. Ну все, мені потрібно. Дай баркау. О. О. О-по-по. Чому нельзя подвышать, коли жопа? Ну, конечно, за придумки. Блін, це правда, Єрусалим хтось і там піроманює. Хоче, каб його. Я не романсю. Хм. Опа. Ён пабудаваў зноў, але не на тым самым месцы, а трошку правее. На одну клетку. Хм. Город того хатую. Ну, цяпер я згодзен, там нормально. На одну делянку правее, ну, гэта приймально, нормально. Я такое могу это. Уже, ну, на такое добре, я уже згоден таки быть. Так, комедия. Комедія, комедія. Ну так що там, тебе вже знищуть, ні? Нарешті, ні ще. Та Ці не що там є? турбуйся, Ходять варвари. розберуся. У тебе в столиці там щось зовсім все погано. Щось ти там вже дві красні позначки, що типу там щось в столиці не дуже. Житла нема. А. Живусь. Ось так. Де ж ваші соціальні програми у вашій автократії? Чогось не хапає. Чекай, на подвышении ход марнується? Ви серйозно? Да. Там есть такое. Есть такое. Я всё думал, что вот эта херня такая. Так. Тут отримується мені. Обов'язково треба. Мгм. Цеха якісь брати, випрацьовувати, будувати. Мгм. А, вершники замяшчаюць гэтых лясніцтве. Гаўно. Ну да. А в сенсе, что им дрэнна це то? А, типа яны у тебе а-ля асабістыя этого? Мгм. Твоего. Угу. Ну, мабуть. Мабуть, не дуже. Коня-то у меня нема. У меня есть свободные это. Да ладно. Вукари свободны. Хоча тим ватникам варварським, мабуть, мої вукарі нічого не зроблять. Можуть тільки, якщо познайомитися. Трошки познайомитися. Мгм. Жаль, 75. Троху голди не хапає. Пум. Мне мои разведники нібы пайшлі штосьці там глядзець, а пры гэтым, блин, ужо наворочваюць ужо якое кола. І замест того, каб пайсці дзесьці далей уніз, глядзець і да цябе кудысьці туды штосьці яны наворочваюць па гэтай бліжняй Азіі і нічога дакладнага. Ісуса довіряю тобі. Може, тобі ще бавовни підкинуть? Тобі, я міркую, мало бавовни там. Тобі, мабуть, не хапає бавовни. Хапляє, хапляє. Хапляє? Може, ще хочеш трошки бавовни. Ой, а что это отбывается? Это варвары эти, что? Хатуса воюет с кем-то, это варварами? Чи что? Ебать, они прям их расхуярили. Хорош. Типа Туса воює з іншим з кимсь. Та ні, ніби не воює. Тобто КТ не варварів знищить. Молодці, молодці. Что мы знижиться вирішили? Ну, что под город подбегли. Ну там трошки місцями Ішка робить смішні речі. Ішка виробляє якусь дичь. Мгм. Так. Мені треба, може, якийсь корабель побудувати. Побудую корабель, хай пливе. М. Що ти там? В автократію пішов, мілітаризацією займаєшся? Мгм. Я Лежам. усё не навоюешься там, да? Не навоюешься. Мало тебе. Мгм. Мало тебе воина. М. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Блин, а у тебя там икони, до речі, є, якщо правее там, ну, где ты Ну, я їх не полуостров. бачу. Ну, ти там не бачиш, там, там где все железо, и правее есть полуостров, и там, коля полуострова у тебя еще икони, но вот есть. А мне. Я навіть до железа не дотягуюсь особливо. В общем, справа. Блин, все, всі гроші. О! Барбаріни ведуть ще одних осадників. А, комедия. Стремливает своего, знову Персова. Скрали, типов. Жа. Да, шестиен своих. Не боронить своих, не боронить, не отримливает своего. Своих хлопчиков у трусиках. Бати. Оборонить. Пум-пум-пум, пум-пум-пум, пуру-пум. Блін, ну у перса там такі прубкі цікавыя, насамрэч. У яго тут і баравіны ёсць, і ёсць гарбаты. І тут і бавоўна пад правую, і такі, і лясы. Блять, а у мяне лясоў тут увогуле няма. Проста няма лясоў. То есть знайшоў одну прубку лесу, і она там зверху. Ой, я не пахадзіў, прабач. Это. Ну, трэба будзе займацца ў якісьці момант. Мы дажывем до таго, калі можна будзе садзіць гэтыя лясы. О, будзе класна. Гэта будзе файна. О, блін, я атрымаў дыпламата, але мне ўсё адно не хапае Іерусалім перабіць на свой бок. Ой, мне яшчэ далі. Дзіўна. А чаму? Так, падыйду ў туалет зноў. На 5 хвілін. Давай перапынак, карацей, зробім. Та-та-та, давай. Перапачынь поки що. Угу. Зараз адыйду поки що. Угу. Чатик, я не шел. Я павярнуўся. О, і я якраз. Так, я яшчэ раз вашы патвіты. Я ўнаюсь, дзякую за пачастунак. Так, ну я перад тым, як сысці, я ход зрабіў. А, я також рабіў. А, угу. Ну, зараз пагляджу. А, у цябе сходжен, добра, зараз я схаджу. Угу. Так. Так. Ага. Тады сюды. А гэту штуку хай плавае. Што, усё ніяк не палегчыцца з гэтым пасля шавермы? Да не, ужо нармальна, проста такое. А з чым хоць была? Звычайна? З гэтымі, з наггетсамі. Там, скорее всего, не за это, я просто пью, может, там, то, что энергоса выпил на голову троху і от газировки троху. Та не, зараз нармальна будзе. Ну, Что за магу засудзіць ад імя Фоксі. Самому пофігу адносна. Ну, я ўпэўнены, што Фоксі засудзіла б за энергоз. А, ну, хай. Ну, нічога. Ну, што ты робіш? Ну, бывае. Нічога не паробіш. Фокси меня не першы раз засуджвае. Я на опыте. Ну, можа быць што заўгодна. Та-та-та-та-та. Што зробіш, якщо ти на іх жывеш? На іх жывеш, на іх працуеш. Так. Мамлюкаў магу рабіць. Угу. У якийсь момент можна буде робити мамлюков. Файна, файна. От що цікаво. Ну, от так зроблю. У мяне, блин, паз'яўлялася дастаткова так гарадоў, якія трэба. Угу. Якія трэба. Прапаную скласці дамову. Так, развіваць, кажу, трэба гарады. Так, Ладно. твае гарады. Мае гарады, твае гарады. О! Мне коні да цябе прыехалі мае. Ты бачыш? Так, бачу. Так, што яшчэ не збудаваць? Та. Так, это, а у меня адчынены с тобой межа? А, нет, зачынены. Ну, ужо тэрмін мінуў. Угу. На, давай. Табе закіну прапанову. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пум, пу-пум-пум, пу-пу-пум. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Мгм. Добра. Так, мне тут засталася купа войска, якія трэба, блин, ужо падвышаць, яны ўжо застарэлыя. О. У меня засталося войска, якое не дужа. Тобто, бо я трошкі мапу ўжо разглядзеў. У цябе там. Можа, ты ўжо ўсю мапу ведаеш? А не, толькі свой куток. Мгм. Усё так. А, ой. Ой-ой. У мяне пахадзілі-то. Что, самі пайшлі ваяваць? Ты, я проста памыліўся. Ага, я бачу, понял. Едуць, вестку добрую несуць. Несуць Не, я вестку. аб іншым кажу. А, На мапе. а знайшоў? Ну, я думаў, ты пра маіх. Мае добрую вестку несуць. Коні. Ой, асаднікі. Лазяць якісь. Уже асаднікаў якісь пабудаваў. Набрал. Ты хочаш упіхнуць. Справа дзесьці ўжо трошку рабі. Троху падалі ад нечына свайго нечына. Назву выгадаў. Нечин. Можа, там ничей, ничий? Никого? Город никого? Дубак. Ну, капец. Я так это. У мяне Хексон. Не, Нехен. Нехен дакладней. Да? А, Мгм. ну, а у меня не, а, ну, может, по-польску, типа, там читается не че, а хэ. А, ну так. Я ж польский это. Ракедет. Ракадет. Кадет. Не хан. Все, зрозумів. Бестукоці руки трусятся. Ой, ма. У тебе Ку-ку. подобное. Хлопчики. Хлопчики у трусиках. На якоїсь коняки пригожої, гля, гля. Это. Гучнікі на калясніцах маеш на увазе? Ну, та, а я гэта вучні? Ну вось гэта так. Ты асабліва такі ён. Ён коней не патрабуе. На дзіва. Та я ведаю. Так мої також коні не повозять, та колесниці, вони також коні не потребують, але вони ближнього бою, вони не лукарі. Зато ялинки є. Но. Скам. Такая тяжкая колесница, это что? Это не гандлёвые? Ні. Бля, ну ты замахал, ну я сказал, я сам разберусь. Ну что за херня? Ну вось не слухай. Я приїхав розвідувати, мені тут не розвідана територія, ти що? Угу. Я приеду поглядеть. Я приехал поглядеть. Я таки поглядеть, почекай. Угу. Ну ось Фокс, уявляєш щось. А, боже. Я таки поглядеть. Хто тут яшчэ ўпарты? Ну вось не слухаеш, ну. А ось ты О. гэтых коней. У тебя там Мгм. еще троху коней есть больше справа. Угу. Ну, як больше, еще одна делянка с конем есть. Мені доведеться з іншого боку будувати тут. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Так, ну войски би вже треба було б твої апгрейднуть, може. А скільки вже коштує апгрейди? Єба. Блін, багато коштує. Ладно, ватников. Ще один Ватников, Антарктида. ватников, Ну так. ватников. Так само ватников. зробили, не слухали. А, Я б також сам приехал поглядеть и себе показать. Вон там рыбу здобывай. Китов. А, это просто рыба. Там есть рыбы. Просто у тебя слева там и рыбы, и киты. Киты у мяне каля сталіцы. Yes. Так, де подивитися себе показати. Ух, ёб твою мать, а что это за хуйня? Де? Ебать, да тут, блядь, варвары просто разведники якісь бігають. Та яны тут давно бадяються. Єбнуті. Ага. Прибігають і відбігають, мабуть. Ты іх палохаеш. Не, я вось якраз таки тут вось прынцыповае пытанне з гэтай лапай дапамогі. Тым, што сам разбяруся з усім гэтым гаўном. Так. Мне зараз пайшоў час разбудовы гарадоў. О. Ой. Курва. Так. Ты ж калі ўзровень-то атрымаю? А, што доўга. О, Да ўзроўню яшчэ пукаць і пукаць. Джабіль Баркал. Ты ему давал. Хорошо. Это я. Это я. Я будаваў. Я будаваў. Эта штука железо дае бескаштоўна. Не трэба апрацоўваць железом дзелянкі. Так. Трэба ўжо пора будаваць гандлёвыя дэ ты, які докі, порты. Єй, Єрусалім нарешті знов мой васал. Єй. Блин, а Ереван теперь не мой васал. О, курда. Ладно. А гэтыя греки, блин, і цягнуць свою ж синтоизм, блядь. Зусім подурели, блин, своим синтоизмом. Что, будем принимать ислам? Грель. Пора уже. Пора уже ислам приймать. Ну і без сваім варварам сам. Так я за гэта і казаў. У него з ними это, особые стосунки. Ну, Зносини. стосунки, стосунки. Все так. Мгм. Я вже дотягуюсь, до речі, до твоїх тих городов. Могу прямо їх керувати хендльові шляхи. Марка Локі у кота варвары. Yes. Ну, это вы выгадали, выгадали. Что вы такое кажете? Як щось вигадують, то, блін, это хоть стой, хоть плачь. І мяркуй, що яны малі на увазі. Дзіўны пераклад тут наогул увогуле чамусь па-нямецку. Белаугерендзенхайдес. Ой, боже, я уже забыўся нават, як па-нямецку чытаць. Хто пераклад робіў? Ну, што ж ты можа перакладзе Я мяркую, табе ўжо пора, каток, займацца перакладам цывы. Навошта? Калі яна перакладзеная і так. Ой, ёб твою мать, что тут адбываецца? Балетники стоять. Стоит с варварами гэтымі, нюхается там. Нормально. Знюхався зусім уже з ними. Так. Яшчэ рабіць наркаманы, прастытуткі. Так, десь ти знайшов. Ага. О, нихуя себе, он сам Греція разведник переходить. взял. Да адраджэнне! Та ты ну що, жартуе? Трэба тых грэкаў пярдоліць. Усім іх шалелі. Ну, яна у яе там под боком Александр, тож я насамрэч ёй не зайздрю. Там я також не вельмі весело, мне здаецца. А я Ядвігу знайшов, я мав з Ядвігу Кірмаш. Я можу Ядвігу запропонувати. Ядвіги задвинуть. Дед Максим, с Так. цукерачкамі. Кулемет. Кулемет. Які кулямёт? Жартуеш? А? Які кулямёты? Скоро будуть кулемети. Чекай, чекай. І жах, яка тут Спарта, якась тут. У його, блін, этих, тільки возле тих мастаков, музика. І жах. Що такое? Відбувається. Купу всього всілякого. Ах ти ж кот. Гляді, він веде знову якісь своїх по этих хлопчиков в трусиках. Куды? Куды, падла? Да я не націскаў гэта, сука. Так, а шо? А, разогнать клан, знішчыць аванпост і атрымаць 10 досведа. Абрабаваць 25 Ага. золота. Та знищай нахуй. А то Ну. будеш знову з ними. Вядома, вядома. Полгоди. Ось і ўсё, нарэшце. На 91 ход. Розібрався з варварами. Вау. Так. Ну, та... Ага, от той бок не могу набываць. А тут 85, ну навряд чи достанусь, достануся. Говно. Угу. Угу. О, нормально. Можна тут будувати. Працюючий цех. Блін, я забувся. Ладно. Поглядім зараз, куди він поведе свою. Клептомания? Клептомания? Чому клептомания? Я тут... Это там Маркін три вёскі абрабаваў на самом початку. Ну, та з трьох, та. Та, три з трьох. Да. Три з трьох вьосок. Вьоски, вьоски, воски. Вьоски. Вёсок. Вёсок. Весков. Восков. Три з трьох восков. Шо, выведники нападать могут? Серьезно? Та. А що не відав? Вот А, дурень. я не. Ой. А от ага, у тебе з'явився ще один клан тигрісов. Сука! Ой, боже. Конечно, хуйня. Клан тигрисов. Я б сказав хто, але на твічу не того, не вельмі. Бачиш, прийшли тигриси з тобою розмовляють, що ти себе так поводиш. Не по это. Не по человечески. А, Клеопатра. Клептомания. Клеопатра — это ты. Не, Фокси тлумачыць, чаму клептомания Клеопатра. Клео. Ну, yes. Ух, нихуя. А кто же дупа? А, Зноў. Блохастая. Зноў вядзе, блин, сваіх дурных хлопчыкаў у трусіках. А, всё, мы просто- Пам-пам-пам-пам. Пам-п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 ам. Мистер Сандерс. Тири-ти-ти, пу-пу-пу-пум. Да чё... Гунюки, а? Ой. Ни хрена себе. Блин, а у меня тут грошей нема. Блин, ну здається, ён знов хоче посратися, это тримати. Дураёб. Это. Ты ж Якщо железный. зараз якусь хуйню мені під бок знов побудує, йому срака. Две одинки ресурсу кони, да вы что, сдурнели? Які коні? Тебе що, коні? Ну, у меня, ну, одну одинку, ну, конів я Один коконь? працював. Угу. Один коконь. Отримується. Отбився. Який же говнюк-то, а? Тебе там это, налево дали. А, ну ладно. Угу. Ні, ти на- Налево. Ну там варвари у тебе піздять. Ну що ти? Я ж кажу, десь зліва там. М. А що перс зробить? Він там веде своїх осадників. Аж на дивно. Аж на дивно, куди він їх веде? От куди, ось куди він їх веде. Ну, ён ніби адвалився трохи від мене подалі. Мабуть, все ж таки в это. Навучений все ж таки, навучений, що не треба. Час. Мені на такі это, засоби. Засоби безпеки. Мистер Сандерс. Па-ра-па-па, пум-пум-пум-пум. Опа. А ён прямо их ведет так на железо, а з ним рухаються одночасово это, барбаріани. Прям за їм ідуть по п'ятах. І він іди біжить, ховається. Жах. Ну, я молодчина, молодчина. Молодчина, молодчина. Ти вітру знайшов? Не. Гляджу, што Знайшоў? на мушкецёраў патрэбна. У тебя есть селитра. Ты Есть? бачыш, дзе? Да. От не, А, Нехен. есть. Ёма. Прям злева А щось я не от Нехена. заўважыў-то. Прям злева от Нехена. Та-та. Мені також треба селітру здобути. Я ведаю, де я зараз буду спробувати її територію ГТ подгрызть. Подгрызть трохи. Ще було б добре, каб Єрусалим тут усю тут порувку, територію ГТ усі. Про это. Розвідав. Ти ніби у грекаў ніби тільки один город, Спарта і все, типа. Їм, здається, далей не дали А, не, есть у них там ще другий город. У Епіри. Опа, яны побудували ще один город. Я бачу. Хто, Здається, барбари? варвари, да. Не, варвари это греки. Мікени побудували у Болгарії. Блін. Мікени у Болгарії, нравится? Нормально. Так. Нам треба. Що нам? Нам треба ще побудувати осадника. Да ты ну серйозно. Паскуда, я ось думав, захопить, не захопить. Ну ти ж помреш одразу. Паскудина. Ні, щось ведає. А щось ведає, чого не ведаєш ти. Угу. Так, ну мені треба економіку піднімати щось. Я так трохи по грошах просів. Я знайшов у Сахари слонов. Я ж там далей налево побег своими хлопчиками на трусиках. Яны перахапілі. Яны перахапілі тых осадников его. Ну бля, ну все. Ой, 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 дурные. Пойду теперь я их забирать, что робить? О, арбалетники з'явились, я тебе зрозумів. Я Ну, тебе ладно. пошел. У мене селітри навіть є тут трохи, але файно було б ще схопити. Пу-пу-пу. Єрусалим, до речі, так непогано по пруфках розросся вже. Здається, що працює така механіка. Марки Типа, недоволен. Ой, Фокси недоволен, что ты спеваешь ты самый Мистер Сандерс. А, Каже певица. Что теперь сама спеваю. Буває. А мені періодично таке это, натхнення з'являється, починаю щось бормотати сам собі. Ну я ж сам чуў вось гэтыя спевы, ну я як бы не дзіўна, што у мяне то ў галаве М? М? цяпер. Я казаў пра ты. Тыпу, горад дзяржава, якшчо ў яе ўпіхваеш дыпламатаў, то нібы яна расце, тыпу, хутчэй. Пасяленцаў, тыпу, як даеш ёй. Гораду этому. Не зразумеў ні халера. На мапе ёсць горады дзяржавы. Ну. Горадаў дзяржавы також ёсць пасяленцы. І калі ты закідваеш у іх дыпламатаў у место панства, то у іх типа падвышаецца колькасць жыхароў. А, І горад расце. Так, Ереван дае мне медь. У Хатусы ёсць овцы. У Прэсу ёсць гіпс. Вось у Иерусалима до хрена чаго ёсць у этого: рыбы, рыс, збожжа, цытрусы і барвінік. Фарбы. Дакладней. Так, у мяне з'явіўся. О, марскі дурнік. Это же флот з морським відноской військовий. А, зрозумів. Воно хай стоїть. Ну що чакае загаду? Ну кажу, пауза. Ты бесишь мяне, гульня. О, бля, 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 бля. Бля, помилку сделал. Зробив А, якусь гэта не. помилку. Я зразумеў. Дрэнна наехаў. Помилка, рыбка. Рыбка, помилка. Так, хутка робім гандлёвыя шляхі. Нам трэба эканоміку нашу паднімаць. Всё. То зараз загнемся. Эканоміка не працуе. Хутка, хутка. Злазім з вайсковых рэек і пераходзім. Гульня, ты не разумееш кацячую мову, ці ты што? Што гэта за херня? Я кажу, чакай, падла. Гульня, чакай. Угу. Ага. Ну ты даеш, ну ты выгадаў. Да, умацавацца. Ну, умацуйся тады, ё, бесишь мяне. Опа. А хлоп повел своих этих арбалетников размаўляць уже з ім. З компіком. Ага. Так, цяпер трэба падумаць. Ці варта мне зараз абмежваць яго вось сюды, у гэты бок, ці лепш проста паплысці на востраў? Апу! Раз. Апу! Апу. Город новый з назвай Апу. Дзе? А, бля, Ну. а ты его прям под бок так побудаваў сабе, тебе нормально там под бок? Да, ты хочу тое ж железо, ну ніяк. А, не можешь дотягнуться все просто? Мгм. Я уже ніжэй бы тады железо побудаваў, просто до столицы А там близко достал. Там по ресурсу кепска. Чего, там узвышша есть, там можно это выпрацоўку подвысить, ну ладно, не сэнс, твоя справа. Раз, два. Раз, два. Трэба тады сюды будаваць і разбудоўваць да Хатусы, блин. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Ладно, поплывем на востров тады. Хлопчыкі ў трусіках чакаюць, а я не плыву. Што ў Валеты ёсць? У Валеты ёсць толькі рыбы. Ледзь з ёй пасябраваць нібы можна. О, я выгадаў, хай так будзе. Містэр Сэндэрс, гэта амерыканская такая, ну, звычайна, Мелодыя? на святы, ну, под Новый год, там штось такое. Не, чакай, не містэр Сэндэрс, чакай. Містэр Сэндман. Сэндман? На. Пясочны чалавек. Я не памятаю, нават дакладна не ведаю, як яна. Ну, вось проста я ў Насці хацеў цябе запытаць. А я не ведаю проста назву, я проста ведаю, як яна мелодыя. Типа, аля. Так, ну-ка. Пум-пум-пум. Фоксі, закрый уши. Закрый вухі, вочы. Ноздры. Ну, ці як, блин. Як па-беларуску будзе, дарэчы? Так і будзе. Ну, гэта яно, містэр Сэндман. Сэндман. Містэр Сандерс. Які Сэндман? Сандерс. Як палкоўнік. Рада яго матка. Ох, нихуя, тут, о, варвары з'явіліся. Морские духи. Я ж сказаў, закрый вуха. Морскі дух. Я папярэдзіў. Я думаў, якраз, дарэчы, там, типу, впихнуть этих городища, а там морскі дух. Тебе зноў злева і справа барбарыянскія кланы. У сэнсе злева і справа? У сэнсе справа? Ну, там, да, ты справа не бачыш, але я бачу зато. Да Я гаўно. дастаткова не так і далёка. Але паміж табой і імі тут Іерусалім, ну, от будзем глядзець, можа, Іерусалім зараз іх сам знішчыць. Холера. То што, ты ходзіш ці як? Та наймі у іх проста. А, не, тут 334 злотых каштуе. 394 палявая гармата. Фрэгат, адностка фрэгат дае. Охуеть, 334 можна купіць у Чырвоным моры фрэгат. Ніхуя сабе. Пум-пум-пум-пум. О, а, ну да, Іерусалім пайшоў, павёў Што туды. песню ж спяваюць, спадар песочны чалавек, прынясі, дай нам сон, ці щось такое, прынесі нам сон. Як же ж тое самае, песочны чалавек нібы сыпе пяском у вочы і тым самым цераз гэта засынаеш. Вось гэта цікавая гісторыя. Паданне такое. Опа. Так, усё, я захапіў сабе трошкі. Трошкі мужычкоў. Ох, А табе б усё мужычкоў. Мужычкоў мне поболей. Поболей мужычкоў. Я тут Африку даследую, якщо що. Так, знайшов Трояна. Яму лукі мало. Ну, не кажы. Хайо, Троян. Могу тебе продать. Жалеза за сімвалічныя кошты. Не трэба. Что Я дашь? тут Что зараз дашь сам. за железо, что дашь? Давай я Не тебе. трэба. Да не трэба. Ось так. У мяне ж гэтае самае тут под бокам. Ну, я не ведаю, можа, захочаш. Ты тое, што пад бокам, яшчэ трэба апрацаваць. Ну вось у мяне зараз туды і накіроўваюцца это працаўнікі. Трусиков. Вы атрымалі новага амбасадара і можете отправить его в город держава. Ага, толькі. А, чакай, що, Иерусалим? А як я пабачыў Иерусалим цераз цябе? Весці вайну, зрабіць мобілізацыю амбасадара. Мабыць, я Доплывам. не ведаю. І що я магу? Я нічога не магу. Нібыта. Отправить і туды дыпламата. Ты можешь. Абвясціць вайну, зрабіць мабілізацыю, все, што я магу. А, не трэба. Да Ну. не абвешчвай вайну, мабілізацыю абвешчвай. Всё, я пабачыў, дзе. Иерусалим Колькі амбасадараў? Там моих союзников так-то. Иерусалим, что ты хочешь? Там 8 моих дипломатов им. Я магу 9 надаслаць. Ах ты ж дупа. Да ли ты дупа? Да ладно, не буду. Ну, подумай, подумай. Ну, ён тебе просто насамрэч буст дасць. Типу, якщо ти зробиш його васалом. Так что можешь паспрабаваць его, типа, а забустить дипломатами на 9 штук. 5 за ход. Ё-моё, слухай, у мяне і так не тое, каб шмат грашэй. Ну, я можешь адмовіцца. Ты заўсёды Ну, можешь адмовіцца. Ну, я адмовіўся. Ну, адбіўся, Ну, толькі іншыя з'явіліся. Ну, так я кажу, тут яшчэ справа, тут под Иерусалимом яшчэ пачка есть. Ну, не пачка, там один клан толькі. Толькі што тут перахапіў этих осадников у дурика этого. Боже, ну як я могу тыя асаднікі просто у лапы паўзуць? Вы паслухай. А? Ну, он просто это, он сам винный, он тут это їх наймає, а потім їх забирають варвари. Тож, блядь, що я зроблю? А що він? Галера, Говорю. да што ж ты будешь рабіць-то? Варварская ўжо галера што ж паўзе якраз таки вось, напэўна, ад Иерусалима. Где это я далеко? Каля Апу. Не бачу. Ладно, не сенс. Сур'ёзна, я не магу раку перабегчы. О, віншую Фоксі. Нарэшце. Що там Фоксі вже наробив? Свет далі. Святло. А, Ага, трус збудаваў. Ну, я вось глядзеў, яе было, калі не да яе было. Увесь гэты час так. Вот там, що там, що там. Галера, халера, ага. Альгамбра, Колосс, Мавзолей Галикарнасский. Колосс, блин. Мені треба. Що мені треба? Треба. Ну, тут, типу, хапає. Ладно, туди. Нарешті у столиці треба побудувати уже помник. Скільки вже можна. Мабуть. Але. Та ні, такое собі. Тоді і тут хай буде. А тут. Ой, ни хрена себе тут место. Тут житва нема. Угу. Тут житва нема. Ладно, давай. Пора уже починать это, релігію свою проводить. Розповсюджувати. То щось ми забилися на релігію. А Єрусалим пішов і зараз він сам тим варварам сраки намотає на коло. Полевая гармата, та ти жартуєш, божуха. Здається, зараз їм надає їм. А там десь у тебе, типа, полевая гармата, это что? Варвари, ну. А, Ось такі. Ага. Хорош. Вот это хлопцы я называю. О, сапраўдныя хлопцы там. Ведаюць, што трэба это, які это рабіць. Хм-хм-хм-хм. Поодинки селитр. Да шо за говно? По одинке ресурсу, а один отряд потребует два. Шо это за говно такое? Угу. Угу. Что, мяркуеш несправедливо? Угу. Шо, Фокси? Ну, спробую, бо зараз ніяк справу. Бля. То да сьоє. Ну и все, и до сё. Не зараз. Візьмемо все ж Что таки. там у тебя? Охуеть! Жах, що там відбувається? Це Жах, що відбувається? Блин, тебе люблять эти варвары. Мгм. Запихнувся ти. Скам з гэтымі ресурсамі яшчэ, конечно. Ё-моё, и тут рака. Всё лишь не дострелить, но... Снова ход дупу. Да тут же ж мост намаляваны, чаму ты марнуеш ход праз гэты мост? Ну шо за херня? Ай. Дякую, дякую, Лунар. Говняний мост туди, тому що не вельми. Лоу мост. Лоу мост. Мабуть, він дровляний. Не витримлює. Стільки Блять, а куди ти другую гармату-то тягнеш? Ти зусім подурев. Бля. Ого, Да. да. Ну, тебе там весело. Ну, мне падаецца, гэта, Фоксі, ад разнастайнасці. Ну, насамрэч прасядаў троху, а мае быў да 9, але добра. Нахер. Туды да цябе, мабыць, небяспечна тых накіроўваць гандляроў. Ну, цяпер да. Тебе там пиздец які зноў адбываецца. Я ўсё ж таки не разумею, што за херня з гэтымі рэсурсамі. Та ну, што гэта такое? Адзінка і ўсё, а трэба два на адзін юніт. Ну, ты хоць аднаго мечніка ты збудаваў? Ці вечны? Я? Ну. Да, вот у меня латники есть, есть мечники. Я ж тебе прапанаваў даць табе Да ладно. Я просто, ну, скам з боку гульні. Там у пятай цеве там некалькі з аднаго рэсурса было. Просто падалі, якщо браць новыя другія эти, там трошки інакш зробленыя. Трошки інакш зроблены вось гэтыя рэсурсы, і яны там накопліваюцца. Не вось так просто адзінка ці двойка, а накопліваюцца. І вось тады там, ну, можа, так лагічней, лепш. А я шо, уже стрелял гэтымі? А вы ж хуль. Ай. Пу-пу-пу. Ах ты ж, срака там. Потроху все тягне свою якусь релігію, хоче мені насадить. Давно. Прозраку. Ах ты ж падла такая. Я там тебе пропозицію закинув. Нічого не ведаю. Як не ведаеш, а ти погляди, будеш ведаць. Але тут території хапає. Тому налево, якщо поїхати. Уф. У Рима 13 левел. У тебе який 12. Мгм. Ну, мой Дамаск 9. А ти накіровав до мене своїх дипломатів? Так я ж твою столицю не бачу. Ніяких городов. Ні, типу, ніби повинні тоді побачити, якщо накеруєш. Ладно, ну сенс. Там можна это. Там десь вилучить, как домовиться об союзі. А, ну так, треба ж його вилучити спочатку. Домовиться об союзі, і тоді ми побачимо територію один одного. На фул. Так, він став качати у гэтую накірунку. Якраз. Как будет так? М-м-м-м-м. Свої ділянки трохи попрацьовувати. Quick дороги, дороги. Ну, якщо маєш. Трохи попрацьовувати ділянки, хоч буду ведать, де що. А, військовий лагер потребується. Все, тепер зрозуміло. Бачу. Угу. Це добре. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Надо бібліотеку. Ні. Буду бібліотеку. Вельми треба. Нас бібліотеку. Хуй мудрий каже. Ну та. Все правильно кажу. Вельми треба бібліотека. Де ж тая бібліотека? Де ж яна, де ж? А что, национальная библиотека — это не цуд свята? Це свято. Ага, архітектурний шедевр. Божухна. Меня в школе так учили. Яшчэ і, напэўна, на гэтай на обложке дзённіку было гэты, на мой гэты Ну цуд так. намаляваны. Да, цуд Не, я свята. памятаю. Был такой. Ой. Все правду кажеш. Так і було. Так. Так. Ой, Єреван хоче, щоб я до його накерував гандльовий шлях. Бля. Угу. А якщо для тебе накерую гандльовий шлях, то я. Опа. Опа. Я тебе в столицу шлях кидану. Мгм. Ну, так ти уже катався туди. Ну і ще кину, А. хай катається. Там, ну, якщо кидаю до тебе, то мені їжу дає. Мгм. Я у тебе отримлюється їжу. Подкрадаю. Не подкрадаю, ну, типу, Ну, по гандльовому набиваєш. шляху. Ну так. Отримлюю більше їжі. Это классно. Это здорово. Это моц, это калории. І так далі. Так, треба військову базу. Десь типа каля перса побудувати. Мгм. Это. Щось я забыл за безпеку свою у сходніх межах. Опа, побудував. Город під назвою Зранка. Промислової ери Греції. Та що там з гэтай Греції відбувається-то? У їх наука чи культура, мабуть, вельми моцно. Это развинутые яны. Там просто фу, блин, скочуць по гэтым аля, що яны там даследуюць тэхналогіі, і яны вось якраз пераходзяць па розных гэтых. Да, гэта нічога не значыць, гэта всё фігня. Ага, это каталіцтва. Гарго осуждаю вашу цивилизацию. Ты охуел? Я тебе доул не чіпляла. Ой, боже. Иди нахуй. А? Просто иди нахуй. Ну. Ой, всё. Нема тут з ёй што размаўляць просто. Просто ідзь у дупу. Опа, яшчэ гарады будуе. Он, блин, ён прям такі пладавіты, кабзец, все робіць і робіць гэтых, як його. А дарэчы, ён знішчыў барбарыянскі лагер усё ж такі той, які яму. Каля Иерусалима? Не, Иерусалим уже давно той лагер знішчыў. Я кажу про персаў, его там лагер быў барбарыянскі, ён его змушаны быў пад'ёбнуць троху. Бо інакше йому було б погано трохи. Так, варвари. Варвари не є. Это, як його? Те, що ти казав, варварська галера плаває. Якраз, Мгм. блин, приплив і став на мой, блядь, порт. Пошел ти, блядь, сюди, по що ти приїхав? Я був знищений і вигнаний з позором. Ганьбы. Був позорно знищений. Так, а що по релігіям зараз? О, шиксизм, зороастризм, синтоизм, католицизм. Навіть православие ніхто не створив. Ну, это. То бок іслам у нас ще зостається это, вольним. Ми ще можемо створити іслам. Які зараз у гульні? Так, яка? мультиплеєр. Десь тут написано повинно бути. 1550 год. Пише. Так. Мы уже прошляпили середньовіччя, і стільки всього произошло у тим середньовіччі. То катку амаль там не до сміху. Людство. Гарго осуждаю вашу Мгм. цивилизацию. Ты охуел? Я тебе доул не чіпляла. Ой. Тебе доул не чіпляла. Обмолка. Угу. Так, тепер треба вирушитися. Я, якщо тут будуюсь, мені треба гроші збирати одразу. Опа. О, ніфіга себе, мої вже можуть плавати. То добре, що вони можуть плавати. Так. Ну, я, марки и компьютерные гульцы. Угу. Так, все так. И варвары, І варвари. сука. Комп'ютерні гульці тут саме головне, якщо що. Вони тут саме это, саме моцне з нас. Ой, пробачте. А тобі так будь. З усходу? Мы ў Афрыцы. Я ж за Египет гуляю. Ну, так. Каточок заспавнився в Африці. Зато я тут тепло. Та, і москіти не кусають. Как раз таки. Так. Що? Кусають? Ну, москіти. Кусають? Ну, у нас... Так. Сапраўдная мапа. Непогано, непогано. Так, млин водний. Блін, ну так. Так, ну треба вже это. Може, мені вже дадуть тут аля. А, блін. Ще нічого купляти за релігію не можу. Добре, Що монумент ніяк не добудуєш? Уже ж один ход А, ні, не треба буде. Що? Я ж публікувала. Чекай, на YouTube ці маєш на увазі гэты саме, як там, фічер у Твічу. На YouTube нічого собі. Дякую. Ладно. Моих этих разведников сожрали у Сибири. Ну, Труба. треба насильництво на это. Ну ладно. Йому треба насильництво. На військовий лагер у столиці потрібно 13 насильництв чомусь. Це. Їм хтось ці мог працювати. А, там за кожну певні кілька узроўняў горада Мгм. Ты это, ну, атрымліваеш магчымасць будаваць новую дзялянку горада, типу у якой там выпрацоўчыя цэхі, гандлёвыя цэнтры і так далей. То Мгм. бок там на ўсё атрымліваецца тебе трэба наступны левел ужо горада твайго. Мгм. Мгм. Што трэба. Это табе не Ніфіга. гэта. Это табе не гэта і гэта табе не тое. Ну так. Што гэта тое і гэта, то гэта табе. Не гэта і не тое. А тое, што не гэтае. Та, то яно не тое. Ауф. Вось і паразумяліся. Размаўляю. Ну што ты там мяркуеш? Што ты мяркуеш, муркуеш. Не можаш вырашыць, куды пайсці? Блядь, там латники сраные вылезли, про всю твою территорию пробегли, блядь, и бегут на Иерусалим. Ну нормально? Что за хуйня? Забей их. Шагрейн, что такое? Я Ай, тут пакуль рыхтуюсь. Я зрозумів, там До другого просто раунду. Про всю твою територію вони пробігли. А Ян таки каже, та я рихтуюсь, блядь. Ну я Ну, адкупіўся часова, каб падрыхтавацца на новае. Ага, і то бок тепер яны пиздують на мяне, та? Но іх просто один отряд откинул на той бок, і ўсё. А. Все зрозумів. Але ў мяне зараз тэрыторыю цалкам блакуе тут праход. Так, чакаю, гэта дзе... А, нехен. Нехен, нехен, нехер. Нехер. Ага. Ось тобі і нехер. Так, ось так. Я. Ага. 4. Ладно, можа, здесь штось забудаваць тады. Я магу. Я табе магу запрапанаваць. О, А, не, адчыненыя межы. Потым магу табе Прымі адчыненыя межы, потым я табе прыму, дам сяброўства, мабыць. І потым Фотку мадэлі. Можна, Якой мадэлі? Можна пасля сяброўства можна зрабіць саюз, і тады пабачыш там адзін Право аднаго. праходу. Ага. Зараз я зраблю. Так, я нічога Так, не потым божа, хорошо. Прымі сяброўства цяпер. Зараз. Трохі заспаміў. Да справа ў тым, што там адным з каналаў зараз заспамілі ўсё, я потым хочу прачытаць, я не бачу. Таго. Так, усё, я табе даю саюз. На, трымай. Фіва, фіва. Шмат фотак мадэлей. О, так, амбасадара. Што Так, ты я побачыў? магу кудысьці амбасадараў. О! Ты не супраць, калі я да Хатусы іх панакіроўваю? Ну, я на мой союзник. Угу. Я не ведаю. Кудась. Табе ты павінна зараз адчыніцца багата чаго. Ну так, я бачу шмат гарадоў дзяржаў, але проста хочу кудысьці закінуць гэтых амбасадараў, бо яны замахалі мне прапановаць некалькі хадоў, кожны некалькі хадоў там. Ну так, конечно, закідвай кудысьці. Табе трэба хоць да 6 на кожныя розныя пруфкі, асабліва ты зараз шмат Шэсць. воюеш, А, вот. табе якісь ну, вайсковыя Ваяўнічыя. гарады дзяржавы. Там вось є Гранада, у яго мала амбасадораў, можна хутка яго завасаліць. Я тут Валету намагаюсь трошку завасаліць, каб бо адчыніцца мапа яшчэ больш. Ну, то бок, по-всякому. Я Так побачу. що гляді, і що як табе зручна, то і рабі. Ти цяпер бачыш мою дзяржаву? Ага. Як табе? Ну так, не кідалі табе тых асаднікаў. Не, ну Далей. так я сам яшчэ ж іх рабіў, што ты. Патрошку яно разрознена зараз, але потым яны ну, выбудуюцца межы, Ну, межы, так. Угу. нармальна выбудуюцца і будуць это. Ну, гэта норм, я звычайна так і раскідваю, але ну проста зараз я вельмі цягнула да жалеза таго шлыханага. Таму давялося гэты апу ляснуць, як ляснуў. Апу. Я памятаю, серыя ў Тому Джеры была, там щось такое. Тому пужалі гэтыя самыя апу. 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 Там некалькі Джеры было, ну, дакладней, было два, не некалькі Джеры, адзін Джеры пасябраваў са слонамі, і яны вымалівалі, абмалявалі, а, мадзель, пабачыў, прыгажу. Пафарбавалі тых слоноў у мышаў. Вось, яны яшчэ тыя хобаты скруцілі, нібы мышы такія. Спачатку выскоквае такі маленькі Джеры, апу! Потым выскоквае сланёнак, а потым выскоквае маці сланёнак і Джеры. І Том такі, а? Ну всё, і уцёк. І ў гістэрыцы. Бедалага. Вось Тому Там, заўсёды знаеце, шкада. Мой гандлёвы шлях, які хадзіў да цябе, блядь, его тогда разграбавалі, блядь, варвары. Пу-пу-пу. Ну, все ж таки я пакуль рыхтуюся. Морскіх. Відноска знішчана. О, курва, мне караблі мае знішчаны. Мой карабельчык знішчыўся галеру. А, сум. Сум, журба. Дзе з чым? Знішчылі. Што? А чаму мне амбасадары вярнуліся? Что такое? Я ж ужо не дошла был. Не ведаю, трэба прыняць жа ж іх, калі накіроўваеш. Бать, там у Прэславе 11 амбасадораў вісіць. Нихуя себе. Эх. А, подтвердить локацию. Трэба было, боже, я не пабачыў А, эту трэба. кнопку. Подтвердить? Ага, так, приперлися уже гаўнюкі. Так, где мои пикинеры? Так долго идут. Да. Уже накидываются на тебе. Мгм. То всеми своими этими магчымасцямі. Зараз захочуць цябе под это подгрызть. Ну так. Так, раз, два. Два. Так, гармати знішчыў. І я смешусь цукерачкамі. Племянное селище, вёску, якой жыве прыязнае племя. Ты знайшоў, чаму мне яно паказвае? Что такое? Здравствуйте. Алло, посланцы с дарунками из люстранного шкла, керамикой. Здравствуйте, мой амбассадару, ты ж шанаванне, што і мне? Да спаткання. Что ты там наробил? Так это там дипломатом свой. Угу. Значит, почитал, что он там от тебя хочет? Рави только что Знакомиться? принял замежную делегацию. Ага. Мгм. А что только один круг могу зрабіць? Что тут замінаю? Ай. Ну. Лінійка. Ну так, значить, це щось і тебе замінає. Так. Треба вивчати. Кожнага павінен прыняць. Александр Македонский, царь и фараон. Да добра, ідзі. Ой, боже, сціхні. Вялікі гонар, ты пабачы. Ой, боже. Вельмі цікава, вельмі цікава. Познайомиться хоче ти його? Гасціннасць, гасціннасць, но. Ищи там новый аванпост барбаров. Да иди ты у пекла, где? Наваколле оставалось яшчэ одно. А, не, гэта далёка. Гэта далёка, гэта дзесь там у цябе вышэй на поўдні. Ой, не, на поўнач. Поўдзень же ж ніжэй. Но, на поўнач. Зверху десь? Там вышэй над Персіяй. Табе. Это Азов там. Ну, я тебе кажу, ну, типа, правди, это, по історично там. О, ти хотів сказати, Не, ну, як вона, туди називається? добре було. Регіон історично називається. Блядь, забув. Ай, ладно, згадаю, скажу. Так. Па-па-па-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Не добиваю, зрозумів. Ага, і город досюди не дострілює. Ну, цудоўна. Ну, пакуль што ў цеме. У мяне просто бойкі в асноўным тут з барбарамі. Маркі там з рэштай змагаюцца. З персамі і так далей. З персами. Ага. З персами, трошки варваров і свою цивилизацию развиваю. Всё у меня под этим, под кіраўніцтвам. Кірую сваёй этой краінай. За Аравію. За Аравію маркі. Арабаў. За арабаў. Блять, яны, гэты сраные варвары уже другі мой гандлёвы шлях бураць, блять. Ну что за хуйня? Бо пацукі. Давай, блять, щось уже зроби з імі. Неверагодна. Я сам. Дык шо, у мяне той табар, ён з іншага боку. Я з тым табарам змагаюсь. Аб чым ты кажаш? Жах, блядь. Аби відповідальності своєї десь скинуть. А я що? Я роблю, що можу. Все своє існування своєї країни з ними змагається і дагэтуль, блядь, не може їх перемогти, блядь. Що, ну, що таке? Як так можна? Ну так яны ж тебе рабуюць, вось перамажы. Ты, хто бадзяюсь там. А зараз я їх перемогу, атрымліваецца. Прийдеться, блядь, перемагати їх. Шагрель все это пособляє їх, не дає їм займатися такой этой фигней. Дзейнасць. Дзейнасцю, да? Ділянка дипломатична. Ладно, треба спочатку побудувати это. Отправим тоді його в Дам'єту. Накеруємо. Гэта гарга нейкая прыстукнутая, щось там. Абвяшчае вам папярэджанне. За що? Що ты? Прыстукнутая просто. Дзе яна сядзіць, гэтая гаўніна? Ти просто їй не подобаєшся. Грэцыя. А. І шо? Яна адна увогуле там праз мора сядзіць. Ах ты ж сволота, блядь. Ну все, пиздец, этому гондону. Ах, курва. Ну, бля. Ён скраў твою гэту? Ён опять, он впихнул город, прям, и гэты город называется як Суса, блядь. Я зараз Суса. тебе дам, я тебе зараз дам Суса, блядь. Ой-ой, говно, бля, ну все, жах. Ну, я тебе, блядь, дам Суса, блядь. Ну, типу, На Сусаў атрымліваецца. ты зараз у меня, блядь, на Суса, блядь, отрымаешь, блядь. Ну что это за, блядь, ну. Ой, говно. Ой, говно. Ну ти розумієш, блядь, взяв, впихнув, вот дав пизди йому, що не треба так робити. І він просто передо мною бере, блядь, от моєї Антиохії, піхває, блядь, город на, ну, сука, ну все, я зараз тобі, блядь, твою Сусу, блядь, тебе в Суса дам, блядь. Ай, жах, гуля, ну все. Не, ну так не робіцца. Так ж не робіцца. Зараз Хатусу хуценька на свой союзный бок. И зараз Хатуса ему в эту сусу, блядь, нададим. С Хатусой на Суса, блядь. Сусу на сусу. Просто кабзда, блядь. Ну это, ну, ён адэкватны. Ну, адэкватны, не? Неадэкватны. Мне здаецца, неадэкватны. І у меня якраз вайсковы паўкан з'яўляецца. І ведаеш, як завуць майго паўкана? М-м. Ведаеш? Жанна Дарк. Непагана. Це моє військове керування зараз буде під тим. Зараз Жанна Дарк йому, блядь, ну, насипле нахуй йому в Дарк Хоу. Ніжэй няма. Ну, тут мяжа мапы, тут частка мапы ідзе. Там мапа знизу скончилась. Мгм. Персия судила аморальные деяния Аравии. Ну ты аморал. Обсудила, обсудила. Я зараз її обсужу, блядь. Обсужу. Давай разом, Персия, обсудим, обмяркуем. Обсудим її діяння, блін. Задання зараз попросят вас обіцяння, казус Бель. Зараз у мене є на її казус Бель, я можу зараз їй под сраку дати. Что там, звинуватить трэба ці што? Ці не Ні. трэба? Ні, я без... Ні, не треба, тебе не треба. Ладно. Я зараз сам йому розповіду, блін, трохи. Зараз він, блядь, знову суса свого отримає, блядь. Пару разов, блядь, буде потім знову хникать, що його щось здарилось, блядь. Ну, не, ну так робиться, что ли? Ж не робиться так. Ой, бля. Он же ж Суса, блядь. Слухай, при подвышении здоровья обновляется ці не? Подвышение, так. Мгм. А, Дакладна. чекай, подвышение до наступного Узровень. узровня. Мгм. А, просто одинки, яка отримує наступний уровень, типу, этого, так? Мгм. Та, дає ХП. А якщо ти її поліпшаєш, типу, у наступний, як повець, Ні, ну, тоді не Мгм. Ну, тоді, так. Синий близкого бою, кавалеры. О, так, есть, правда, обновила. Дякую. Мгм. Зусім дурно. Ой, бля. Ну, атрымліваецца не зусім. Блядь, зараз я этой Сусе нахуй. Суся. Суся, Суся. Самую Сусу, блядь, насусаю. Ну, що за... Ну як так роб... Ну, блядь, ну... А чаму тут патавая сітуацыя? У яго пашкоджаны юніт. Пікінёры. А, у яго ланскнехты, ё. Адносна падобныя. Ну ладно, идите чакаць. Блядь, просто в самую Сусу, блядь. Суса. За такі речі. Ну, блядь, не, ну адекватно. Що Где такое? там твоя Это гэтая адекватно? Суса? Да прям надо мной. А, над Сузы, Антиохией. Сузы, Сузы. А, ну, у меня Суса написано на ней. Мне все одно, як він його може обзивати, ну... Ён, ладно, там, ён впихнув один город, там, ну, вот выше, які зранку это його. А ну, блядь, ну, ну, наступний, ну, що ти робиш? Ну, тобі зайнятися нема чим, чи що? А, так, Блядь, ти що? а я ж натиснул, что такое? Бля, ну, дупа йому. Зовсім дурні камплахунцери. Це що? Про що я кажу таке? Так, ну все, блядь, я тобі зараз починається. Некий дзіўны той самый, он взял, просто самазнішчыўся. Мог себе бараніцца, ну ладно, все. Я табор знішчыў. Ну, починається. Барбарскія. А, блин, я не могу. Ладно. Амбасадары, што? Чатыры, ага. Веры няма. Так, ты ў Іерусаліме, а гэта Вера. Ага. Мгм. Боже, який він просто, ну, мудак. Глек звичайний. Глек звичайний, блин. Так. Хвилинку зараз. Добра. Так, починається війна. З ким я пішов воювати? З Єреваном. Ага, то бок ён Єреван якраз під собі і прогнув. Окей. І в гэты момент, блядь, Греція суе своїх, блядь, релігіозних місіонерів. Ну нормально. Ма. Миссионеры бесючие. Що, я той отряд барбарів, який тут докучав тобі, винищив. Сижу чиля. А, які направо побігли? Ну, яны вярнуліся да мяне і ўсё, праду атрымалі. Пайшлі шукаць могілкі Тальрашы. Ага, з'явіўся табар барбараў там, куды я падумаў, можа, даслаць асаднікаў. Угу. А, хорош. Де? Там як по левому боку. Ну, даволі далёка, мне там да той шлях трэба. Ну, та, я бачу. Ну там Мгм. якраз місце тобі. Ну, Ну, я вось падумаў туды вздоўж там ісці. історична колонія греків колись. Ну, так, по історії була. І вона там Кірінайки, там щось там. Найкі? Можеш там якраз Найки, та. В Найках, Кірінайки в Найках. То, що тобі і потрібно. Так, будуємо тоді вежі, межі, фези. Зараз, блядь, з этой Сусой пойде в сраку. Просто суса. Так, бавовна. Я про то і кажу, блядь, просто Суса. Саме справне. Так, право Тримаю. проходу Саме Суси. можеш собі запхати у дупу. Прибрать позицию жигода. Давай. Одноразово. Три. Серьезно. А, на 30 ходов 5. О. Давай. Який год зараз? 1670. А мы ўсё ніяк сярэднявечна не выберемся. Там Грэцыя ўжо адраджэнне прайшла. Амаль што. У меня вот хлопчики с луками бегают у трусиках. Нормально. Даже Слушай, македонские такие. Македонскі такі не знішчыў грекаў, самае што дзіўнае, у яго там под бокам і Эфес, і Макены, а ён усё адно, типу, ну, а македонскі звычайна вайскова гуляе, ён там павінен дастаткова быць агрэсіўным. А ён атрымліваецца не то, каб прям дужа. Но Грэцыя ўсё ніяк не насуе, которая курву мяне асуджае перыядычна. Ну, яны з імі там Придурочные. типу, у контрах, у іх там, типа, якраз стасункі хреновыя, то бок яны, можа, ўжо ваявалі, а можа, яшчэ рыхтуюцца адзін з адным паваяваць. Так, персаў я паслаў. Ну, так, Што, ты Александр. каўбас? Не, Тебе просто делегации насылаю щось. Ага. Так, Дзіўна, што ў цябе аўтаматычна вайна з імі пачалась, дарэчы. Ну, дарэчы, так. Можа, гэта абарончы саюз, так чтоб ён напаў. А, так, там цябе. же абарончы, напэўна, правда, справда. Блін, спробаваў напасці на Пентольны македонскі. Що сё? Такое. Ну и что мы думаем? Мяркуем. Ага. Ну тут больш думаем. Тут звертання до гульні було. Усі лічились. Так, дальнобойный ресурс наземных юнита. Место поліпшення якої значна обороноздольність. А, гарнізон. Ага. Мгм. Німечні нейкія аватары не заўсёды такія былі, ці мне падаецца. Та не, ўсё так і было. Насамрэч не, ну нейкая мульцяшная, конечно, халера ў параўнанні, калі браць пятую тую ж. О, гэта шостая? Угу. Ну, трошкі ёсць мульцяшнасць. Ну нават не трошкі, нават множкі. Шматкі. Шматкі? Ну, атрымліваецца, що. Так, ліцё, бомбард, селітра. Ага. Астрономія, палац Патала. Што троху ёсць. Налоговая тактика. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Мастако. Так, що? Шестаков? Так, як ти каравани ти зладишся? То купляй їх. А, гандляр, бачу, гандляр, так. Треба это. Угу. Їх створити спочатку треба. Комерційний район його? А, комерційний район вельми потрібна річ. Чи там не, хіба не комерційний потрібний? А кого для гандля? Ну, типу, Ну. з кожним побудованим комерційним районом і там у їм щось, то дає ось якраз гандляра. Додатково Ну. ну чимось ставку його, то бок ти його автоматично не отримуєш. Ти його отримуєш, коли потім сам ще його повинен зробити. Він таки додає тебе можливість його зробити. Ну так. Так. Ну все. Ну, я першу чергу все ж таки гандльовий район дзеля грошаў будаваў. Зараз ось можна заняцца пытаннем пракладання дарог. Ну, між своїми городами кидай, Ну, так. тебе и Я и збираюся. будет подвышаться там и это. Просто ў пятых гэта рабілася па будаўнічымі ты дарогі, а тут вось незвычны гэты момант. Я памятаю, там можна просто было поставить, и типа ён так і будаўнічыя там не знікалі. Я там просто пракладаў дарогі да іншых дзяржаў, каб хуценька войскі перакідваць. Чыгункі. Я ведаю, ну та, Ну. нормальная тема. Я шарю. Я гуляў також. Ёсць яшчэ, дарэчы, ад Сід Мейераў там такая версія Цывы была. Футурыстычная, дзесьці ў будучыні, у космосе. Та, іншапланетная там такая. Ой, бачыш, ты шарыш. Там яна, Ну, яна, я ведаю, але не гуляў, на жаль. А, яна цікавая дастаткова. На жаль, не гуляў. Прикольно, що, типу, можна було робити, типу, як яны такі а-ля внешность не змінюється. Ну, з таким поспехам можна було просто ў спор гуляць. В самой справе. Ну, все одно гэта цыва спор, это ну, трошки все ж таки. Трошки іншая гульня. Ой, здається, Если не покроковая, а як РТС, Міта Ігорі каже. А, ні, не шарю. Мапатра Катиська. Мурамар Катадафі. Боже, я только Каддафі. Так, ну что, у меня змінюється это, я теперь Так, я у нас є на саме. Республика Купецкая. Ось така. Венгерське. Так, до речі, добре, що нагадав, дякую, бо мені там трошки не хапляло, я все набув гендера тепер. Так, морського шляху. Боже, ну я ўсё і да суднаў рыбалавецкіх ніяк не дастануся. Ці чакайце, гэта праз працаўнікоў рыбацкія судны будуюцца. Та, самі працівники їх роблять. А. Кір абвяшчае вам папярэджанне. Ён мяне асудзіў. Ну да, калі падман не ўхіль, то я дапру. Кажи, Що? йому, пошел ты в сраку, Ага. друже. Что ты мне, блядь, наводишь жаху, блядь. И тебе там суса смокче, а ти тут, блядь, розповідаєш, блядь, щось якісь попередження все. кажу. Звінавась. Ти йому Падобная заява пра великодушнага персідскага ўладальніка можа быць прадыктавана толькі страхам ці невуцтвам. Ты там на ваўка бочкі коціш, шалеў. Так, да што з імі такое? Траян яшчэ абвясціў. Дзівы павінны майстраваць вылучна мы. Ідзі нахер! Я жоднага цуда тут пакуль не збудаваў. Александр, да іншу, усе здурнелі. Што за говно у тебе на голове? А ну здымі. Е? Е? Ну, Попранув шолом, меркаваў, што будзе круты, а атрымліваецца, што не дужа. Ну. Не вельмі і пасуе. Ой. Так, скасаваць гандляр. Так, а іх трэба просто. То бок яны няма такой опцыі пракласці шлях, просто іх накіроўваеш, і яны ідуць. Як атрад звычайны. Яны куды ідуць, і туды адразу шлях будуюць. А, ну такое. Я думаў, яно там как-то як тады аўтаматычна прыкладае. А што яны хадзіць не могуць? А, ці я толькі іх набыў. Ну, так не, ну яны аўтаматычна пракладаюць, калі ідуць. Угу. Не, ну ты, калі ты гуляў у пяты, ты памятаеш, як там гандляры працавалі, караваны тыя. Та не памятаю, а як? Ну там адчыняеш гандлёвы шлях, і з'яўляецца у тебя атрад каравану, і ты просто абіраеш са спісу горад, куды яны самі паедуць. А, ты ж самае, так, Тут усё, те бачу. саме, Також ти обираєш, куди їм. Угу, так, бачу. Так. Говно, ён взяў у сусе сваёй, пабудаваў эти муры, блядь. Выпадкова, раптоўна, блядь. Раптоўна. Раптоўна пабудаваў муры просто зніз хурмы. Бац, Ну і так, з'явілись. вайна ідзе, вось просто з хурмы. Зніз хурмы, блядь, з'явились муры, блядь. Ты охурмел? Охурмел. Ты охурмел там. Засняли, блядь. При хурме прихурмел. Ну нормально. Вообще. Хурмы захацелася. Ой, дарэчы, таксама жирно. Тебе щось троху під'їдать почало, там мікрофон ніяк. Та я, може, трошки далеко. Ага. Ти кого хурмой назвав? Ти хурма. Не, хурма охурменная, ось не треба на хурму гнать. Хурма хурмела. Ну. Хурма хурмела. Ахурменна, я кажу. Ты і прыхурмела троху тая хурма, хурма. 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 Так, ну, Ну, добре, хурма. То треба. Фоксі, раней хурму яшчэ ніяк не абраблялі, зараз яе абрабляюць праз лядоўні неяк там асаблівыя, і яна вязала і такая гаркаватая была, і тым не больш все роўна, калі з'ядаеш, так, ну, адчуваеш, чаму такая шпільная. Але спачатку там магло не спадабацца, а зараз яна абробленая, яна просто салодкая ўжо адразу. Яна солодка. Ну. Ты хурмел Смачно. ўсё до хурмы. Мати не купила собі. Я вже. Ну, купив. Мені подобається. А що, Фоксі не подобається хурма? Ну, каже. Так. Ну, може, яна не вельмі ахурменную хурму хурмела. Може, так. Не раз їла років 15 тому. А, ну дык у Фоксі. Вось Ну, якраз таки ну. тады яна вязала ў асноўным. Часцей за ўсё. Щас. Ты спрабуй сучасную. То ты якусь несучасную хурму хурміш. Ой, все зрозуміло. Размах вашай імперыі годны Юпітера, які кіруе нябёсамі. Нядрэнна. Хто тебе таку Дякую. хурму, хто тебе таку хурму сказав? Хурмі Хезер. Не, Хезер ніяк не так. Хурмезер. Вхурмив він щось тебе трохи. Ну. Да. Так у його самого там все хурмове. Ось гэта трэба запамятаць. Я запам'ятав, що побачив, що у тебе все охурменно. Тебе зі своєю хурмою. Хурменна і хурмова. Якой хурмы тут адбываецца? Яўнаеш, дзякуй, што быў, рады быў пабачыць. Добрага адпачынку, дабранач. Ой, І дзякуй за блин. біцік. Я До побачення, адчуваю, що мяу. у його тільки один Рим і есть. Он больше, ну, он больше городов не будував. Типу, все там. Один Рим 15. Ти бачиш, що у нього там один город здається просто. Хурменных снів. Так, а дзе той Рым? А ён хоче у мене куплять щось. А, ну давай, я пропозицію прийму. Хоча, не, може, і ёсць, блин, у його там якісь, ну. Хоча не, у його там, ну, винограды. Блядь, дивно, пиздец. Ніби ён там тільки один город. Гэта республіканський покуль що Рим, я так розумію. Ён там это, ще не такий охурменний. Та, уже в який год А, о, я знайшоў, бачу. Може, перетворився у это, я ведаеш, такі. Ну я бачу ягоныя цэнтурыёны, калі ж не. Та-та-та, ёсць там. Але ён, ну, там не дуже щось. Дивно. Так, зараз Суса, блядь, насмокчу у вуса. Чекайте, чекайте. А, бачу, вже амаль. Ну, мне там. такое адчуванне, зараз там і зранкі гэтай не стане, блядь, бо, ну, та, сука, ну, що ти робиш, блядь? Ну, от ти мене провокуєш, блядь, на такі дрянні речі. Може, мені не подобається так робити. Я розвиватися хочу, а ти, ну, не хочеш розвиватися. Ти, блядь, будуєш якусь. Хурму. Мгм. У меня хурму, блядь, краде. Все, позбавляюся ад лайкі праз хурму. Охурменная ідэя. Опа. Все. Хурмы больше не існує. Все. Суса насмоктала вуса. Не буде больше сусы. А навошта ты вынішчыў? Ты ж можаш захапіць, прынамсі хоць гэтым Не, мені Зрено. там не треба. Не, мені не треба. Там я хочу город взяти далей свой разбудаваць наверх на Так у його терплетки самого уверх. там все хурмово. Вот. То мне там похуй. Мне гэты город там не патрэбен. Ось гэта трэба Раз, два, запамятаць. раз. Ну да, ён его пабудаваў нават не на две, не на чатыры адлегласці ад майго. Ён просто впихнуў его, таму. Ну, любіць там падобным пакутаць. А дарэчы, у цябе каля Кіпра гэта барбары насупраць. У цябе што уже на іншы бек? Ну, яны там пока, ну, такое. Яны там з'явились недавно, так что разберусь, что. Хай ідуць, мне там войска хапае, што прыйму. Так. Прыйму іх. Так, Фуксі, дзякую. Я им. О, мне ўжо это з Александр якусь форму распавядае. І это, блядь, також. Со мной. Одна горга хоче со мной гандляваць. Ну нихуя себе. Да нет, это отчепись. Отчепилось щось ти до меня. Что? 21 на тур пошел в сраку. Придумал. Па левому боку ты нікога ты і нема, просто вольная тэрыторыя уся. А, так это вся Африка, там нема нічого, ти можеш прям туди йти, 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 розвивати далі туди. Там у тебе вольний шлях. Просто навіть Рим там не будувався, ось саме що дивне. Ён, звичайно, типу, починає там різні місцини розбудовуватися. А дивно, що ён там, это, може, ён з варварами там посупився, і тому все хуйово зараз. Можу, дарэчы. Вось які я сядзеў. Тысячагоддзя, ці колькі там было. З адным Варваром. табарам. Розмовляв. Може, його тому і все не вельми. Опа! Гляди, гляди, проснувся. Адваяваны ў Персія. А, ну гэта яно толькі зараз паведаміла аб гэтым самым, аб тым, што ты Сусу. Сусю. Сусу, ну. Сусу дніша. Сусюню. Сусунечка, шусунечка. Так. Ой. Суса була знищена. А хто Суса винний? насусила. А ось хто був, а ось хто винний тепер. Ну ось. Тільки сказав про варварів, і вони пішли, блядь, піздавати до мене. Ну я зрозумів. Придурок. Ага. Бачу, бачу. Так, проект. Так, он может хочет, а не, он мериться не будет. Ну, что я могу сказать? Я пока что отхожу до своих трубок. Дарэчы, що цікава, у пятай цэве сталіцай Фіву ідуць усё ж такі Єгипет. Чаму тут ось Ракадет? Ну, так это, ну, это столица часов Клеопатры. Може, вона там, типа, а-ля стварала якийсь город такий, такою назвою, ці ён там перейменовався. Так. Просто Фівы ў мяне трэцім горадам заснаваліся, а чацвёртым Апу. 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 Так, форт, левая республика. Послать. Что за Троян? А, Я з тобою щось Юлечка. Іспанець хоче, каб я з ним повоював супроти Барбаросса. Блядь, де я, де Барбаросса? Ти дурний чи що, блядь? Що за пропанови, блядь? Алло, Дзе той хлопче. Барбаросса? Наогул яго не сустракалі, атрымліваецца. Я, ну, в Центральній Європі ж там знаходиться, гэта ж Німеччина. Тоже армади з морської відноски військової. А, не зрозумів. Не стоять. У мене адмірали великі чомусь почали з'являтися. Хоча я тут за гульню один тільки корабель створив. Що А дивно. як мелькануло, что Испания засудила аморальные деяния Германии. Ну, ось я кажу, що він там хотів, каб я з ним повоював супроти його. Каже про судді Дені. Він хоче з ним пофайтить. І шукає дурника, який з ним погодиться. Ну що, мені заняться нема що? У меня тут Ти ж пас. разные суцы, блядь, разные. І не паленаваўся ж у мой бок папаўсці гэты хуярвар. Почему мне? Хуярвари яны такія, яны не ленуюцца, яны просто беруць і робяць якуюсь хуйню. Будь яны неладная, но. Робяць якуюсь хуйню і все, і до боку твои проблемы гэта все. Ні, куды вы, ты, гандляр, паперся наперад, ну не мог пачакаць войскі мае. Стаяў, бараніў. Ніхуя себе. Якісь можна побудувати цікаві штуки. Угу. 17 ходов за шмат, поки що я не могу себе дозволить 17 ходов стоять, нюхать бебру. Так, старожитные муры. Сюди. Yes. Рэві расчысціла пляцоўку у Антохі для Калуса. Антиохия. Антиохі, Антиохі, боже мой. А у тебя як на кириллице написано? Не, вось не. То, что у меня этот, як я написал, так и она подписана. Ну, вось. Я переименовал просто города. У меня з'явились ПТ, нахуй. Аркабузиры. Хорошо. Да змяніцесь ты месцам. Так, а что здорово? Кто-то по мне стрелял? А, скотина это стреляла. Зараз эта скотина достреляє. Угу. Добре, Фоксі. Дякую. Що там здарилось? Ну, закинула у фічерс ці у Ютуб. Я, короче, на Ютубі щось просто побачив. Кліпчики Ови з хурмой. Штук 5, може. А. Ого. П'ять кліпчиків з хурмой? Не, все ж таки на Ютуб, напевно ж. Таке, чому? Що це? А, о, ёсць, бачу, з'явілося, дякую велике. Сподавалися На YouTube. Сподавалися жарти про хурму? Ну. Дякую, великий Фуксі, мяу. Бо я вже і забуваюся ніяк. Часу нема з тими підрихтовками і подобним. Усім. Та йома. Дурнел звичайних этих дубинщиков накеровывая. Вечные стены. Блін, я не пос... Ага, чекай. Где это Польша там? Блин, я... А, чекай, ты еще ходишь, да? Ну так, пакуль гляжу. О! А я думаю, блин, як можна зрабіць? Представляю, Можна ж просто за вяру выкупіць. Так, ну паколькі я побач з ракой, акведук мне не патрэбны. Ці патрэбны? О, Дураёб хоча миру со мной. Дураёб хоча помириться. Что, мы дозволяем ему жить далей? Ну ладно, хай жыве, хуй с ним. Маркі, акведук ён патрэбны ці не патрэбны, калі побач з ракой стаіш? Акведук, калі яго будуеш гандлёвы цэнтр, о, не гандлёвы, это выпрацоўчы цэнтр, то ён дае дадатковую выпрацоўку тебе. Майстэрня, калі ты маеш на увазе? Ага. Та, майстэрні, та. Потым, калі акведук стаіць, типу, ён дае яшчэ табе месца для жытла. А потым яшчэ акведук дае дадатковыя плюшкі для фермаў, якія каля яго. Ён, ну, дастаткова і ён пры гэтым не займае вось эту Клетку? штуку. Клетку? Не займае? Не, ён клетку займае, ён не займае слот апрацованай дзялянкі горада, то бок, типу, якщо ты можаш пабудаваць, напрыклад, там То бок мне насельніцтва не спатрэбіцца павялічанае яшчэ. Та, тебе не трэба падвышаць яшчэ насельніцтва, ён просто як дадатковая штука. А, тады будую, дзякую. А, ё яго толькі у это месца. А там навука, а там гэта. А яно ж не знікне, калі так падумаць. Рыс. Ай, ладно. Выдаліць балота з гэтай клеткі, выдаліць рыс з гэтай клеткі, выдаліць ферму з гэтай клеткі. Ой-ой. Щось гучыць не вельмі-то выгадна. Кая, я думаў, у мяне з майстэрні, з майстэрні. Гаўно. Не, тады атрымліваецца, акведук мне не пракуціць. Так, ну что, мы прымаем іслам? Як ты на гэта глядзіш? Но. Все, мы з тобой зараз туди атрымліваецца прымаем іслам. Ты хочаш якусь іншую рэлігію? Це буде не гістарычна. Ну, у любым выпадку я ніякай рэлігіі досі ты і не стварыў. Я не ведаю, колькі тут парог ідзе на з'яўленне прарока ці колькі. Трэба просто веру там дастаткова назбіраць. Ну да А так. рэлігіі? Вольных слотоў на рэлігіі засталось толькі два, то бок я ўжо зараз ствару. Я вось не Наступны Хтосьці толькі адзін можа Та віра в пакуль себе. яшчэ. Ну, Застаецца толькі верыць у сябе. Згодзен. Іслам. Ну. Не, ну можем там поверыць у якогось великого Тенгриса, там, хочешь? У Ктулху. Ктулху, да. Ктулху в Тарн. Вера бездны. Бездонні. Бездоння. Ну, Фоксі, уяўляеш, а яны прыйшлі вось адсюль. Ты мне больш не... Просто упарты пруть на мяне. Нават з гэтым гаўном. Усё роўна пруць. Это что за мексиканская музыка пошла? А, ладно, уже и не. Ну, щось мексиканське. Не лунає зараз. Так, даследаванне. Уга-уга, бам-бам. Те саме? Но. Те саме. Яна так, жаўнер, 25 баявого досведу. Мгм. Ну, будзеш у нас тады вайсковым горадам. Амбасадара. Што ты мне ўсё прапануеш, калі не хапляе яшчэ на якую-небудзь? Сталіцы горад з жаўнернымі стане пры стварэнні юніта. Наступным ходам рэлігія. Ну, вось толькі там, не зараз, а наступны ўжо толькі ход будзе. Рэлігія у нас. Угагобам. Ого. Можа, так і назваць рэлігію Угагобам? Ну, а чаму б і не? Вось тое, што трэба. Культ уга-уга бам-бам. БТ, это як рэлігія абарыгенаў, блядь. Ну. А ты кліп глядзеў? Там якраз такі мова ты і ідзе, што ты там з такой крынжовай вельмі анімацыі просто ідзе такі чалік з горада і пераўтвараецца якраз такі на неандертальца і ходзіць там з дубінкай. Да. Не, ну кліп я не глядзеў, я не столькі быў зацікаўлены. Гэта камедыя. Ну, будешь делать. Так, а што робіць Ангор Ват? До месца. Будзе гэта пятая цыва, я б сказаў, што хуйню ён робіць. Ангор Я не Ват. ведаю. Хуйню. А. Культ Педры? Не, Педру засуджваю. Культ Педры. Ага. Такой Педр. Та вось гэты. Я не буду даспяваць. Не-не-не. Культ той самый Педр. Педры, Педры. Так, дыпламатычная служба, меркантылізм. А, ну давай тады на гуманізм пойдзем. Сацыяльны інстытут, які адблакуе новы тып горада. Вы можете прыняць яго на гэтым ходзе. Гандлёвая рэспубліка, плюс два гандлёвыя шляхі, зніжкі пры набыцці золата. Ага. Плюс 1% за кожныя 15 хадоў пры стандартнай хуткасці. Ага. Бяру. Ух ты ж, ё-моё. Абарона здольнасці горада. Атрыманне юнітаў змяншаецца на адзін. Зачынілась трошкі мапы ў цябе? Ну, я пакуль гляджу, у мяне вот тут урад змяняць трэба. Окей, добра, не сэнс. Прамысловыя эры ключ, так. Падрыхтоўлен кавалерыйскіх абарончых будынкаў. Так, для юнітаў выведкі не цікава. 50 на ўсе паляпшэнні юніта, но 5 да баявой моц варвараў, халера, но кінуць бы гэта, канешне. Ладно. Ось табе і Угоба. Было кому-то, ну так. Так, масса существ театрального пляца. Финальных шляхов. Стороне осадника. На іншым кантыненце. Существо промысловой зоны. Вся клеток на 2. В всех городах с тремя больше специализированными районами плюс для житла. Кампуса. Месца. Усё, ствараем іслам. Так. Для атрымання амбасадараў аградыць дзяржавы. За кожнага амбасадара ў дзяржавах. О. Берем. Опа. Так, а сюды. Одні науковці. Відпустка — це означає прибирання. Глобальне прибирання. Угу. Так, варвари Херсем. У тебя там купа варваров на кораблях плавает. Та Нічого яны там не яны просто катаюцца, і ўсё, яны нічога не робяць. Яны мне не перашкаджаюць. Я іх нават не страляў, іх хтосьці ўжо без мяне пастраляў. Ну, я А. там одного стрелю. Ну, іх там два. Може, їх постреляв это, як його, Иерусалим мог пострелятися. Міжнародных гандлёвых шляхоў, божых наш, 60 на апошні слот. А що це там? Ти якийсь там. Ну, уровень змяняе. Що у тебе там? Що ти обрав? Монархію? Гандлёвая рэспубліка ў мяне зараз. Та ми з тобою гандльової республіки отримуємо. А, ты таксама? Ну так. Ага. Як нагандлювався? І... Ну, пакуль пачынаю. Далі. Тільки починаєш гандлювати? Я ось гляжу і думаю, бля, типу там, ну. Олександр вже з греками щось буде там пробувати робити там, ще щось. Наверное, Ну, Рим, Ладно. Лево, блядь, и это типа одна их это, что я не розумію. Там стільки територій не опрацьовано. Місце під нового альбома. Стала республікою. Угу. Пасля прыбірання. Какой-то патр дедовской щелепы. Ну, бо сядзеў, думаў. Блях, арбалетнікі, ну ты бесишь мяне. О, Иерусалим раптоўна стаў это, іслам прыняў. Всё, я йду до тебе. Ми зараз з тобою зробимо тут. Іслам розповсюдимо. Да. Так, треба будовніших уже будувати, то Так, Не я хапае. пакуль экспансію буду рабіць на этих барбараў наступных, бо курва ж не дадуць спакойна існаваць. Мяркую, што Так, ні. короче, такі хер выходзіць. Ты звычайна вось калі сядзіш, просто падпіраеш ты, рукой в подбороддзе, і ўсё. Можа, яшчэ просто перакрыеш рот вось, калі так задумваешся. Ну, вось так дзіўна працуе. Верх. Советский арсенал. Индустриализация. А, там трэба масавую творчасць умирать. Какую? А, ой, выбачце. Лапай, лапай. Ты пачулася, не казаў я ніякую руку. Лапою. Но. Той самий лапою. Калясніцы нарэшце палепшыліся. Зараз закліпую. Не трэба кліпаваць. Нічога не было, я выдаю. Ці ты маеш на ўвазе менавіта ж гэту сківіцу? Блин, говнюки. Приехали, Скивиться блин, можно. мой порт разграбовали, гондон. Хто? Ты. Барбары? А, варвары, да, блядь, А. на фрегате, блядь, приехали. Переехали мой это, на. Каравелла на. Значит, шукаешься. Ну, можа. Ну, просто яно вышэй мне не вельмі дазваляе. Тут вось, калі да твару падцягваю, то мне тады твар пачынае плюшчыць. Мо перакрые. Ці ж. Так, подвышение. Да, дальнобойные эмоции против наземных морских юнита. Гэта дадатковая хоць. Мае зону контролю, а хоць што гэта значыць? Дадаткова гэта заход, калі юніт не нюхаўся. О, ой, і не нюхаўся, не рухаўся. Занюхался, занюхался. А, у вас з'явіўся вялікі чалавек, ёма. І хто у нас тут выбітная асоба? Гандляр. Бля. Охуенно. Есть. Что, 250 золота. Двух амбассадараў. А як что? Пятай можна было збудаваць штосьці на сваёй тэрыторыі, каб дадатковае золото атрымліваць, або прывесці да гарадоў дзяржаў. А тут як што? З гандлярамі тымі. Яны там кожны робіць якусь штуку цікаву. Це просто гроші, ці можна там город державу там викупити, ці ще щось таке. Ну, венеціянські гандляры, памятаю, пятай мог набыць город дзяржаву. Ну так. Ну ось тут щось такого є. Карацей, он просто мне золото может дать, двух амбассадаров и все. Ну, ладно. В левом районе. Так, зброярню будує. Два амбассадара. А хто іншую з кіршками? Ай, щось не все те саме. А, о, є наукове. А амбасадарів з тих, куди вже не керував, нельга перебрати. Я не розумів. Вони висять там. Мгм. І все. Так, юническая замена. Пу-пу-пу. Уга, уга, дам, дам. Пу-пу. Мгм. Уга, уга, бам. Уга-уга, бам-бам. А, так ти заснаваў уга-уга бам-бам ці як? Не, у меня ислам. Я уже заснул. А, Та ё-моё. Здрада. В сенсі. Це ж Іслам, яка зрада. А як же ж культ уга-уга? Як Або культ можна зрадити Хурми. ісламу? Культ хурми? Ну, Культ хурми звучить цікаво. Культ в хурмі. І культ хурми. Культ хурмой, культ. Уга-уга mushrooms. Бля. Так, у нас союз скончився. А. Угу. Колос збудував, ну що? Я вже капець, нічого аж не будую. І фараський маяк. А чому яно без гэтага, без пробелу? Не, да. Та, я багато тут чого набудував. Вони стояли просто без дела, ніхто їх не это. Ну так. Ой, Ну, у мяне тут свае прыгоды, просто не да будаўніцтва. А где, блядь, корабли барбаринские? Я пришел арбалетникам им пизды дать, и они съебались. За история такая. Они просто взяли и свалили. Вон, бачыш, какие территории для тебя там разведу? А ты зараз не бачыш. Да. Ну, па левому Чакай. боку бачу. Так, Афрыцы. Ёперная ж мать, там яшчэ варвары далей, да бесіць мяне. Буду же ж Ну, потом тут адтуль ісці. Это ж Африка, ты что там меркаваў? Что там будет? Цивилизации? Нихуевые. Амбасаду вашай сталіцы. Там только там и жыве. Уга, уга. Без тебе и уга-уга. Так, да спаткання. Отправляю вам лист. Это замахала Грэцыя. Ваша скарбніца рэгулярна папаўняецца, прыемна валодаць вялікімі прыбыткамі, так? Вашы дзеянні адпавядаюць мэтам гульца Гарга Скнара. Ладно, такі крыўдны ліст. Як я чакаў. Ну, Ось хрен з ним. З гэтым дурэпай гэтай. А як так атрымалось, што Іерусалім адразу мою рэлігію атрымаў? Я не ведаю, нават дзіўна. Может, того, что у тебя амбасада жыве? Ну, уплыў вялікі, так у мяне з Хатусай також ёсць там амбасада, але яна не прыняла мою рэлігію. Можа, типу, гэта якая. Чакай, Іерусалім рэлігійны ж горад, не? Да, можа, это його Ну. особенность якась, яна Ну. рэлігію прыймае свою амбасадора адразу. Так, бачыш, Іерусалім. У вас я Скнара, конкуренцию не потерплю. Иерусалим, ну, это. Ой, зараз прыйду да табару тых барбараў, а там ужо танкі чакаюць. Так? З артылерыяй. Яны там будуць цябе сустракаць. Ага. Ну, я перса так нормально потеснил, и он теперь, як что На неделю не ведаю. Город прям вот сверху теперь там подалек от меня. Такие типа, блядь, ну ладно, типа, хуй с тобой, добре, я побег. Нядзеля адносна вольная ад плянаў, бо у гэты тыдзень просто амаль увесь быў распланаваны. Стрымаў. То пішлі душытись. Ну, если честно, мяне Севендейк уже самого сапраўды душыць. Скажешь, здрада? Ну ладно, пойдзем, пойдзем. Так-то мы пачалі на новую, яшчэ пойдзе. На новую яно. А, Вівертхір! А, гэта можна, гэта можна. Ну, Фоксі там прапануе. Я не Неделя. шарю за то, что она прапануе. Віверхір — гэта капная галаваломка. Уже бачу тут троху. Там загадкі розныя, прашчаткі, складаныя, там апошні раз алхімічылі. Так, а що будаваць? А, пригадую. Это Апо, кайдок. А, ну тут можно кайдок ёбнуть, поставить. Ёбнуть можна також. Поставить. Ёбня квідок. Лише чисто, щоб годинку там потинятись. Добре. Як наконт зрабіць перапынак? Бо я хутка усуся. Зараз? Ну ідзі, пасці. Ну, я там яшчэ, можа, гарбаткі сабе падалью, та. Ну добре, ідзі. Угу. Пасися і гарбати подлей. Ну так, уже ж нагуляліся колькі за год. Дышоў. Угу. Уга, уга, бам, бам. Папа-пара, папа-пам, пам. Пам-пам-пам-пам. Хто прыбіраць будзе? Что я не самастойны? Не это, не умею за собой выкидать лоток. Я меркаваў, што ён умее. І я штосьці не разумею. Я чагосьці проста не ведаю, а? Што, не умею прыбіраць за собой лоток? Уга, уга, бам, бам. Папа, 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 у него лапки? У него як мінімум есть хвост. У него есть хвост, і ён можа это, ну, хвостом трошкі штось зрабіць. Файнае і прыймальнае, прыемнае, не сэнс. Так. Уга, уга, бам. Такая якасць мікрафона штось у мяне такая сабе. Мне здаецца, штось так не. Ладно. Норм? Ладно. Такое адчуванне, што якасць мікрафона горш стала. Хаця не дзіва, я тады, калі зносіў сістэму, то мне магло і паляцець багата чаго. Вось. Поехали, бошечки. Так, трэба вам паставіць якусь кацячую песню. Хай будзе. Адразу ўсе папрачынаецеся. Так, трэба папрацоўваць трошкі, прайсціся па сваім тэрыторыям, папрацоўваць клеткі ўжо і так далей. Пакуль там. Што Грээль гатуецца да нападу на Барбарыяна. Так, я на месте. Ну што ты там еш ужо? Ужо так. Ужо пачаў штосьці жэрці патроху паджыраць? Угу. Усё так. Це смачно? Що ти? Дякую, дякую. Так. Там. Так, прапанова звяз. Угу. Прыняў. Дякую, дякую. Всім. Ага. Аравія гандлюе з Егіптам. Угу. Так, у мяне З Жэрчыны. Уначы. Ну, хату перабіў. Угу. Добра. Варвары прыбеглі, суісайднулись у маіх аркебузіраў. Молодцы. Жах. Не, дарэчы, не зрабіў, но хрен. Я типу, айо, бля. Там якась херня стоїть, треба своїх спочатку похилити. Засуджую. А що засуджував? Казала ж, треба, ну, те саме доїдать. Не, дожар. Мгм. А, это, ну так. Ну, Мгм. та туди тих барбарів. Мгм. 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 Ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Кораблі барбарські кудись з'їхали. Біляши? Я ж казав, біляши. Іслам притягнув. Я притягну до тебе іслам. Мгм. Мені здається, тут город такий великий, може його одного не хопіть. Ну, Фоксі Цив это такая справа, що коли почав, то. Сидиш і вдупляєш її. Это як Сидиш. Это як у другой Диаблі сиділи колись. Просто до останнього. Та-та-та. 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 Так, Кагі. Ага, Свята Софія, ага, цікаво. Окей. США. О, Я впевнений, що я хочу будувати її. Дякую, Не хватає місць. Не хапає житла у Що це таке? моїх хлопаков. Щось таке. Та у мене те ж саме. Адусюль. Ну тут нічого дивного у мене. Треба їм знайти, де жити. Бля. Там стільки варваров, блядь, по той Африці ходить. У тебе стільки, это... Як його... Квестов там займатися этим всем. Угу. Всю Африку просто чистить от этого всего паскудства. Не Людей кажи. именно вот там пениками на вот выбегли. Ну, прям на тебе. Угу. Здається, не хочеш посябрувати. Так, Не ведаем мы їхнє сяброўства. Е? Е? Пам-парам. Пам-парам. Па-ба. Пам-ба-бам. Так. Мгм. Ёсць магчымасць пабудаваць кампус. Ёсць магчымасць пабудаваць дзялянку дыпламатычную. Так, якщо я тут пабудую 10 кампус. Кампус. Ці не трэба? А якщо. Ага. Ладно, давай тут. Не хурма себе там. Там, блядь, щось якась варварська. Он мені хреново так закидыває. Опа. Так, ти. Сюди. Будуємося і розбудовуємося. Будуйтеся і розбудовуйтесь. Ось вам моя порада. Блін. Не хапіло трохи релігії. Осудила моральные деяния Аравии. Першы зноў. Ох уж у вас там каханне-то. Та пошла. Та табе трэба яго дадушваць ужо. Та ён мені, та хай, ён мені нічого зробити не може, то я просто там нише. Что его там поэта. Что им дрянно так. Что его образили. То ён там и нюхає. Так что все одно. Блин, там Барбарина якась тачка охреневшая. Так мне накидывая жестко. Я только что его проглакал, это войско трохи. Ну, і він мені знайшов, блін, копейників. Мех. Як, чому, як? Як, чому, от чого? Ага, нихуя себе там. Багдад хутко вырос. У меня городы так хутко повырастали. Уже 12-13 ВВА. Ну, сады. Они ж там павялічваюць. Так. Развіццё. Сады, ну, сады там. Плюс 15% на ўзрост гарадоў. Да? Угу. Прям на всю эту? Ну, ты ж глядзеў описание ты? Не. Ну, просто типа на всю державу, это на всю країну. Ну. Яна? А, нихуя себе. Даволі імбовая рэч. Чаму каток спокусіўся? Ледзь ахвяру піраміды то не прынёс. Не атрымалось. Ну. Ну, так тебе и так там непогано. Тебе там купа жратвы. Сиди і опрацовуй тільки твою жратву. А я таки не опрацював, блін, багато чого. У меня просто пустые клетки висять. О, блядь, перс знов тягне, блядь, своїх Да не осадников. судила моральные деяния Греции. Ну, это я могу. Давайте я долучуся до персов. Що ти Ох уж гэта наше каханне з гэтай Грэцыі. Да осудил я нашу. Ага. Грецию осудил? Угу. За что? За то, что яны классные. О, такие классные? Не, за тое, што яна сама мяне асуджала, ты стукнутая голова. А. Ненацка з невядома чаго. Просто ты, типа, мой союзник, может, тому. Ды не. Нейкую херню там казала. Мяркуеш? Угу. Тягну до тебе. Ага. Ой, побудую завяру лепше ти. Мури побудую. Разведал своими этими колесницами, блядь, всю Африку. Иди, дякую, блядь. Нема ніякого. Родина Дорін спить в мене на підігріві дупи. Ну, а як же ж. Все, потеплей, катушки любить знести. І навіть не дякую. Угу. Угу. Блин, зараз у меня буде мінус арбалетники. Там то, що ти казав, варвари, так неприємно, вони прямо там в горах сидять, блін. Ну так, Курди. під гором. Залізнищили тільки що мені. А, ну так там ще гармата. Ага. Ось вони якраз это и гармата, блядь, и хуярят так. Ладно, хуй с ними, не пошел, не в сраку. Я так стратил там. Угу. Так, треба. Військовий порт побудувати в озері. Нормально? Просто в озері побудувати морський порт. Меди? Ну, Віде- бешу. От. Ти там одразу побудував город? Ну, я туди осадника вивів. Шедет. Угу. А у этого, у іспанця, там, якщо поглядеть на городи, там уже хмароскроби, ці, як їх, блядь, лепше назвати. Хмарочоси. Як по-білоруськи? Хмарочоси, о, хмарочоси. Хмарочоси, блядь, уже стоять. Ніхрена таке. Там Біг Бен уже хтось збудував. Ось це там може вже Біг Бен, та? Який год? 1836. Угу. Хто у меня хатусу скрал? Лу-лу-лу. Лу-пу-пу. Хто такі, такий гамнюк? Угу. Угу. Я тут тільки релігію розповсюджую, вони вже там хмарочоси будують. Ну що за що таке відбувається? Як так може бути? Ех. Па-па-пара-па-па-пара-па-па-пара-па. Так, а ну. Я ще іслам бачу, угу. Прийшов. Є. Є. Я сам прийшов у вашу столицю. І, до речі, плюшка класна у GT я брав. Яна тобі випрацовку дає, і за кольки там хто визнає, її гроші дає. Угу. Саме головне в гэтай гульні гэта выпрацоўка і грошы. Войсковый инженер. Дороги, форты, элитная полоса. Полоса, ага. Такое там рабіць якісь у пустелі порти будувати. Мгм. Ён такі, типу, добудувати там, де, ну, там, де нема, там добудувати якусь шлях. До речі, тобі смачне їстям. Дякую. Там чи якийсь форт на межі, капець, щоб можна було від його дефатися. Угу. Ситуаційний. Угу. Знайшов ще один барбарський план. Бачу. Угу. Замахали, замахали. Ой-ой-ой-ой-ой. Не, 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 курва, обошли, захопили. Мгм. Что? Не, Одне що там було? Мене а, де? Що? На підогріві дупи? Мгм. Та я почулося, подумався, у кого він там на дупі спить? Ні, я. Фоксі. Фоксі на твоей... Что? Подогреве дуб. Это якась така подушка, чи що это? Ну. Атрымліваецца. Няўдалы будзе горад, але трэба, каб з'яднаць. Ну, а що рабіць? Ну тут нема просто такой, типу, бяды з лояльністю, тож мог і не будувати його тут. Я б ж побудував ось там каля оазиса, каля ось той каділа того знизу. Можем, можем. Там у тебя еще А, ниже и оазис с кадилом и с селитрой, и вот там еще город можешь впихнуть. Просто его за это забустишь гандлёвыми шляхами. И он разрастется. И там уже выпрацоўка и так далее. И он разрастется потом сам. И с вам пошируется на АПУ. АПУ. Запу. Теперь у вас і с вам в АПУ. Я побудовал храм Зевса, и мне надало столько копейников, бля, пиздец, шах. Бо цяпер іх неяк пазнішчаць. Не трэба столькі. Ось. Ось арбалетников можна поапать. Хай будуть. Пам-пам-пам-пам-пам. Ще теракотову армію можна побудувати. Лепш гандльові шляхи. Що я можу? Ага, ось так поставити. Так, ну что, надышла тая гадзіна, каб пачаць апрацоўваць свае клеткі. Ну, я ось патроху займаюсь сам. Что? Македония проходит от эпохи Атман до информационной эры. Дурнели. Як тобі такое? Ось тобі Я тут яшчэ копіямі змагаюся, ну. А, можа. А ти міркував. Ага. Застаецца толькі сядзець і пердзець. Умова навукова. Ну я магу також там щось бліжэй да гэтых дайсці. Але ў мяне нават яшчэ. А не, я вывучу вуголь. Ага. Окей. Усім вугля. Я толькі селітру тут нарэшце дапрацаваў. А мне тут вуглем трэба это самое. О, дороги. Полепшились шляхи. Нормально. Тепер гэта не просто там якісь стежечки. Это прям автомагистрали. Опупеть. Мгм. Ну, пойдем тогда сюда. Так, мавзолей Галікарнаса. Я впевнений, що мені він вельми ніяк потрібен. А кампус мені потрібен? Блін, насамперед потрібен. Ладно. Нарешті тут побудуємо. Те, що я планував догетулі, що будувати. Хай будується. Фабрика. Опа-па. Можна побудувати кампус. Можна релігійний центр. Буде. Треба релігію подивити. Престиж релігії подвишати. Як має бути? Ух, ёб твою мать. Он свои эти гарматы привез до меня нормально? Гэты варвар. Ну, придурок. На. Думав. Так. Это ён, ну, лепш так не рабіць на яго месцы. Так. Іслам прыйшоў і сюды. Кожны атрымае трошачку. Патрошачку. Опа, апостол нарэшце. Цяпер трэба апгрэйдзіць. Зробім апгрэйд нашай рэлігіі. Пу-пу-пу. Ого, яшчэ магу гандлёвыя шляхі далей накіроўваць. Ух ты ж. Ба-ба-бо. Так, што нам патрэбна яшчэ для нашай рэлігіі? Нам трэба, каб было усім, усе былі шчаслівы. Yes. Ты бачыш, дзе эта хуйня пабудавала зноў горад? Персы зноў. Но. Рэя. Я На тым же месцы, ну, амаль што. Ну, амаль што, но. Прям надо мной, блядь. Ці на тым же нават. Ну просто, ну. Ну хто то, блядь, такое робіць? Ну, придурки. Прям на тым. Знову захуярю. Ну там ужо клетки я собі отобрав. Тож, ну, там. Уже это не критично. Але, блядь. Ему ніби там на это намазано, блядь. Такая уже придурь. Так, щось у меня тут телефон скребе. Цікавы гэтая Шальцева. Ага. Ну. Ты, конечно, неудалый был. Гляди, гляди, Рим побудував другий город. Охуеть. Та ты шо? Ну, Аквилея. Аквилию. Ну, нифига себе. Там Риму в этот момент уровень, гляди, 18, блядь. Насельніцтва. Ну, насельництво 18. Охуеть. Молодчина. Так, троху. Угу. Пу-пу-пу-пу-пум. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так. Наступны ход. Расти, моя империя, расти. Будуем розную хурму. Рым осадил моральные деяния Франции. М? Францыя там увогуле існуе, там такое адчуванне, што іспанец полез, блядь, у Францыю, калі у самого дохуища тэрыторыю злева. Там уже павінен быў пабудаваць даўно імперыю непаганую. Ёбнутую. А ён дагэтуль чамусьці лезе, блядь, во Францыю. Тэрыторыю туды пхае. Дурная. Хворы дурная. Служба. На 2 дня не больше. Света. A pony in a horse. A teeny bop. A pony in a horse. Так, а что тут полегче? Ніяк нема куди які поліпшення залепить. Сколько у тебя прибуток по грошах? 56. А ёпта. А что у тебя? 165. Ого. Норм. Уход. Мгм. Кто тут Гандлевая республика? А ну покажите пальцы. Трансляцию караоке, Вовче. Лучший, наверное. А в той же момент греки там, блядь, космос уже освоили. Ой, да, ж Кастерлаб забылся запустить. Они там космос осваиваются, мы тут сидим пердим. Но. С варварами воюем. Мгм. Зачиненное место. Угу. Мне треба військову базу пхать. Под бок. Этих придурочных. Так. Все опрацовувати все. Ага. Могу побудувати ступу. Прийдеш до мене у ступу? Тупо. А? А? Так, еще один войсковый могу. Блин, ну такое. Тут в этом городе. А, трошку побудувати, опрацовки, мабуть. Який тут кампус? Такое себе. Ладно, помню, будуй. Угу. Які городи я можу собі поспробувати? У Женеві увогуле 17, 17. У Преславі охурнуть. А это где-то они выгадали. Хата там когось. Бля, тут варвары прям пиздец ёбнулись. Я не кажа. Я ще як назло. А. Хорош. Знищив нахуй. Як назло, блин, яны там у опаву потрапили, блин, их столь уже не выведешь. Ну ладно. Ты што ж ты ніяк не спынішся? Ганю гэты атрад варвараў з гэтымі будаўнікамі, якіх ён спёр. Ужо паўмапы. Нарэшце. Ну, всё, дармавыя будаўнікі другія. Дзе ж гэта залогі зрабіць? Так, залог жа ж. Пору-пу-пу-пум. Пору-пу-пу-пум. А, залога. Мгм. Гарнізон. Мгм. Мабуть. Мабуть, усе так, як ти сказав. Так, йом. Палітычны курс. А, я забаронены горад збудаваў. Ти? Угу. Ти заборонений город? Збудував? Угу. Жах, що ти придумав? Так. Яку вигадав реч? Середнього всадника. А, цікаво, витих нема. Уряда. A boy in my house, a girl in my house. Ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. My horse is amazing. My horse is amazing, yeah. Так. Рэп было святое место в Алеппо. Якщо шариш, то ж там є, типу, вот это аніме Уманосума, те Кьо-Дзюці Дербі. Ты не у того пытаешь. Та, не то. Ты ж ведаешь, что я за ним не тямлю. Ні, не відно. Мгм. Як ти так? Ну, бо у мяне аніме выключна за грошы. І що як бы намякае. Аніме за гроші? Мгм. Блін. А що ти продаєш аніме? Прадаеш аніме. Ну, атрымліваецца, що так. Ти це продаєш аніме. Як ти це робиш? Ну, ось так. Правда, тільки за гроші. Ніхто мені не скаже, як ти можеш так робити? Аніме за гроші? Таямніца. Я навіть Трояну не можу нічого запропонувати, він будь сам щось з ним хуйово. З усім. Мангаки. Що? Гэта куды? Гэта каго? Што, дзе, як, чаму? Навошта? Як Мандрей кажа, нейкі хтосьці там мангакі. Мангака? Мангакі. Манга? Ну там мангаки продаюцца аніме. Атрымліваецца. А, гэта той, хто мангу малюе? Боу. Ёсць такое. Упершыню чую. Ну, вот. Нічога сабе. Бывает такое. Я уже просто гэтыя за грошы купляю у этих у городах уже. Чого? В одну забудову это. Просто за гроши купляю. Бо мне хоче купить за гроши, чем уже самому их это. Так, колькі наступныя асаднікі каштуюць? Ага. Раз. My horse is amazing. Yeah, boy. Look at my horse, my horse. Арсенал. Венецианский арсенал. А, що збудувався? А, ні, ще ні. А, там довго. Так гомонися вже. Збираюсь будовать. А ты не збираешься? Ну, у мяне там будуецца патроху. Будуется? Мгм. А, чекай, не то. Ось это хай будуется. Раві расчистил пляцоўку Дамаск для Тора. Мгм. Ой, ёпта, я ще знайшов тебе варвару. Божуха. Ага. Значить, Да просто троху, кабзда нейкая. знайшов тобі троху варвара. Тобі було. Да мне это и так не сумно было. Так что по развитию мы там, калі компьютеры, будем дидами биться. И дилдами. Звучить цікаво. Ну, насамрэч прывабна так. А? Калі так подумать. Look at my horse. Так, все, самому треба стихнуть уже. Як він починає? Як він починає? Що відбувається? Ой, тихо. Я просто мури купляю за релігію, як тобі таке? Не, Я просто мой народ вірить у цуди і просто мури самі повстають. Так. Письма. Przez религии за самым местом есть высшая полная дрика премия. Твоей релігії ніде не спадав у виніку страти вальки фігня місце. А і вугалю-то нідзе нема. Ё. Тільки звернув увагу. О. О. Так. Цяпер іслам распаўсюджваецца на вялікую адлегласць. Так. Цяпер, не жартуй. Я знайшоў купу руін, у мяне тут столькі руінаў. З'яўлялася, жах. А шо у мяне балістыка? Якая балістыка? Я вугаль кажу. Нема нельзя. Вугля? Угу. Нідзе нема. Ну тут та, дарэчы, штось тут з вуглем троху не вельмі. О, варвары. А, вось гэтая балістыка. Ну, хочаш не хочаш, але спатрэбіцца, пакуль астраномія. Збадаем, даследуем. Мгм. Перша за каналізацію. Ну, з дупы стрэлілі ў каналізацыю, вывучалі балістыку по таму гаўну, якое ляціць з дупы. Да. І што адбылося? Гаўно вылецела ці не? Ну, вось. Атрымліваецца, вылецела па траекторыі з транспартырам выміралі. Усім сялом. Цікава, цікава. Як так атрымалася? Що всього? У гэтым вінны, мабыць, тады. Чого воно полетіло? А, скончылася дамова. Ну все, Стрельника болотяных. Ну все, просто скончилось тоді, да? Починається бойка на виживання. Зараз прыйдзе Грэцыя і угаманіць абодвух. А, В Греції там насамрэч одна назва, блядь, з їх. Я б не сказав, що вони там щось цим. У Алекса Цілому. щось. А, досі промислової зони нема, ё-моё, а як так атрымалось? Кого у тебе? Да у Нехіна. Міхіна? Нехіна. Це вже пора було, ну, вже давно треба було будувати. Що ти там Колізей побудував? А, ну так, подається. Ага. Хапило тебе этого? Месце? Ну, было там якраз. Не, не место, имею на увазі часу. Побудувати цілий Колізей. Ну, гэта сталіца яшчэ больш-менш. Я просто троху, мабуть, спозняюся по часу. Хоча не ведаю. Що, Колізей, он же ж стародавнє, просто те саме. Та, повинен, тільки у мене чомусь не з'являвся у пропонованих того, що я мог побудувати там. Ну, гэта трэба было праз інстытуты ісці. На інстытутах быў там дзесь. Що зрозумів. Не, ну где-то там, мабуть, у мене просто не вилучено і все. Ну. У мене вже Дамаск. Там дзесьці 16. забаўкі тое звалося. 16 насельніцтва. Угу. 13, 13. Вот это только не расти. Хатин мой. Які я не чекаю загадав. А, Я здавалося, десь і бачу, тут повинно десь бути вуголь. Та нема. Вуголь. Селітру бачу і все. Троху вуглю. Ну так. Трэба новы горад засноўваць. Угу. Так. Ну добра, што фабрыкі, я гляжу, не патрабуюць вугаль. Yes. Не так крытычна. Ну, это, чекай, там ніби повинно бути якоюсь умови. Там Так. не потым. Электрастанцыі гэтыя там потым будуць патрабаваць. Вуголь там, нафту. Так далей. Ну, цікаво поназирати за італійцем, як він там буде розвивати свою імперію. У нього є тепер цілих два городи. Моцний. Так. Сфера завершена. Ладно, буду монумент. О. У меня теперь есть линейная пехота. Такие чему? А, да, там таки один отряд нажал. Бо далее не вывожу. Колькі краін? Колькі там Тут? краін? Угу. По 8, мабуть. Угу. Біля 8 було. Не пам'ятаю докладно. Щось біля 8. Повинно було бути. А ти ж курва, ти морським шляхом покатився, гандляр. Чех. А ти хотів, каб він пішов напрямки в город? Ну, Та, хотів, є каб там він дорожку мені прокладав. Ну та, є там така штука, особливість. Що може це трошки не так, як ти хочеш. Ні, так я промалював, що пойде все ж таки наземним шляхом. Я... Ну. Курва такая подманул. Воно отримується. Так, Єрусалим, блядь, хтось у мене переманив. Охуел хтось такий? А ну, это мой вассал. Всю историю был моим вассалом. Не. Так не пойдем. Так, у меня есть еще здесь арбалетники. Здається, знищився. А, вот, есть ще. Мгм. Так. Кого я могу? Апостол. Там Ісус повинен десь бути. Та уже час минув. Далеко. Угу. Суса уже отпиздили, а Иисус где-то там давно зник. Ісус тільки в серці. Ён з тобой, ён у цябе. Ну, Ён пабудаваў замест Сусы Рэй. На душе pain, за окном rain. Суси нема. Хурма з'їла. Хурмовая Съел справа. сосуд с хурмой, блядь. И все, и нема больше. І не існує больше. А в кота апу. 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 Апупу. Так, ты там религию мою расповсюд. Блядь, что ты слабо так не расповсюдживаешь мою религию? Я пакуль на далёкія свае гарады шляхі намагаюся праклясці. Боже мой. Ну, проклинаю. Знов прокльони. Ага. Я штосьці больше не могу за религию. Ці могу еще? Не розумію. Ладно, не сенс. Прокляну срашку, тухлі біляши. Засуджую тухлі біляши. Хто тут на такое каже? Не соромно? Жах який. Вам не соромно такое казать? Ланскнехт Рима разрабаваў пільню. І шо? І аб гэтым трэба ў навінах распавядаць? А всім по секрету всему свету. Всё. Я думаў, ты скажаш усім насраць. Бо на самой справе усім то насраць. Всем докладно насрать. Трымліваецца. Яку ён там пільню разрабаваў, той Рим. Так. Эрмитаж. Будуешь Эрмитаж? Не, Не. Не хочешь? Не хочешь. Резерват. Не, хуйня. То и резерват? Нам? Не, не вам. Тиртитям. Мистер Сандерс. Мистер Сандерс. Ой, Сандерс, боже. Сэндмен. Сэндмен. Ну, В голове Сандерс все сидеть, реально сможешь справиться. Прийшов KFC, ти-ти-ти-ти. Так далей, там щось співає. Так, Фоксі нас зараз забігають. Тере-тере-та-та-там-та-там. Так, а що тут є? О. О. Хуе Тичуан. Хуе Тикуан. Що? С хуй. Пробачте. Я прочитав, ладно. Там сам прочитав, сам просміявся. А шо у мяне один курс выскакнуў? А шо у мяне там было? Говно. І шо у мяне там было? А хто ведае? Ніхто не ведае. Хто не ведае, ніхто не скаже. Так. Опа. Так, Иерусалим. А ну, хопіць мой Иерусалим перахоплюваць. Пу-пу. А дарэчы, я ж гавань не будаваў, якога ляду ён вадой паплыў, той гандляр прыдурачны. О, гаўнюк. Там проехал. На. Чаму бы і не? А хто яго прасіў? Ніхто яго не прасіў. Ён сам. Ага. Яго не трэба пытаць. Ён сам можа. Александр мне кажа, што я пабудаваў яго тут свята. Пашоў в сраку, Александр. Якісь вони все такі злые, жах. Одна Ядвига со мной сябруе. О, такая хайо. Hello, жулик. Як справи? Хочеш цитруси? Не хочеш. Якщо я тебе просто это запропоную по-сябровски. Може, вона хоче союз? Ну, правильно. Так, а что это у них тут? Нихуя себе. Александрия в Арахнозе, Александрия Пропоташа, Александрополь. Просто бачить. А я не ведаю, які ці ти побачиш, я тебе там запропоную. Іра. Кносос, нихуя себе, там греки просто десь там побудували, блядь, якийсь Кносос там за мільйон от себе. Польскую імперію знайшлі, калі паспеў. Przez Boga błogosław. Я знайшов польський. А, Ти бачиш? Ядвіга. Бачу. Ти бачиш? Jadwiga. Król Усю? Е. На мапі? Я чекаю. Я просто на гэтым быў, а хер его ведае. Жадається наведаться. Да. Мої покої. Можа, і не бачу. А? Можа, і не бачу. Ну, якщо Футбол не світи зовсім увімкнула на секунду. Не. Ой, Просрала. Ну так, ну, конечно. Тут киты. Можно было этих китов скрасить. Кавалерия. Гуані фронтерист. Чаго? Ты кто такие? Дай поглядеть. Что это такое? Одна. Військова академія, правий руховик. Разные рули. Какие рули? Что я там мають на увазі? Хтось, може, вельми приємне, може і ні. Ладно, будуем канализацию. За компом? Ого. Я думал, ты уже мужику. Будуй каналізацію. Союз приймаєш? А, зараз, зараз, зараз. Я просто цікаво, після Союзу ти побачиш то, що я бачу, типу. Александр Суджай. Да иди ты нахер, боже, ну что за придурки? А? Який він Знайшли чого осуджать? наглик. А, ти побачив Польщу. Погляди на мапу. А, о, ого. Я що вона так щільно збудувалася, та ну. Ну, їй так зручно. А бачиш Олександра? Ні. На мапі. Ну, так. Урахазія, Олександр, Олександрія Правтазія, Олександрія Налатмія, Та-та-та-та. Олександрія, Олександрета, Олександрополіс, Олександруполіс. Так, трэба вось разбураць грады Мітоні, Пэла і Підна. Што гэта за херня? Не ўпісваюцца ніяк. Не вписывается. Гэта просто мара кагосьці вусатага, вось гэты колькі 5 гарадоў. Ну, греки повинні это, було вже повоювати давно з ним. А вони сидять і щось там дупу чешуть. Але у цілому у Олександра там, типу, аля, якщо поглядеть, у Эфеза, типу, оборона 39, у Микен 40, и поглядеть на Пелу, там 83 обороны. А потом іде 70, 70, 68, 78. То бок ён по технологіям там ебанутый, якщо оборона такая. У меня 67, у меня у столицы только 74 зараз, а у его, блядь, там, ну, за 80. То бок такое. Тебе 61. Столица. Ну, так. 50. То бок мы еще по технологиям не такие поганые. Там вот у этого уже, у перса уже оборонка там 58-60, то бок я уже просто так якусь хуйню, яку я там побудую, блядь, не знищу. Я толькі праз тры хады каналізацыю зладжу, то бок я ўсё яшчэ с руку абы куда. Калі на самой справе это каналізацыі то былі старажытныя яшчэ даўным-даўно. Рэч щось нелягічна так. Десь у коробку кудись. Ага. На латок, всё як трэба. На самой справе. Якусь Вот такий коробку. ти. Ну. Эй, не кажи. Сфинксы, сфинксы, хуинксы. Так, надо вернуть сюда будовники. Все, баллистику срей по кустах. Но. Публично осуждаю вашу цивилизацию, отправляю вам лист, боже, як вы замахали. Покиньте открыть мне ваши деньги. Что? Совсем похуешь. Куда? А, куда? У куточку. А, гэта той, каго я пакінуў, хто Кутас? павінен у куточку Який стаяць. кутас? Звичайно, ці великі. У кутах. Ты павінен сядзець у куточку. Ты пакараны. Ці не такі великі, як він має бути. А який він має бути? Так. Ну так, сюди туди. Так, давай продовжуємо розповсюджувати іслам. Мгм. Щось це там ти дагетуль не прийняв нашу. Расчистила пляцовку Дамаск для венецианского арсеналу? Сенсі. У мяне праз ход збудуецца гэта херня нарэшце. Та, проход? Я не ведаю. Где она тебе будуется? У Апу. Апу. А, бля. А в Апу? Угу. Ну ладно. Сумно. Я ж казаў, яна у мяне будуецца. Ну, тоді будуємо Ермітаж. Немножко дипломатичного курса. Та ну нахер. Варвара. А, да это выведники. Это херня полная. А, так, кампус. Где тут равнина, что-то подобное. Крампус. Крампус, так. Рейнджер. Что нахер за рейнджер? Ты выведники такие сучасные, ну еще и столько эмоций мають, то что? Ти про кого? Рейнджер. А, ну та. Лаунина. Пекинеру амаль що аднолькавая. Эмоция. Ну, які ось. Ну, це вельми моцне. Шпион? Шпіоніро голубіро. Каравелла, фрегат Кайпер. Если гішпанцы будуюць Зарагозу. Вот такое. Цікаво би довідатися, що там у Франції. На жаль, мапи не бачно. О, перс пішов прямо вверх. Тобто кудись прямо вверх там будується. Ну и правильно, нехуй тут это. Класс. Що набить, що набить. Дуравеп, дуравеп. Дуравеп, дуравеп. 1918. Выбітного інженера. Перша Ну, сусвітна війна починається. Вже повинно було початися. Греція судила моральні дії не перша. Ось вона так як Та, почалась не перша. Їх змагання. Їх боротьба. А. Авіацію ж мого лучше. Засуджую, засуджую, засуджую і так далі. Їх боротьба. І все, і скончується там на якимсь моменті. Книжка загиба. Деркую по Олександрія. Так яшчэ нема. Ядерную программу улучшать. Олександр скоро вже у космос полетить. Ну, Так, отож, я тебе пропоную давай відпочивати. Потім може доганяємо. Я вже все, викаюсь. Ще треба завтра проснутися. Ну так. Сьогодні десь до обіду проснуться, як на тягник потрапить, тому я вже попливу трохи. Так, тоді хутке заховання. Давай я сейвлю. Угу. Можеш Заховання во мне записатися одной на курс. стричкой. Можеш також, до речі, собі записати save it. Ну, так я хутке заховання. Ну, давай, вон, давай, особенно. Собі засейвю, я засейвю. Все. Розход. Бо я Мгм. стомлюсь. Апошні чоловік гульниць у гульні. Гульня вельми затягує. Тільки тут починається в якийсь момент нудятина, але потім якісь моменти на дальніх вже етапах поздніх ще починає там підкидувати. Ну, коли вже цікаву речі. Танки береш, усё. Там, коли подкидываешь это, починаєш будувати невеличкі, типа, а-ля городки, і т.т.т., там уже ну, різні штуки з'являються. Ой, да, все, дякую. Дякую. 4 амаль години, 3 години. Далі циві, кольки ми? Ти погуляв сам 2 години, і потім. Як варіант, Давай. можем это, у неділю спочатку, і ось невідомо, Фоксі пропонувала Віверхір, у Віверхір ми навряд чи увесь стрим будемо гуляти, ось не ведаю. До вечора. Я в неділю буду ще у батьків, приїду поздно, тому ще не варіант. Потім можна буде ніяк зберемося ще увечері, може. То, також, каб там не вельми это, там, до години і это потім бо на працю. Я можу трошки засиджуватися, типу, мені по сну не вельми там принципіально, каб я там якісь 8 годин спав чи щось таке. Тому, але просто треба якийсь день тобі взяти і покататися. Ну так. Добре, попер. Ну, домовимося. Давай, давай. Дякую за гульню. Добраніч тоді. Мгм. Давай. Всё, давай. Решение. Так, що зараз поїдемо у рейд. Так, давно не ходили до Алидарсу. Ну, там кино нейкае. Поглянем. Джейн? Ну, або да Джейн. Ці да Алидарсу ўсё ж. Ну, що там кіно, в любому випадку. Ну, добре. Погуляли, конечно. Ну так, секс. Ось. Ну що, сьогодні так само, напевно, почнемо з героєм, ну і спробуємо ввечері собраться на гуся, що сказати. Але, конечно, не усіх там тягав за дупу, за хвост, как того гуся витягнуть. Поглядим, зберемся, не зберемся. Коли не, доведется думать щось. Ось. Ох уж гэтай цывілізацыі цяжка дарвацца. Ну, пачатак кепскі, конечно, быў. Тымі варварамі, але зусім, конечно, цягнулі. Да і да таго ж я забыўся, якую тую шостую гуляць, всё ж таки яны паміж пятай адрозніваюцца так няблага некаторымі прынцыповымі пытаннямі з адбудаваннем гэтых самых паляпшэнняў дарог, цуды свету адносна такія месца патрабуюць. Ось трэба яшчэ некалькі катак падобных, будзе ўжо палепей ісці. Добренька, сёння пабачымся. Всем дзякуй, што былі. Быў рады бачыць. Дзякуй, што сядзелі. Дабранач і ціхай ночы. Всем мяу-мяу.